калі ідуць на абардаж і поўніць полымя прасцяг даверху мачты экіпаж цвікамі прыбівае сцяг. Даўно здалася нават сталь і толькі зараз мы памром пад сцягам, што ў прадольні хваль знікае разам з караблём. Вітаем вас у самым сэрцы Вільні на катэдральным пляцы і запрашаем разам з намі паўдзельнічаць ва ўнікальнай гістарычнай падзеі. Урачыстая цырымонія пахавання ўдзельнікаў паўстання 1863-64 гадоў, у тым ліку Кастуся Каліноўскага тут, у сэрцы Вільні і ў жывым эфіры Белсату. А бліжэйшыя 7 гадзінаў наўпроставага эфіру вы правядзеце разам з намі з Валерам Руселікам І Вольгай Швед. А таксама ў самых ключавых месцах Вільні будуць працаваць нашыя калегі, каб паказаць вам самае цікавае. Ужо зараз з намі на відэасувязі непасрэдна з катэдральнага пляцу Вільні. Павал Мажэйка. Павал, вітаем цябе. Ведаем, што ўрачыстасці пачаліся яшчэ да пачатку нашага эфіру. Калі ласка, падрабязней пра тое, што адбывалася і што адбываецца зараз. Вітаю, калегі. Так, за маімі плячыма, дасловна ў некалькіх десятках метраў катэдральны віленскі пляц, а таксама галоўная брама архікатэдральнай базілікі касцёла святых Станіслава і Уладзіслава, дзе дасловна некалькі хвілінаў таму былі занесеныя труны 20 паўстанцаў Кастуся Каліноўскага, паўстанцаў паўстання 1863 года. Першыя две труны, гэта труны адных з кіраўнікоў гэтага паўстання, Зігмунта Серакоўскага і Кастуся Каліноўскага. Як мы якраз ад 9 гадзіны пачалася цырымонія грамадскага развітання з паўстанцамі, якая працягнецца прыблізна паводле плана да 11:30. Пасля чакаецца прыезд афіцыйных дэлегацый, між іншага прэзідэнтаў Польшчы Анджэя Дуды, таксама прэзідэнта Літвы Гітанаса Наўсяды і шэраг афіцыйных дэлегацый, між іншага дэлегацыі Беларусі, якую будзе прадстаўляць віцэ-прэм'ер Ігар Петрышэнка. О 12 гадзіне пачнецца святая імша, якую разам супольна адслужаць біскупы 3 краінаў Літвы, Польшчы і Беларусі. Урачыстая цырымонія пачалася прыблізна о 8:30 вынасам целаў, трунаў з целамі паўстанцаў з палаца вялікіх князёў літоўскіх у атачэнні войскаў літоўскага і польскага войскаў, ганаровай варты пад аркестр войска Літвы. Гэта было сапраўды ўрачыста. Як мы бачым, вы бачыце за маёй спіной десяткі сцягоў чырвона-белых нацыянальных беларускіх сцягоў. Беларусы даехалі, так як і планавалі, даехалі на гэтую урачыстую цырымонію пахавання. Прыблізна о 13:30 закончыцца святая імша, і пасля гэтага працэсія пахавальная пройдзе вулачкамі старой Вільні, дойдзе да вострай брамы і адтуль ужо накіруецца на месца апошняга спачыну паўстанцаў на могілкі Росы. На могилке Росы. И что еще важно додать, то, что весь час мы будем працаваць, спрабаваць вам паведамляць про то, что будет адбывацца. Таксама чакаецца, что прэзідэнты Польшчы і прэзідэнты Літвы двойчы выступяць з афіцыйнымі прамовамі пасля заканчэння імшы, таксама на могілках Роса. Але вельмі важно то, что мне падаецца, вельмі важно то, что учора сказаў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўсяда. Ён сказаў, што не важна і не трэба сёння нам шукаць і разбірацца, якой нацыянальнасці, да якіх народаў належалі
паўстанцы. Важна то, што яны разам змагаліся за незалежнасць сваёй краіны, разам змагаліся за свабоду, і гэта ўжо робіць іх братнімі народамі. Павал, дзякуй табе за ўключэнне. Будзем заставацца на сувязі і надалей. Павал Мажэйка з катэдральнага пляцу Вільні. Нас чакае вельмі інтэнсіўны дзень. А цяпер я прапаную паглядзець, з чаго ўсё пачыналася, калі гара Гедыміна пачала асоўвацца і выпадкова паказала парэшткі паўстанцаў. Матэрыял Вітота Сіўчыка. Кастрычнік 2016-го. У Вільні на гары Гедзіміна, якая таксама завецца замкавай, чарговы апоўдзень. Как раз было очень много дождя, и просто гора после всех этих реконструкций, после удаления деревьев там, или там по другим причинам, она начала сыпаться. Гару закрываюць для наведвання, а інжынеры шукаюць спосаб спыніць разбурэнне аднаго з найбольш распазнавальных сімвалаў літоўскай сталіцы. Як заведзена, перад будаўнікамі на верхавіне гары з'яўляюцца археолагі, якія мелі заняцца звычайнай тэхнічнай працай. Інжынеры спраектавалі такі якар, палі ў цэнтры пляцоўкі, да якіх можна было б прымацаваць ростверкі. Якраз у гэтым месцы і пачаліся гэтыя даследаванні, і там думалі выкапаць калодзеж для якару. У студзені 2017-го на месцы, вызначаным інжынерамі, на глыбіні 2 метраў археолагі адкопваюць парэшткі першага чалавека. Як потым і высветліцца, гэтым першым быў Кастусь Каліноўскі. Шкілет мужчыны ўзростам 24-26 гадоў, з закінутай галавой, рукі завязаныя ззаду. Парэшткі засыпаныя вапнай, побач 2 медальёны, адзін з выявай Маці Божай Вастрабрамскай, другі з хрыстом і абрысамі святога Казіміра. Они даже не были похоронены, они были просто брошены в эти ямы, часто лицом вниз, со связанными руками. И конечно, очень неуважительно. У час здушэння паўстання на замкавай гары месціўся расійскі вайсковы гарнізон. Тэрыторыя закрытая для віленчукоў. Менавіта таму акупанты пахавалі там паўстанцаў, падалей ад вачэй тутэйшых. Магілы зараўнялі з зямлёй, а на іх месцы зрабілі пляцоўку для гульні ў крыкет. Падчас далейшых раскопак археолагі адшукаюць на гары парэшткі яшчэ 19 паўстанцаў. Разам з Каліноўскім усяго 20. Па слядах на костках адмыслоўцы лёгка вызначаюць, хто быў павешаны, а хто расстраляны. І пачынаюць супастаўляць гэта з гістарычнымі звесткамі. Магілы, як групавыя, гэтак і індывідуальныя. Тых, каго забівалі разам, разам і хавалі. Тут було тільки пов'єнні 3 жмоги. Сіракаўскас. З іх было павешана асобна ў розны час толькі трое: Зыгмунд Сіракоўскі, Кастусь Каліноўскі ды Баляслаў Калышка. Найпрасцей ідэнтыфікаваць было Зыгмунта Сіракоўскага. Пры ягоных парэштках знайшлі залаты пярсцёнак з гравіраванымі імёнамі Зыгмунд і Апалёнія. Жонка Сіракоўскага з дому Далеўскіх. Баляслаў Калышка меў надзвычай высокі рост. Парэшткі гэта пацвердзілі. Метадам выключэння вызначылі і Кастуся Каліноўскага. Дадаткова навукоўцы супаставілі знойдзеныя чэрапы з прыжыццёвымі здымкамі. Ва ўсіх трох яны супалі. Парэшткі некаторых іншых паўстанцаў удалося вызначыць праз пробы ДНК. Па ДНК быў канкрэтна ідэнтыфікаваны Раймунд Зямацкі. Былі ўзятыя ўзоры з магілы дзіцяці ягонага брата, прафесара Вільнскага універсітэту Юзефа Казіміра Зямацкага. Цітус Далеўскі быў ідэнтыфікаваны паводле ўзораў брата Аляксандра. Таксама супалі ДНК пахаваных разам братоў Аляксандра і Язэпа Раўкоўскіх. Было зразумела, што яны браты. Спрабавалі пацвердзіць і ДНК Каліноўскага. Пасля доўгага маўчання з боку ўладаў Беларусі Было дано разрешение сделать эксгумацию на месте предполагаемой могилы брата Каліноўскага. Сёлета ў ліпені падчас раскопак у Свіслачы ў магіле, над якой стаіць крыж з імем Віктара Каліноўскага, знайшлі парэшткі 2 чалавек – мужчыны і жанчыны. Даследаванне ДНК літоўскаму боку перадалі толькі 18 лістапада. Вынік супастаўлення адмоўны. Очевидно, погребение в Сузлочи – это не брата Кастуся Каліноўскага. Знаходка ж парэшткаў паўстанцаў на гары Гедзіміна не была сюрпрызам для віленскіх беларусаў. У міжваенны час на гары нават стаяў крыж з памятнай шыльдай у гонар забітых.
Многие думали, что это только пригожая легенда, але цяперашнія часы показали, что это не легенда, что народная память пережила все змагання и репрессии. Агулам у 1863-1864 годах у Вільні быў пакараны смерцю 21 паўстанец. На гары Гедеміна знайшлі толькі 20. Знаем, что 21-го, которого не хватает, это Ксенца Станислава Шора, это единственный, по которому есть документированные данные ДНК его живых родственников. Ксёндз Станіслаў Ішора быў першым з пакараных у Вільні. Святар служыў у жалудку на Літчыне, дзе распаўсюджваў славутую мужыцкую праўду. Легенда сведчыць, што парэшткі ксяндза маглі быць перапахаваныя ў віленскім касцёле святога Якуба, дзе ў 1933 годзе была асвечаная памятная шыльда ў ягоны гонар. А у нас у студии гость Римантас Янкаускас, профессор кафедры антропологии Віленскага университета, які кіраваў даследованием по идентификации парэшткаў. Добрый день. Добрый день. Главный вопрос, который интересует наших зрителей, мы уже знаем, что ДНК Калиновского не было с кем сравнить, потому что у него не было, как известно, ни детей. И тоже стало понятно, что в Свислоче похоронен не брат Виктор, поэтому сравнить ДНК не с кем. Скажите, пожалуйста, почему вы думаете, что это Калиновский и почему он сегодня будет похоронен как Костусь Калиновский? Мы с самого начала уже есть наработанный опыт, и при необходимости идентифицировать одного или двух людей из группового погребения стараемся идентифицировать всех, потому что идентификация и не относящихся специально скажем, к персоне, которую ищем, тоже помогает для идентификации, то есть методом исключения. А так метод был уже наработан на других таких массовых захоронениях. То есть собирание исторических, архивальных данных, то есть возраст, время и способ казни, индивидуальные сведения, следы ранений, следы травм, и также фотографии, которые имелись, между прочим, и аутентичность их, и некоторых из них приходилось убеждаться. И, наконец, поиск родственников – это данные по ДНК. И, так сказать, данные постмортем – это данные исследования останков. И сопоставление этих двух как бы баз данных, и получается такая мозаика, которая складывается и перепроверяется. Например, как мы, как судебно-медицинские эксперты, уже, скажем, идентификация окончательная, уже индивидуальная, проходила уже по сопоставлению черепа и фотографий и исследованию ДНК. И одно, и другое проводилось, так сказать, слепым образом. То есть все черепа, которые имелись, сопоставлялись со всеми фотографиями, чтобы идти методом исключения. И ДНК выделялась из всех останков и сопоставлялась со всеми. Между прочим, сопоставлялась также с ДНК всех исследователей, которые касались этих останков, чтобы исключить возможность заражения. И таким образом мы пришли к такому совокупности, заключению, что это останки номер один, это Костусь Калиновский. А в каком состоянии вообще были останки? Возможно, благодаря сохранности удалось что-то новое даже узнать о повстанцах. Останки были очень хорошей сохранности, ну как сказать, скелетированные, полностью скелетированные в очень хорошей сохранности. И очень тщательные исследования археологов тоже помогали для этой работы. Например, скажем, способ казни, повешение. Это
на некоторых черепах между ним и у Кастуся Калиновского были следы повешения, то есть специфические переломы некоторых костей, которые указывают на способ казни. Это тоже помогало. А повешенных было только 3, да? Да, повешенных было 3. Было и больше повешенных, но, скажем, для расстрела это было все ясно, потому что следы множественных осколочных пулевых ранений, а повешение, так вот Кастусь Калиновский, Сираковский тоже, а если не было, скажем, видно следов повешения, это не всегда не получается, сохраняются некоторые кости, то мы делали заключение, что это, скорее всего, это способ смерти, это удушение, это повешение. Еще такой вопрос. Скажите, какое влияние в идентификации имела экспертиза с белорусской стороны? Знаем, что очень долго она не была предоставлена литовской стороне, хоть сделано было гораздо раньше. 18 числа только перешла к вам. Какое-то влияние имело на ваши выводы по повстанцам? Для нас, для наших выводов это уже не имело значения, потому что все эти шаги по исследованию вероятной могилы брата Кастуся Калиновского, Виктора Калиновского, мы начали еще в 2017 году, когда имелось только 17 останков. У нас было предположение, это было только гипотеза, что это возможно погребение номер 1, это Кастусь Калиновский. Но еще не хватало еще 4. И словом, решили, что параллельно мы предвидели, что это может занять много времени. Мы начали дипломатическими каналами искать возможности взять проб из этой могилы. А в целом это не повлияло, это единственный выход. Получается, что погребение в Случай это был Кенотаф, это было символическое место, наиболее вероятного места погребения Виктора Калиновского. Но вопрос, почему так долго задерживалось, это же вопрос для официальных властей Беларуси. Большое вам спасибо за вашу работу и за то, что вы смогли сегодня прийти в нашу студию. Нашим гостем был Римантас Янкаўскас, профессор кафедры антропологии Віленскага университета, який кіраваў даследаванні па ідэнтыфікацыі парэшткаў паўстанцаў. А уже зараз мы зноўку пераносімся на катэдральны пляц Вільні. Зноўку з намі на сувязі Павел Мажейка. Павел, яшчэ раз вітаем цябе. Што зараз адбываецца на пляцы? Вітаю, Валера. Пакуль што працягваецца грамадскае развітанне з паўстанцамі Кастуся Каліноўскага, а побач са мной знаходзіцца Павел Северылец, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, які сёння, даслоўна ўночы, прыехаў сюды ў Вілену катэдральны пляц, каб развітацца з паўстанцамі. Павел, вітаю вас. Добрый день. Як вы добіраліся? Добирались машиной, ночью выбирали такие неприкметные пункт пропуску, как пройти, ну и там за полгодины межу пересекли. То бок ажиотажу як такого не было на межи? Ажиотаж на межи у районе Каменного Логу. На центральной пункте пропуску до 3-4 годин черги уже были зранку. Павел, Кастусь Каліновскі, адзін з галоўных сёння, дзеля каго беларусы прыехалі ў Вільню. Вы як упершыню пазнаёміліся, калі пачулі гэта імя і гэта прозвішча? Імя і прозвішча я пачуў у школе, і з самага пачатку это быў проста радок з урокаў гісторыі. Але што такое Каліновскі насамрэч, я зразумеў у маладым фронце. Калі вось такія ж маладыя хлопцы, як Кастусь, ішлі, часта рызыкуючы сваім жыццём, свабодай за Беларусь. Тады я зразумеў, наколькі моцную дзею зрабіў ён. Ён пачынаў гэты рух 150 гадоў таму. І зараз гэта проста божы знак, што апоўзень на гары Гедэміна, і калі над Беларусю навісла пагроза незалежнасці, раптам адкрываюцца парэшткі Кастуся і ягоных паўстанцаў. Які у вас пачуцці, калі рэальна атрымліваецца так, што мы фактычна можам дакрануцца ў пэўным сэнсе да беларускай гісторыі?
но это вельмі вялікае пачуццё, і яно мне нагадвае пра вызначэнне народу. Паводле хрысціянскай традыцыі народ это не толькі тыя, хто жывуць у данный момант часу на тэрыторыі нашай краіны, а гэта і тыя, хто быў перад намі, і тыя, хто будуць пасля. І от адчуванне гэтага народа, што ты прыналежыш да народа Кастуся Каліноўскага, народу ксяндзоў гераічных, народу паўстанцаў, гэта аддае пачуццё лучнасці. То есть 1000 гадоў беларускай гісторыі адчуваеш, калі стаіш на гэтым пляцы і бачыш, як пад арган вось выстаўленыя гэтыя рэшткі. Не толькі сама урачыстасць пахавання будзе сёння, але шэраг іншых мерапрыемстваў. Што вы плануеце наведаць і куды параіце пайсці беларусам, якія сёння прыехалі ў Вільню? Найперш, канешне, гэта развітанне, трансляцыя імшы будзе, хтосьці трапіць на саму імшу ў катэдры. Пасля урачыстае шэсце да могілкаў Роса. Затым трэба будзе зайсці на могілкі, яны не адразу будуць адчыненыя для народу, там будуць афіцыйныя дэлегацыі. Ну а пасля мне сказалі, што будзе ўручэнне памятных медалёў у гонар стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі, і мне трэба будзе быць там, гэта будзе ўвечары. А 8 гадзіне канцэрт дзецюкоў, я думаю, што маладыя беларусы выберуць канцэрт. Дзякуй, Павал. Каго любім? Люблю Беларусь. То ўзаемна. Павал Северынец быў ось цяпер на катэдральным пляцы у часе цырымоніі развітання з паўстанцамі Кастуся Каліноўскага. Я нагадаю, што вось о 8:30 пачалася сама цырымонія вынасам 20 трунаў з целамі з парэшткамі паўстанцаў, вынасам з пляцу, з палацу вялікіх князёў літоўскіх і пад атачэнне вайсковае, пад аркестр вайсковы гэтыя труны былі перанесеныя праз катэдральны пляц, і вось якраз за намі архікатэдральная базіліка, куды былі занесеныя гэтыя целы, і зараз ідзе грамадскае развітанне, якое закончыцца прыблізна 11:30 па літоўскім часе, пасля чаго мы чакаем прыезд прэзідэнтаў Літвы і Польшчы, і таксама святую імшу, якую будуць весці супольна біскупы трох краінаў Беларусі, Літвы, Польшчы. На катэдральным гукі аргана. На катэдральным пляцы знаходзіцца Павал Мажэйка, якому мы крышачку зайздросцім, што мы не можам быць у катэдры. Ну што ж, затое будзем яшчэ звяртацца да Паўла не аднойчы, не толькі да яго, да іншых нашых калегаў. Пакуль жа прапановую распачаць ось такое падарожжа жыццёвым шляхам Кастуся Каліноўскага. І, канешне ж, нельга не пачаць з невялічкага пункту на мапе. Гэта мастаўляны беларуска-польскае памежжа, дзе і нарадзіўся маленькі Кастусь. Мастаўляны, Польшча, на самой беларускай мяжы. Ужо адсюль можна пабачыць памежныя слупы. І менавіта тут 2 лютага 1838 года на свет прыйшоў Кастусь Каліноўскі. Тады гэта быў гарадзенскі павет. Хрысцілі яго за 7 кіламетраў адсюль у мястэчку Ялоўка, дзе таксама вянчаліся і ягоныя бацькі у драўляным парафіяльным касцёле Міхаіла Архангела. Да нашых дзён будынак не захаваўся, а хрысцілі будучага лідара паўстання Вінцэнтам, а ўжо пазней назвалі і Кастусём. Другое імя і будзе выкарыстоўвацца часцей ды сярод самых блізкіх, бо было зразумелым і простым. Гісторык Васілій Герасімчык у сваёй кнізе піша: «Канстанцін быццам старажытна-рымскі бог Янус меў 2 увасабленні. Адно ў адносінах з дзяржавай, другое для самых блізкіх людзей. Так ужо з маленства гартавалася асоба таленавітага канспіратара, кіраўніка паўстання ў Беларусі і Літве». Дарога з Ялоўкі на ўездзе ў Мастаўляны разразае старыя могілкі. Ці тут ёсць нехта з блізкіх Кастуся пад пытаннем, але менавіта па гэтым шляху ездзіў сам Каліноўскі, а ў часе паўстання атрады на чале з Валерыем Рублеўскім. Усяго ў сям'і Каліноўскіх нарадзілася 12 дзяцей. Што праўда, яны будуць паміраць адзін за адным. Маці таксама памерла ў часе апошніх родаў, пахаваная недзе ў Ялоўцы. Кастусю тады было толькі 5 гадоў. Узорам для яго стаў старэйшы брат Віктар.
Бацька адкрыў у мастаўлянах фабрыку тканінаў, за што яго называлі ткачом. Гэтая мянушка перакінулася і на Каліноўскага, сын ткача. Пазней гэта было падставаю для адасоблівання ад шляхты ўжо пасля паўстання, а таксама пра меркавання да беларускага паходжання Кастуся Каліноўскага. Тут, у гэтым месцы, адкрылі памятны знак да 150-й гадавіны пачатку паўстання. Можна пабачыць надпіс па-польску, па-беларуску, што праўда, лацінкай, а таксама сімвалы паўстання: стрэльба ды каса. Гісторык Васіль Герасімчык піша, паабапал дарогі ў маёнтак мастаўляны размясціўся стары сад, большую частку якога складалі ліпы і грабы, разбаўленыя плямінамі клёнаў, ясеняў, бяроз ды асін. Сам маёнтак з садам меў форму трапецыі, блізкай да прамавугольніка, які на захадзе абапіраўся на ўзгорак, а больш шырокім бокам злучаўся з лугам каля ракі. Побач са свіслаччу мелася выкапаная сажалка, што напаўнялася яе вадою. Сядзіба была пабудавана на мяжы сада і гаспадарчага двара, сярод пабудоў якога вылучаўся драўляны будынак фабрыкі. З вокнаў дома, абсаджанага белымі конскімі каштанамі, адкрываўся маляўнічы краявід ракі Свіслач. У сям'і Каліноўскіх гаварылі па-польску з мяшанкаю беларускіх словаў. Аднак гутаркі з сялянамі патрабавалі ведання іх мовы. Кастусь засвоіў гэтую мову так добра, што пазней атрымаў нават мянушку «хлоп» альбо «мужык». І гэтая блізасць да простага чалавека заставалася ўжо з Кастусём да самага канца. Па мясцінах, звязаным з Кастусем Каліноўскім, на працягу ўсяго нашага эфіра будзе вандраваць Сергей Падсасонны. А мы вяртаемся на катэдральны пляц, дзе знаходзіцца Павал Мажэйка. Павал, мы бачым шмат беларускіх сцягоў. Калі ласка, Павал, табе слова. Так, дзякуй. Побач са мной жанчыны, якія прыехалі з Менску менавіта сюды ў Вільню, каб развітацца з паўстанцамі. Так. Калі ласка, ці мароз вам не перашкаджае тут? Не перашкаджае, мне нішто не перашкаджае, таму што гэта такая падзея, яна вельмі хвалюючая, яна такая, нечаканая. Здаецца, гэта даўняе мінулае, гэтае паўстанне, гэтыя зверскія расправы з паўстанцамі. Гэта як бы толькі падручнікі, так? Мы чыталі, мы слухалі. Але так, вось, я не чакала, напрыклад, што мне прыйдзецца нейкім чынам перасечься з Кастусём Каліноўскім і з гэтымі людзьмі, няхай яны ў трунах, няхай толькі іх астанкі, але у мяне такое ўражанне, што я сапраўды прысутнічаю на пахаванні гэтых людзей, як быццам бы гэтыя падзеі зараз адбываюцца. Дзякуй. Як ваше імя? Алла, я таксама, мы ўтрох прыехалі з Мінску. Ведаеце, для мяне заўсёды паўстанне было самым балючым эпізодам у нашай гісторыі. Я чытала калосьці пад сярпом тваім, і калі я заходзіла ў нацыянальны музей... Тады вы ўпершыню пачулі прозвішча Каліноўскі? Тады ўпершыню. Я яшчэ ў школе гісторыю вывучала, але калі я заходзіла ў нацыянальны музей і бачыла карціну Гараўскага «Смерць паўстанца», я плакала ўвесь час. І вось для мяне паехаць на перапахаванне парэшткаў Кастуся Каліноўскага, это, вы ведаеце, сапраўды такое жыццёвая неабходнасць. Я тут адчуваю сваю непарыўную сувязь з гісторыяй маёй краіны. Дзякуй. Ваше імя? Алена. Вы прыехалі таксама... З Менска, вот мы, можно сказать, в одном автобусе приехали. Я, все попередние уже сказали нечто, але я вельми счастливая, что тут я сустрелася с господаром Шушкевичем, что я убачила тут
Владимира Никляева, что я вот бачу перед собой Павла Бераговича, это люди, на яких вот, якими зараз я ганаруся, яны актыўна працягваюць справу за Беларусь. А на ваш погляд, у Беларусі памяць пра Каліновскага, пра паўстанне адзначана на дастойным узроўні? Не, я лічу, што не. Але калі сёння на пахаванні парэшткаў прысутнічае Станіслав Шушкевіч, для мяне вельмі знакавая асоба у гісторыі Беларусі, я лічу, што мы не ўсё праігралі. І лепшыя нашыя часы наперадзе. Дзякуй вялікі. Каго любіце? Беларусь. Узаемна. Зараз мы заходимся, еще расскажу, на катедральном пляце Віленскім. Тут десятки, может быть, некалькі сотен беларусаў, якія прыехалі сюды ў Вільню, гледзячы на першы марозны дзень, прыехалі, каб развітацца з паўстанцамі, перадусім з Кастусём Каліновскім, а таксама з іншымі паўстанцамі. Вось зараз мы паспрабуем паразмаўляць з іншымі людзьмі. Вось я бачу пісьменніка Максима Клімковіча. Добрый дзень. Жывы эфір Белсата. Калі ласка, што для вас Каліновскі? Каліновскі для мяне это вельмі шмат што значыць. Это практычна самае дзяцінства для мяне такі адзін з галоўных герояў, таму што яшчэ мой дзед пісаў оперу Кастусь Каліновскі. Так што вот для мяне это і сёння такі дзень, што просто не мог не прыехаць. А калі вы ўпершыню менавіта ад дзеда пачулі пра Каліновскага, ці ўсё ж такі іншы момант быў такі важны, калі вы зразумелі пра паўстанне, пра Кастуся Каліновскага? Не, дзед памёр раней, чым я нарадзіўся. Я маю на ўвазе, прачытаўшы оперу, паслухаўшы. Не, в прынцыпе, ад гэтага яшчэ ў нас ляжала падшыўка нашай нівы яшчэ лацініцай надрукаваная. А тут таксама, калі вучыўся чытаць лацініцу беларускую, то тут таксама даведаўся пра Каліновскага. І ўвогуле дома згадвалі, расказвалі. Дзякуй вялікі. Мы знаходзімся на катедральным пляцы, дзе адбываюцца ўрачыстасці, пахавальныя ўрачыстасці паўстанцаў 1863-1864 года. Я бачу, што паволі большая колькасць тых, хто прыехаў, і зараз мы паспрабуем яшчэ падысці да людзей, я бачу, са сцягамі, якія прыехалі з іншого рэгіёна. Добрый дзень. Жывы эфір Белсату. Калі ласка, адкуль вы прыехалі? Я прыехала з Варшавы. А вы? Мы з Менску. Холад не перашкаджае вам тут ушаноўваць памяць паўстанцаў? Гэта другаснае пытанне. Холад, некія метэаралагічныя ўмовы. Але вас задавальняе тая колькасць беларусаў, якія прыехалі? Мяне гэта не цікавіць увогуле. Важна, што вы прыехалі менавіта, так? Важна, што ёсць каму ушанаваць нашых герояў і нашых самых важных. Як вам атмасфера сённяшняга мерапрыемства? Выдатная атмасфера, і слёзы былі, і радасць была, і смутак, і ўсё было. Вельмі хорошая атмасфера. Я вас таксама хочу запытацца, калі вы ўпершыню пачулі, дазналіся пра паўстанне, пра Каліновскага? Я давно пачула, мне мой настаўнік прывозіў нас сюды, я ў мастацкай школе вучылася, і мы ведалі пра паўстанне, і ведалі гісторыі, з яго асабіста, неардынарных, можна сказаць, ведаў. На жаль, настаўніка ўжо няма жывых, але ён быў вельмі, конечно, усцешаны тым, што зараз такое адбываецца мерапрыемства. У Беларусі досыць шмат месцаў, звязаных з паўстаннем. Вы асабіста якія месцы наведвалі і працягваеце наведваць? Карацей, у прошлым годзе мы наведвалі Берджаі. Гэта тэрыторыя Літвы сённяшняй. Літвы, это паўночныя тэрыторыі Літвы, і там былі мы у 3 месцах, дзе секлі ўжо ў самым канцы паўстання, апошнія дабівалі людзей.
Вось, і нам сустракаў літоўскі бок, і вельмі много нам показалі месцаў і расказалі, як гэта все было, і нам вельмі было цікава, і мы былі яшчэ у Радзівілаўскім палацы ў Бержаях, і таксама нас выдатна сустракалі там наши літоўскія сябры. Дзякуй. А як вам атмасфера сённяшняга мерапрыемства? Атмасфера вельмі урачыстая, канешне, і добра, што яна тут, а не у нас, хоць мы лічым, што гэта гістарычная радзіма таксама наша. Але вы пыталі, ці колькі беларусаў тут, то я скажу, што яшчэ многія стаяць на граніц, на мяжы стаяць, яшчэ не даехалі, і многім не выдалі візы, каб нас было меней. А што вы адчуваеце, калі дазналіся, што будзе беларуская афіцыйны Менск, беларуская афіцыйная дэлегацыя будзе прадстаўлена толькі, а можа быць, аж віцэ-прэм'ерам Беларусі? Мне это все не зразумела. Мне гэта все не зразумела, таму што да гэтага часу, да таго часу, як гэта было зразумела, то нічога не рабілася дзеля таго, каб гэта все было урачыста. Дзякуй. Якія мерапрыемствы яшчэ сёння вы плануеце наведаць? Мы плануем наведаць русы, гэта там, дзе наша ўся беларуская, можна сказаць, кветка захавана, і куды будзе шэсце на русы. Мы таксама думаем прыняць удзел у шэсці. Дзякуй вялікі. Валера, Вольга. Дзякуй, Павал. Як мы бачым, атмасфера вельмі урачыстая і кранальная. Будем увесь час яшчэ вяртацца і на катедру, і ў росы, у розныя месцы Вільні, а ўжо зараз з намі ў студыі знаходзіцца кіраўнік грамадскага беларускага камітэту па ўшанаванні памяці паўстанцаў, доктар гістарычных навук, прафесар Алесь Смаленчук. Вітаем вас. Добрый день. Ну і, канешне ж, адразу такое пытанне, якое, магчыма, у вузкіх беларускіх колах паўстае. Ну як так называюць сенсацыяй вось тое, што адкрыліся парэшткі, калі мы цудоўна ведаем, што беларусы Вільні, прынамсі, увесь час хадзілі ўшаноўваць якраз на гэтую пляцоўку, на гару Гедэміна. І гаворка пра тое, што дзесьці вось там былі пахаваныя паўстанцы, яна вялася заўсёды. Ёсць фотаздымак, нават крыжа, які стаяў, і палякі, і беларусы прапаноўвалі яго аднавіць. У чым, уласна, сенсацыя тады? Сенсацыя ў тым, што фактычна то, пра што казалі беларусы, думалі беларусы, сам пра гэта думавалі, не меў 100% упэўненасці, што спраўдзілася абсалютна. Бо той помнік, які стаяў міжваенны час, многія лічылі, што гэта чыста проста сімвалічны помнік, што ён стаіць не на месцы, дзе яны былі пахаваныя. Хоць калі я сам спрабаваў знайсці нейкія сліды пахавання, то натыкнуўся на газету, польскую газету «Дзеннік Віленскі» за 1916 год. І аказалася, што калі вось уже в той першай сусветнай вайне немцы прыйшлі, занялі Вільню, расійскія ўлады адышлі, то мясцовыя польскія гісторыкі, краязнаўцы, яны праводзілі свае раскопкі. То есть віленцы ведалі, віленчукі ведалі, дзе хаваюць пакараных у часы Мурав'ёва. І знайшлі парэшткі аднаго з загінулых. Судзячы па ўсяму, па тым апісанням, якія былі ў гэтай газеце, гэта быў ксёндз Ішора, той ксёндз, якога не знайшлі вось зараз. Падобна, што ён проста яго дасталі адтуль, і я шукаў сліды, што далей, падобна, што перадалі ў касцёл святога Міхала. Там уже губляюцца сліды яго. Калі былі раскопкі, калі былі нейкія звесткі, чаму б не зрабіць раскопкі, не зладзіць раней? Тым больш, што вы былі ў свой час ініцыятарам такіх больш падрабязных пошукаў парэшткаў. Я размаўляў з літоўскімі калегамі пра гэта, в інстытуце гісторыі Літвы размаўляў. Яны казалі пра тое, што па іх дадзеных, па дадзенам археолагаў літоўскіх, наверсе на гары няма пахавання. Пахавання могуць быць унізе. Але я думаю, просто ситуация такая, что в литовской гістарыяграфіі гэта паўстанне не займае такога вялізнага месца, як у беларускай, напрыклад. І папросту няма такой вялікай цікавасці. Апроч таго, я заўсёды думаю пра тое, што калі вызначаць нейкія месцы памяці, нацыянальнай памяці, то есть Вільня гэта горад
розных народаў, розных канфесій, розных культур. Но сёння гэта сталіца Літоўскай рэспублікі. І, безумоўна, для Літоўскай рэспублікі, для грамадзян Літоўскай рэспублікі, для літоўскай нацыі вельмі важна, каб сталіца мела такі выразны нацыянальны характар. І гара Гедыміна, вежа Гедыміна, гэты замак, это адно з такіх найбольш літоўскіх месцаў памяці. Ну і мне падаецца, што вось гэтыя раскопкі маглі трошачкі падважыць літоўскі характар гэтага месца памяці, ну а тут уже вот. А скажыце, калі ласка, чаму паўстанцы былі пахаваныя менавіта на гары Гедыміна? Сёння мы гэта ўспрымаем сапраўды як сімвал Літвы, сімвал Вільні. Чаму тады іх хавалі менавіта там? Ну, я б не сказал, что они были похованные. Тут худшее не перапахаванне, пахаванне адбываецца. Дакладна. Іх просто закопвалі на гары Гедыміна, таму што гэта была тэрыторыя расійскага гарнізона. І, напрыклад, тыя здымкі, якія я бачыў, здымкі 19 стагоддзя другой паловы, то есть знізу, калі глядзець, то ніхто нічога не ўбачыць, што адбываецца на гары. Это абсалютна было все, то есть, ну, зразумела дзеля чаго. Калі б рабілася ўсё неяк адкрыта, і, напрыклад, потым аддавалі загінулых сваякам, то это было месца пакланення ў той час. Людзі хадзілі там з нічып насілі. Як было дагэтуль, калі як было, так, аднойчы было такое. І таму трэба было все схаваць. Схаваць дзе найлепей? Найлепей схаваць на тэрыторыі гарнізона, куды ніхто не ўвойдзе. Туды сапраўды ніхто не ўвайшоў, пакуль у 15-м годзе нямецкія войскі не занялі Вільню. І стала магчымым ўжо просто. А вось тое, што і вапнай іх засыпалі, гэта-то для чаго рабілася? Ну, засыпалася, бо там все ж таки не могілкі. Это ж не могілкі, это тэрыторыя гарнізона. Трэба было просто, каб все гэта хутка знікла і ніякага следа не засталося ад гэтага. Там яшчэ была такая праблема, што там камяні вялікія, нам немагчыма было выкапаць яміны глыбока, то бок Каліновскі літаральна быў на вышыні там 50 сантиметраў зверху, таму, пэўна, засыпалі вапнам таксама, каб... Там падмуркі нейкай старой вельмі забудовы былі, просто яны раскапвалі там, дзе была магчымасць, просто кідалі туды гэта паўстанцы. Па сутнасці, гэта было адзінае роўнае месца на гары Гедыміна. Вось якраз гэтая пляцоўка. Тым часам спадарства хацелі далучыць да нашага эфіру на момант жыхароў Магілёва. Што жыхары Магілёва ведаюць пра Кастуся Каліноўскага? Давайте паслухаем уже зараз. Кастусь Каліноўскі – это белорусский письменник, который открыл книжку азбуку первую, как я помню, нашу белорусскую азбуку. Я не знаком, не увлекаюсь такими писателями. Как-то мне больше, интересны более такие философские произведения. Я знаю, это, наверное, письменник. Нет, поэт. Герой, народный герой, защитник своей отечества. Чем он думает? Ну чем? Своими действиями он боролся за Беларусь. Он белорус был до мозга костей. Иногда странно слышать, что он не имеет отношения к Беларуси. Он герой белорусский и будет обязательно. Насколько я помню, это связано именно с восстанием против польской власти. Это в общих чертах. Если память, кто художник, он, по-моему, что? Написал много картин, там, по-моему, что художник, еще и архитектор, не помню, что. И что? Архитектор, по-моему. Я так не могу объяснить, насколько он был значим. Раз его вспоминают, его до сих пор верши мы рассказываем, и как-то и в школе изучаем. Я думаю, что поэтому и значим. Слышал об имени, но значения вообще. Не угадаете, с чем связано? Может, писатель? Деятели какие-то? Я не знаю. На сегодняшний день, наверное, мало кто знает, кто такой был Кастусь Калиновский. Один из руководителей крестьянского восстания, по-моему, 1826 год, кажется. 63, ему 26 было лет. Ему было 26 лет, когда его казнили. Что вам сказать? Нас в то время никто об этом и не учил. В учебниках практически не встречалось в Советском Союзе. Может быть, по истории Белоруссии там я даже не могу вспомнить. Просто, как говорится, в процессе самообразования. А так, конечно, это история Беларуси, это нужно знать.
На жаль, як мы бачым, не ўсе беларусы ведаюць, хто такі Кастусь Каліноўскі, але тыя, хто кажа, што ён пісьменнік альбо паэт, таксама ў пэўным сэнсе маюць рацыю. І пра гэта ўсё таксама пагаворым неўзабаве ў студыі, але на момант зноўку перанесемся на катэдральны пляц Вільні. Павал Мажэйка зноўку з намі на сувязі. Павал, табе слова. Побач са мной людзі, якія дакладна ведаюць, хто такі Каліноўскі. Больш таго, яны спрычыніліся да таго, каб памяць пра паўстанне і пра Каліноўскага як мага шырэй распаўсюджвалася па Беларусі. Владзімир Хельманович, Віктор Сазонаў з Гародні, Юрый Глебік са Свіслачы, так, з месца з Якушоўкі, дзе вельмі доўгі час жыў Кастусь Каліноўскі разам са сваёй сям'ёй, там, дзе пахаваны бацька, пахаваны брат Кастуся Каліноўскага. Сябры, каго любім? Любим Беларусь. То ўзаемна. Вы толькі што мелі магчымасць развітацца з паўстанцамі. Якія вашы ўражанні, Владзімир? Ну, все вельмі ўзрушвальна, урачыста, і вельмі шмат беларусаў, вядомых людзей, Станіслав Шушкевіч і іншыя грамадскія актывісты, пісьменнікі. І для нас было вельмі важна прывесці сюды тыя сцягі, якія непасрэдна мы прывозім у Свіслач, на магілу Віктора Каліноўскага, той самы сцяг, той ж самая дрэўка. Для нас гэты сімвалізм вельмі важны. Віктор? Сапраўды вельмі сімвалічны момант, таму што для нас важна быць тут у гэты момант. І самае галоўнае, што мы ўбачылі тут вельмі многа такіх людзей, як мы з Беларусі, тут вельмі стаяць з розных гарадоў са сцягамі, і вельмі важна павесці адсюль у Беларусь дух гэтых паўстанцаў. Юрый, вы такі пэўны ланцужок атрымаўся менавіта з месца, дзе Кастусь Каліноўскі выхоўваўся і прыехалі сюды, ў месца, дзе ён будзе пахаваны. Вашы ўражанні? Кастусь Каліноўскі большую часть свайго жыцця пражыў на Свіслачыне, хаця нарадзіўся, можна сказаць, таксама на Свіслачыне, крышку толькі цяпер у межах Польшы гэта вёска знаходзіцца. Але ж ён ўсё жыццё быў у Свіслачы, амаль што, і вучыўся там гімназіі, так як вучыліся ў гімназіі свіслацкай многія паўстанцы. Ось, гэта сімвалічна, што менавіта свіслацкая зямля дала нашай Беларусі такіх герояў паўстанцаў. І вялікі цяпер гонар, што мы маем шчасце ўшанаваць гэтых паўстанцаў. Ось тут, на жаль, не ў Беларусі, але Вільні таксама беларускі горад. Дзякуй. Лідары грамадзянскай супольнасці з Гародні, Свіслачы зараз былі ў эфіры Белсата. Надалей з катэдральнага пляцу будзем інфармавацца пра тое, што адбываецца сёння ў Вільні. І гэта былі беларускія галасы, якія гучаць сёння з сэрца Вільні. Спадар Алесь, як мы бачым, для беларусаў сёння сапраўднае свята, сумнае, але свята. Чаму сёння, праз столькі гадоў пасля паўстання, гэта ўсцяж істотна? Ну, гэта вельмі істотна, я лічу, істотна чаму? Таму што, як і гісторык упэўнены, што гісторыя і памяць вызначае фактычна будучыню краіны. І памяць пра Каліноўскую – это адзін з найбольш важных чыннікаў і нацыяфармавання, і нейкіх каранёў нашай дзяржаўнасці, фактычна, сучаснай дзяржаўнасці. Памяць пра тых, хто змагаўся супраць імперыі, змагаўся за вольнасць нашу і вашу, змагаўся разам з суседзямі. Тут трэба казаць, што это паўстанне было не чыста беларускае, не чыста польскае, не чыста літоўскае, паўстанне трох народаў. Нават далучаліся там і жыды далучаліся да паўстання, там і некаторыя іншыя там былі удзельнікі іншых народаў. Было агульнае змаганне супраць імперыі, і вот это агульнае змаганне за свабоду, за вольнасць, вельмі важнае для памяці. Ну і апроч таго, тут калі казаць пра Каліноўскага, то так атрымалася, што Каліноўскі в большай ступені звязаны з Беларуссю сёння. І хоць у тыя часы, можа, так нельга было дзяліць выразна. Это так атрымалася уже пасля таго, як паўстала Польша незалежна, Літва на пачатку 20-го стагоддзя. Калі трохі падзялілі не паўстанне, гэта супольная гістарычная спадчына, супольная польская, літоўская, беларуская, пачала дзяліцца паміж мадэрнымі нацыямі, паміж новымі дзяржавамі, і паўстанне падзяліць было немагчыма, но было агульна, падзялілі кіраўнікоў трошачкі. Это, конечно, трохі штучны падзел, але гістарычная памяць па сваіх законах існуе, адрозненне ад гістарыяграфіі, можна так казаць. Ці можна спадзявацца на тое, што гістарычная памяць пераломіць гэты мадэрны падзел і зноўку пачнецца гэты працэс яднання, задзіночвання народу? Я думаю, што не. Эпоха нацыяналізму яшчэ не закончылася.
не закончылася. Толькі што вот вельмі важная рэч учора, мне здаецца, адбылася. Упершыню была такая дыскусія польска-беларуска-літоўская пра паўстанне і пра Каліноўскую, між іншым, шмат казалі. Тут патрэбны папросту дыалог. Патрэбны дыалог, разуменне і кантакт паміж гісторыкамі. А гісторыя, гэта, як свой час трапна заўважыў Саганович, гісторыя такая навука, якая мае сваю нацыянальнасць, на жаль. Яшчэ хтосьці сказаў, што навука, гісторыя, яна падобна на коўдру, такая, якой на ўсіх не хапае, але кожны спрабуе нацягнуць толькі на сябе. Ну, гэта датычыць, можа, ўжо больш тых людзей, якія так, палітыкаў, якія спрабуюць гісторыю такім чынам цягнуць на сабе. А адносна Каліноўскага ще заўважу, што чалавек вельмі цікавы і выдатны канспіратар. Ён канспіратар не толькі для жандармаў Мурав'ёва, канспіратар для сённяшніх даследчыкаў, таму што, ну вось, разумееце, падыходзіць, скажем так, з пазіцыі, з такой інструментарыі, тэрміналогіі сённяшняга дня да Каліноўскага, ну, гэта будзе, канешне, пэўнае спрашчэнне гістарычнае, таму што ён трохі не ўпісваецца ў эпоху нацыяналізму. Падаралесь, я прапановую вярнуцца да нашага падарожжа па мясцінах, звязаных з Кастусем Каліноўскім. Сергей Пацасонны наведаў Свіслач, дзе навучаўся Кастусь Каліноўскі, а таксама маёнтак Якушоўку, дзе Каліноўскі правёў юнацтва. Давайце зірнем, ці штосьці ў гэтых месцах захавалася. У 1849 годзе бацька набывае маёнтак Якушоўку. Сюды з мастаўлян перавозіць абсталяванне для ткацкай фабрыкі, а таксама робіцца паўнавартасным уладальнікам зямлі, а не арандатарам. Маляўнічае месца на пагорку. За рачулкай Ятвай спачынаецца Белавежская пушча. Тут адбылося зацверджанне Каліноўскіх у дваранскім званні. Якушоўка засталася за Каліноўскімі і пасля паўстання, але сам маёнтак згарэў перад Першай сусветнай вайной. Што ліпавую алею пасадзіў асабіста Кастусь, а на месцы, дзе быў фальварак, усталяваны памятны крыж і камень. А там, дзе была сядзіба, у 90-е гады быў праект стварыць музей. Але, як бачна, гэты праект застаецца праектам і да сёння. З Якушоўкі браты Каліноўскія едуць у Свіслач вучыцца ў гімназіі. Гэты горад мае сваю старадаўнюю гісторыю. Упершыню узгадваецца ўжо ў епатіўскім летапісе 1256 год. Як сведчыць вось гэты фрагмент з летапісу на камяні да гадавіны гораду. Тагачасную Свіслач можна пабачыць на малюнку Напалеона Орды. Гэта быў цэнтр гандлю і жыцця. Горад, які нагадваў сваёй прыгажосцю заходнюю Еўропу. У Свіслачы захаваўся будынак былой гімназіі. Тут вучыўся адзін з лідараў паўстання Ромуальд Траўгут, а таксама браты Віктар і Кастусь Каліноўскія. Гэтая гімназія была вядомая на ўсю губернію, вядомая сваімі ідэямі лібералізму, рэвалюцыйнасці, рамантызму ды нацыянальных вартасцяў. Навучэнцы размаўляюць пра адраджэнне Рэчы Паспалітай і адмену прыгоннага права, чытаюць забароненую літаратуру. Гэта непакоіла тагачасныя ўлады, а таму паволі гімназія страціла свой статус знакавай навучальнай установы. У Свіслач варта прыехаць яшчэ і таму, што толькі тут стаіць адзіны помнік Кастусю Каліноўскаму у Беларусі. Ёсць, што праўда, яшчэ і два памятныя знакі, але таксама ў гэтым горадзе. Гэты помнік каля школы мастацтва углядаецца на алею помнікаў, дзе таксама адзіны, але помнік Сталіну. Старэйшы брат Віктар працягне адукацыю ў гарадзенскай гімназіі. Пазней паступіў на медыцынскі факультэт Маскоўскага універсітэту, дзе квітнелі дэмакратычныя ідэі.
Пасля заканчэння свіслацкай гімназіі Кастусь Каліноўскі прыязджае ў Якушоўку і жыве тут 3 гады, дапамагае бацьку па гаспадарцы. Аднак узнікае канфлікт з мачыхаю, пасля чаго Кастусь едзе да брата ў Маскву. Гэта час сканчэння Крымскай вайны, прыход да ўлады Аляксандра II ды спадзевы на адмену прыгоннага права, чаканне дапамогі з захаду і вызваленне ўласных зямель ад акупантаў. У Якушоўку Кастусь Каліноўскі вярнуўся ў 1861 годзе пасля сканчэння універсітэту і няўдалай спробы замацавацца ў Вільні. Але быў тут нядоўга. Узнікае чарговы канфлікт з мачыхаю. Бацька дае 12 рублёў на дарогу, наймае падводу і кажа, што цяпер адукаванаму чалавеку лягчэй шукаць свой хлеб. Кастусь жыў паміж горадняй і Вільняй, дома часам бываў. У Якушоўку ў 1862 годзе вярнуўся брат Віктар. Цяжка хворы на сухоты, ён хутка згасаў. 25 кастрычніка Віктара не стала. Віктара пахавалі ў Свіслачы на публічных прыходскіх могілках. Развітацца з братам Кастусь не паспеў. Ён прыедзе дадому ў Якушоўку, а таксама сюды на магілу брата толькі ў сярэдзіне лістапада, рызыкуючы быць арыштаваным. На свіслацкіх могілках у 90-е гады з'явіўся адноўлены крыж. Хаця ёсць сумневы, што на гэтым месцы пахаваны менавіта Віктар Каліноўскі. Гэта месца сімвал, дзе штогод адбываецца свіслацкі фэст памяці, куды прыязджаюць тыя, для каго ідэалы Каліноўскага ўсцяж жывыя. Не магу гаспадарства не падзяліцца асабістым. У гэты момант для мяне і Свіслач, і Якушоўка маюць асаблівы сентымент. 20 гадоў таму прымаў каля памятнага камяня у Якушоўцы клятву на вернасць Беларусі разам са сваімі сябрамі. А я яшчэ не была, але, напэўна, збіраюся, так як, пэўна, і большасць беларусаў. А да нас далучылася госця Людвіка Кардзіс, актывістка беларускай вільнінскай суполкі, старшыня беларускага музея імя Луцкевіча ў Вільні. Вітаем вас. Скажыце, калі ласка, вы сённяшнія падзеі ўвогуле знаходжання парэшткаў паўстанцаў, якое значэнне маюць для беларусаў у Вільні? Ведаеце, гэты год ён у нейкім сэнсе юбілейны, таму што 30 гадоў таму, у 1989 годзе, упершыню было урачыста адзначана, ушанавана Кастусь Каліноўскі, і вось тады мы упершыню пайшлі са сцягамі з чырвона-белымі на гару Гедыміна, дзякуючы навукоўцу Вячеславу Бікулічу, так? Вячеслав ён, так? Вось, ён ужо тады і спадаркі яны гаварылі пра тое, што паўстанцы пахаваныя там. І роўна ж, як і старэйшыя віленчукі заўсёды казалі пра памяць, якую ім перадавалі іхныя бацькі, пра тое, што паўстанцы пахаваныя там, пра крыж драўляны, які быў пастаўлены архітэктарам Вівульскім. Таму гэта памяць была. І сёння мне, конечно, вельмі і гонар, і гэта урачыстасць, таму што, урэшце, належным чынам нашыя паўстанцы будуць ушанаваныя. А ввогуле памяць пра паўстанцаў, у прыватнасці пра Кастуся Каліноўска, наколькі яна прысутнічае сёння ў Вільні, наколькі ўшанаваная, якім чынам? У Вільні яна ўшанаваная найперш вуліцай імя Кастуся Каліноўскага і вось гэтай тым крыжом 1863 года, там калісьці ж у савецкія часы была пліта, дзе былі імёны Кастуся Каліноўскага і Зыгмунда Сіракоўскага. Увогуле трэба зазначыць, што на 100годдзе паўстання на тэрыторыі Беларусі і Літвы вельмі годна былі ўшанаваныя паўстанцы 1863 года. Напэўна, няма ніводнага ў Беларусі горада ці раённага цэнтра, дзе няма вуліцы Кастуся Каліноўскага, і гэта было зроблена тады.
Ну, вось Ці яшчэ- я памыляюсь? Да, хіба ёсць у нас гарады і мястэчкі. Я наадварот бы сказаў, што мы фактычна не маем ніводнага помніку Каліновскаму, бо той, што стаіць у Свіслачы, это маленечкі бюстик нейкага маладога такога маладзёна, то не выглядае на помнік нацыянальнага героя, безумоўна. Я пераб'ю. Ёсць такі помнік на тэрыторыі сучаснай Літвы, у Салешніках. Намаганнямі Петра Малафея, чалавека, які жыў у гэтым мястэчку, быў зроблены помнік, які забіў скульптар Каліноўскі. Ён зроблены, ведаеце, гадоў, можа, якіх 20 таму. Так што, ну, помнік Каліноўскаму таксама, вот, дарэчы, у Літве ёсць. Ну, Беларусь, напэўна, чакае сваёй чаргі. Спадар Алесь, не магу не запытацца яшчэ вакол даволі гучнай дыскусіі наконт моваў на памятных шыльдах паўстанцам, якія вось зараз будуць адкрытыя ў Росах. Пытанне беларускай мовы як развязвалася, вось, каб яна таксама там з'явілася. Спадарства, Можна я скажу, таму што я Конечно. спрычынілася да Калі гэтага. Мы даведаліся, што як бы беларускай мовы не будзе, і вот дзякуючы як бы маёй ініцыятыве мяне падтрымалі наша Ніва і Пенцэнтр і іншыя людзі, якія дапамаглі сабраць гэтых 500 подпісаў. І гэта быў першы падмурак і першая заяўка на тое, якая была не праігнаравана літоўскім урадам, а ухваленая, і дзякуючы гэтаму беларуская мова будзе на гэтых памятных знаках, дзе будуць пахаваныя паўстанцы. Ну, я хотел бы додать, потому что стварылі мы свой грамадскі камітэт ушанавання памяці паўстанцаў, які ўвайшоў я, Алеся Дамкович, кіраўнік таварыства беларускай культуры ў Літве, Анатоль Міхдавец, Денис Кучынскі і Кірыл Атаманчык. І 23 красавіка мы мелі сустрэчу, нас запрасілі на паседжанне літоўскай дзяржаўнай камісіі, вёў паседжанне Дэвідас Матулёніс, віцэ-канцлер Раду Літвы, і там размаўлялі пра мову. То есть, ну як, мы прыйшлі размаўляць пра мову, но рашэнне ўжо было прынята. Літоўцы ўжо прынялі рашэнне, што беларуская мова там будзе. Я разумею, это была вельмі важная рэч той, што зрабіла спадарня Людвіка. Яе ініцыятыва, безумоўна, вельмі важна. І эта ініцыятыва знайшла падтрымку сярод літоўскіх гісторыкаў, сярод літоўскай эліты, і это было вельмі прыемна. Правда, потым хадзілі гаворкі, што там нехта там быў незадаволены прысутнасцю беларускай мовы, але гэта было такое дзяржаўнае рашэнне літоўскага Факт ўрада. застаецца фактам, магчыма, апошняе. Ці можна спадзявацца, што вось такі сімвалічны момант, як з'яўленне беларускай мовы на вось гэтых памятных шыльдах, беларуская мова сёння гучаць будзе ў часе урачыстасцяў афіцыйных. Гэта вось якраз той пачатак зноку дыялогу паміж нашымі народамі, пра які мы пачыналі гаварыць. Ну, так можна спадзявацца, хоць я не ведаю тут наколькі. Ну, гэта такая ўсё ж такі выключная падзея, гэта ўрачыстасць. І тут вельмі добра, што літоўцы сапраўды ушанавалі беларускую мову. Не толькі на помніках. Учора была дыскусія польска-беларуска-літоўская адносна паўстання, адносна кіраўнікоў паўстання. І на гэтай дыскусіі упершыню такой у Літве было, мы маглі размаўляць па-літоўску. Там гучалі 3 мовы па-беларуску. Гучала беларуская мова, літоўская і польская мова, ну і быў пераклад адразу. Вот, все ранейшыя нашы выступы ў Літве звычайна трывала альбо па-расійску, альбо па-польску. Дзякуй вялікі вам за размову, за тое, што прыйшлі ў нашу студыю. Нашымі госцямі была Людвіка Кардзіс, актывістка віленскай беларускай суполкі, старшыня беларускага музея імя Луцкевіча ў Вільні. А таксама Алеся Смаленчук, кіраўнік грамадскага беларускага камітэту па ўшанаванні памяці паўстанцаў, гісторык, доктар гістарычных навук і прафесар. А мы, спадарства, зноўку пераносімся на катэдральны пляц Вільні. Павал Мажэйка з намі на сувязі. Павал, табе слова. Так, і зноў катэдральны пляц Вільні, дзе працягваецца цырымонія развітання з паўстанцамі 1863 года. А побач са мной наш знакаміты пісьменнік Владзімір Арлоў. Спадар Владзімір, каго любім? Беларусь. Узаемна. Ваши сённяшнія эмоцыі, вы вот толькі што выйшлі з развітання з паўстанцамі. Гэта, я б сказаў, што жалобнае, але свята. Мы бачым тут десяткі пакуль што бел-чырвона-белых нашых сцягоў. Па сутнасці іншых сцягоў няма сёння каля катедры. Это сведчыць пра тое, што беларусы, все больш і больш беларусаў усведамляюць Каліновскага як сапраўды нашага нацыянальнага героя, як першага палітыка, які змагаўся за самастойную будучыню ўжо уласна
Беларусі, як чалавека, які стаяў ля вытокаў нацыянальнай ідэі. І паўстанне 1863 года гэта бясспрэчна знакавая лёсавызначальная падзея у нашай гісторыі 19 стагоддзя. І это паўстанне пачынае вось гэты ланцужок лёсавызначальных падзей, бо без паўстання Каліновскага не было б другой лёсавызначальнай падзеі абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка 1918 года. І у выніку не было б і трэцяй падзеі 25 жніўня 1991 года, калі дэкларацыя пра дзяржаўны суверэнітэт Беларусі набыла канстытуцыйны статус, і на палітычнай карце свету з'явілася новая незалежная дзяржава Беларусь. Владимир, мы сёння вось пра паўстанне Каліновскага ведаем ўсё, ці ўсё ж такі шмат таямніцаюча хавае ад нас гісторыя? Бясспрэчна, мы ведаем не ўсё, і я сёння ўжо ў некалькіх інтэрв'ю Гаспадарства, мы вяртаемся ў студыю. Будзем яшчэ таксама вяртацца і на катэдральны пляц, і ў іншыя ключавыя месцы сённяшніх урачыстасцяў у Вільні. Пакуль што працягваем эфір далей са студыі. І беларусаў мае быць значна болей гэтых сцягоў, якія лунаюць за нашымі плячыма. Таксама на пляцы павінна быць болей, таму што яшчэ не ўсе даехалі. Вось таксама такі вельмі сімвалічны момант. Мы гаварылі пра тое, што падзяліліся народы, кожны на свой нацыянальны праект, а тут яшчэ гэтая мяжа, якая не дазваляе ўшанаваць вось гэтую памяць супольную. Дакладна, гэта сапраўды вельмі, але стаяць чэргі, людзі ўсцяж развітваюцца, развітанне ўрачыстае будзе амаль да 12-й, амаль о 12-й гадзіне, а о 12-й пачнецца ўрачыстая імша, перад гэтым будзе прамова прэзідэнтаў. І як мы бачым, вось гэтая чарга, якая ідзе ў катэдральны пляц, гэта людзі могуць прыйсці каля трунаў і развітацца з нашымі героямі. А ты ведаеш, я гляджу зараз на гэтую чаргу, і вось мне прыгадваецца развітанне з Васілём Быкавым, дзе, дарэчы, мы з табой удвух таксама былі, і бясконцая чарга людзей, якія хацелі развітацца са сваім зноўку ж нацыянальным героем, і штосьці падобнае адбываецца і тут. І зноўку, і ёсць зноўку ж чырвона-белыя сцягі. Бачыш, мы з табой увесь час развітваемся, можам калісьці і прывітаем штосьці новае. Будзем спадзявацца, а пакуль што гаспадарства вяртаемся на катэдральны пляц. Павал Мажэйка ўжо зараз, і разам з ім пісьменнік, гісторык Уладзімір Арлоў. Выслалі на нарадзіла дачушку, якую назвала Зыгмунтай у гонар Сіракоўскай. Дачушка праз год сапраўды памерла. Апалонія пакінула цудоўныя ўспаміны, дзе шмат маляўнічых, вельмі такіх чуллівых дэталяў, звязаных з тымі падзеямі. Вот я згадаю толькі адну. Калі Сіракоўскі быў арыштаваны, да яе прыйшоў начі паўстанскі сувязны і папрасіў кавалак кашулі перадаць, у якой ён быў паранены і схоплены. І паўстанцы раздзялілі эту едвабную кашулю на кавалачкі, разаслалі па паўстанцкіх аддзелах. Владимир, дзякуй вялікі. Апошняе пытанне толькі, калі мы дачакаемся годнага ўшанавання памяці паўстанцаў у нашай Беларусі? Ну тады, калі Беларусь сапраўды будзе вольная, калі будзе ёй кіраваць урад, што будзе найперш сыходзіць з нацыянальных інтарэсаў свайго народа. Тады у нас адновяць і ордэн Каліновскага, скасаваны ў 2006 годзе. Тады ў сталіцы Беларусі будзе і помнік таму, без каго не было б незалежнай Беларусі сёння.
Дзякуй вялікі. Уладзімір Арлоў быў якраз з катэдральнага пляца ў Вільні, дзе адбываецца развітанне з паўстанцамі Каліноўскага. Вольга, Валер. Павал, дзякуй вялікі. Спадарства, унікальная сапраўды падзея, бо адначасова ў адным месцы можна сустрэць і гонар нашай гісторыі, нашай спадчыны і гонар нашай сучаснасці, выбітных людзей, вядомых усяму беларускаму народу. А мы працягваем нашае падарожжа. Санкт-Петербург – месца, якое найбольш паўплывала на фармаванне Кастуся Каліноўскага рэвалюцыянера. Дзе ён жыў, дзе вучыўся і як паўночная сталіца тады расійскай імперыі паўплывала на лёс Кастуся Каліноўскага. Шэры, халодны і вільготны Петербург. Сюды браты Каліноўскія пераязджаюць з Масквы ў ліпені 1856 года. І гэты пераезд нарабіў вельмі шмат чутак. Нібыта брата Віктара выключылі за распаўсюд забароненых кніг, альбо нібыта ён чужую віну ўзяў на сябе, ці таксама нібыта ён быў вінаваты ў арганізацыі студэнцкіх беспарадкаў. Усе гэтыя чуткі-плёткі пазней перанясуць і на Кастуся. Насамрэч, Віктар атрымаў прапанову працаваць пры зборы матэрыялу ў археалагічнай камісіі пры музеі старажытнасцей. Запрасіў яго Адам Кіркор, які надаваў вялікую ўвагу вывучэнню славянскіх народаў, асабліва беларусаў. Звяртаўся да ўладаў, каб беларуская была мовай навучання ў школах. Гэта пад яго ўплывам з'явіўся беларускі буквар. Браты Каліноўскія пасяляюцца ў Пецярбурзе, на Выбаргскім баку, на другой госпітальнай вуліцы ў доме Маслава. Сёння гэта вуліца Астраханская. На той момант тут месціліся два буйныя цукровыя заводы. Таксама Самсоніўскі мост праз Няву не самае лепшае месца для жыцця. У сваёй кнізе «Кастусь Каліноўскі. Асоба і легенда» гісторык Васіль Герасімчык піша: пакуль старэйшы брат вышукваў гістарычныя дакументы ў публічнай бібліятэцы, паралельна наладжваючы сувязі з рэвалюцыйнымі гурткамі, Канстанцін 1 жніўня падаў прашэнне на імя выконваючага абавязкі рэктара Пецярбургскага універсітэта, вось гэтага самага, вядомага фізіка Эмілія Хрысціянавіча Ленца, аб дапушчэнні да прыёмных экзаменаў. Кастусь Каліноўскі паспяхова здае іспыты і ўжо 15 кастрычніка 1856 года робіцца студэнтам Пецярбургскага універсітэта. Тут пачынаецца глыбокае знаёмства з гісторыяй, правам, філасофіяй, палітэканоміяй, псіхалогіяй, логікай ды іншымі дысцыплінамі. Універсітэцкая набярэжная, а на ёй Пецярбургскі універсітэт, месца фармавання каліноўскага дэмакрата, актыўнага абаронцы сялянскай незалежнасці ды ўдзельніка шматлікіх сходаў. Брат Віктар працуе ў бібліятэцы, збірае звесткі па гісторыі Рэчы Паспалітай у агульнай чытальнай зале. Алфавітная кніга чытачоў утрымлівае звесткі пра месца жыхарства. Неўскі праспект, дом Красільнікава. Імператорская публічная бібліятэка. Сёння гэта расійская нацыянальная бібліятэка імя Салтыкова-Шчадрына, якая месціцца на перакрыжаванні вуліц Садовай і Неўскага праспекту. Менавіта ў гэтым месцы і займаўся навуковай дзейнасцю Віктар Каліноўскі. Ён зарабляе на жыццё навуковай працай, Кастусь – рэпетытарствам. Віктар стаў сапраўднай энцыклапедыяй па гісторыі Рэчы Паспалітай і Вялікага княства Літоўскага. Фармуе бібліятэку ажно на 230 адзінак. Да бібліятэчнай дзейнасці прыцягвае і Кастуся, які завяршае дысертацыю. У Пецярбурзе гэтага часу з'яўляюцца шматлікія студэнцкія таварыствы. Гэта час дзейнасці Дабралюбава і Чарнышэўскага. Браты Каліноўскія актыўныя ўдзельнікі. Кастусь уваходзіць у зямляцтва студэнтаў агул. Абіраецца бібліятэкарам. Як кажа гісторык Герасімчык, фактычна кіраўніком. Паўстае таемнае кола Серакоўскага Дамброўскага. У яго трапляе брат Віктар, а праз яго і Кастусь.
Петербург – место навучання і актыўнасці. Тут наладжваюцца кантакты, завязваюцца сяброўствы і будуюцца рэвалюцыйныя сувязі, важныя для дзейнасці гарадзенскай арганізацыі ўжо пазней. Петербург – гэта таксама месца вялікіх мараў пра аднаўленне Рэчы Паспалітай, мараў пра паўстанне. Аднак не стае сродкаў на ўтрыманне. Іх пошук перашкаджае навучанню. Усё гэта цягне цяжкія побытавыя умовы, псіхалагічныя праблемы. Каліноўскі падае прашэнне за прашэннем у фінансавай дапамозе. У Кастуся нават пачынаюцца прыступы эпілепсіі. На атрыманыя сродкі Кастусь Каліноўскі, як і ягоны брат, здымае кватэру на Неўскім праспекце 21 у доме купца Красільнікава. Цяпер гэта дом Мертэнса, які паўстаў ужо ў 20-м стагоддзі. А побач, як і ў тыя часы, строганаўскі палац архітэктарства Растрэлля. 21 студзеня 1861 года Каліноўскаму удаецца абараніць дысертацыю і атрымаць ступень кандыдата навук. 19 ж лютага Александр II адмяняе прыгоннае права, аднак гэта быў падманлівы аптымізм. У часе актыўнай падрыхтоўкі да паўстання Кастусь Каліноўскі прыязджаў у Петербург. На пачатку 1863 года ён спыняўся і жыў на вуліцы Вялікай Пасадскай, дом нумар 16. Вось гэты цагляны будынак, дзе цяпер офісны цэнтр. Тады Кастусь займаўся упарадкаваннем папераў брата і менавіта адсюль з гэтага месца канчаткова пакідае Петербург і едзе ў Вільню. Падарожжа з Сергеем Падсасоным па жыццёвым шляху Кастуся Каліноўска яшчэ працягнецца цягам нашага эфіру. Ну а пакуль што... А у нас у студыі прафесар, доктар гістарычных навук Алесь Краўцевіч. Спадар Алесь, можна сказаць, што менавіта Петербург найбольш паўплываў на Кастуся Каліноўскага і ён яго сфармаваў, як ні дзіўна, менавіта ў Расіі, так? Якраз быў яго такі ўзрост, па-першае, калі фармаваўся светапогляд, фармавалася асоба, калі ён там цяжка змагаўся за выжыванне, мусіў даваць урокі, калі ён хадзіў на выклады перадавых людзей таго часу расійскіх. Таму несумненна можна пра гэта казаць, што менавіта Петербург, як цэнтр навукі, Петербург як месца, дзе ён сталеў, паўплывала на яго фармаванне. Але ўсё-такі, што сталася прычынамі, магчыма, адказ на гэтае пытанне будзе цікавы і для цяперашняй беларускай моладзі. Што ж паўплывала, калі можна было папросту заняцца ўласным выжываннем, урэшце паехаць у маёнтак да бацькі і папросту не мучыцца так? Ну, ведаеце, цяжка сказаць, чаму нараджаюцца і як нараджаюцца такія людзі, у якіх сэрца аб радзіме баліць. Это пасіянарый, это чалавек, гэта, я лічу, асоба нумар 1, которая удзельнічае ў сённяшнім ідэалагічным будаванні беларускай нацыі. Па многіх фактарах. Можа быць, самы такі важны фактар тое, што Кастусь Каліноўскі – это адзіная асоба, адзіны сапраўды нацыянальны герой, які прысутнічае ў масавай свядомасці беларусаў, незалежна ад іх узросту, незалежна ад іх поглядаў, незалежна ад іх палітычных перакананняў. І гэта вельмі цікавы феномен з Кастусём Каліноўскім, таму што фактычна это адзіны герой, які дастаўся незалежнай Беларусі ў спадчыну ад савецкай Беларусі праз памылку камуністычных ідэолагаў. Таму што ідэолагі разумелі, што нават такая краіна кадлубовая, як савецкая Беларусь, павінна мець нейкі пантэон нейкіх герояў. Яны дазволілі нашанаванне памяці Каліноўскага, таму што ён змагаўся супраць царызма, таму што ён выступаў за сялянаў беларускіх, таму што ён казаў, у нас няма дваранства. І беларуская інтэлігенцыя патрыятычная, можна сказаць, у добрым сэнсе беларускія нацыяналісты скарысталіся з гэтага негалоснага дазволу камуністычных ідэолагаў і стварылі цэлы шэраг твораў, мастацкіх палотнаў, колькі ведаем карцін. Кінафільм з'явіўся
Кастусь Каліноўскі в Беларусьфільме. Караткевич напісаў эпапею «Каласы пад сярпом тваім». Спадарались, вось вы кажаце, што Каліноўскага ушаноўвалі ў савецкія часы, ён сапраўды тады быў героем і пра яго было гучна. Чаму сённяшнія ўлады нічога не кажуць? Хоць яны ставяць у пантэон якраз Савецкі Саюз. Это по двух причинах, потому что этот режим, он бере со спадчыны Советского Союза только то, что ему потребно, але мусіць корреговать адносіны до этой спадчыны у адпаведнасці с ваганнями политики в России. Зараз в России аднаўленне самодержавия, уже Лукашенко мусіць на гэта реагаваць. И по-другое все-таки, ведаеце, ён такі чалавек, который вельмі резко супрацьпастаўляецца ўсяму. Калі моладзь зрабіла плошчу Каліноўскага, калі апозіцыя выбрала Каліноўскага сваім сцягам, значит, это для яго вораг. Гэта, я б сказаў бы, такая прыкмета і паказчык безідэйнасці гэтай улады. Эта ўлада не мае ўласнай ідэалогіі, акрамя ідэалогіі, дзе здабыць грошы і стацца пры ўладзе. Сёлета ў інтэрнэце адбылося некалькі такіх бурлівых дыскусіяў на тэму Каліноўскага. Гэта выклікала велізарныя эмоцыі. На вашу думку, чаму ўсцяж гэта тэма настолькі жыва і выклікае такія вялікія эмоцыі? Это якраз по той прычыне, што Каліноўскі прысутнічае ў масавай свядомасці, таму што каб якая-то постаць, некі герой стаў сапраўды героем нацыянальным, трэба, каб яго ведала не толькі інтэлігенцыя патрыятычная, трэба, каб ведаў і механізатар Вася, і даярка Галіна і так далей. А гэта есть Каліноўскім, таму што навучылі гэта ў савецкіх падручніках. І гэта актуальна яшчэ, акрамя іншага, што гэты чалавек выдатна надаецца на гераізацыю. Ён добра збудаваны, мужны твар, добра адукаваны, ён не спалохаўся, ён не стаў баязліўцаў нават перад смерцю. Где зараз взять таких политиков? Вот вспомните 2010 год. С этих всех кандидатов на президенты, я кажу не про всех, там полову, трохи приполохали, и уже все начали покаянные листы писать и сдавать других. Вот. Паслухайце, ну вось калі зараз глядзець на катэдральны пляц у Вільні, там мора беларускіх сцягоў. Пераважна беларускія сцягі. Вось Кастусь Каліноўскі, ён прысутнічае ў свядомасці беларусаў, але разам з гэтым вось мы лазілі апытанкі ў шэрагу гарадоў і далёка не заўсёды людзі ведалі, хто такі Кастусь Каліноўскі. І я хацеў бы спытаць, вось гэты маштаб нацыянальнага героя, які яшчэ адносна нядаўна прысутнічаў сапраўды шырока ў Беларусі, і сёння, па сутнасці, вымятаецца зноўку праз гэтую рэвізію гісторыі цяперашнімі ўладамі. Наколькі гэты маштаб асобы Каліноўска трывалы і больше за гэтыя спробы рэвізіі, ці ён здольны ператрываць гэта? Ведаеце, 25 гадоў кіравання Лукашэнкі – это жыццё аднаго пакалення. Выраслі дзеці, которые нікога іншага не бачылі. І натуральна, калі вучыліся па падручніку Трашчанка, настаўніка Лукашэнкі, дзе Каліноўскі названы бандітам, натуральна, іх гэта размыванне адбываецца. Але яшчэ жывыя старэйшае пакаленне, па-першае. А па-другое, у нас існуе выдатная моладзь, которая прысутнічае тут на пахаванні Каліноўскага, которая жыве сваім розумам, которая мае свои каштоўнасці нацыянальныя, которая не слухае это подручники. Таму я думаю, что у свядомасці пасянарыў беларускіх, беларускай моладзі, інтэлігенцыі Каліноўскі будзе жыць, это значит, что есть надзея вялікая, что он ператворыцца ў фігуру масавай свядомасці. А тут, калі гаварыць пра ўражанні мае першыя ад гэтай цырымоніі пахавання, мне вельмі падабаецца, я ўсцешаны, кінулася ў вочы, што Польша и Литва тут представлены на державном уровне. Делегации, президенты, сцяги, а Беларусь представлена на уровне народным. Сярод цивильных людей, которые тут громадятся на этой площади, нема сцягоў ні польскіх, ні літвійскіх, адно беларускія. І яны прадстаўлены вельмі масава, і гэта сапраўды такое жаданне народнае, правда? Жаданне народа, і гэта выглядае, можа, нават і больш істотна. А мне нават падумалася, што можа ў гэтым ёсць нават гістарычная сумленнасць. Ну вось запрашалі кіраўніцтва цяперашняй Беларусі. Ну як бы яно паехала, калі яно ушановае Суворова, ушановае Мураўёва, пазнейшых душителяў беларускага народу, оно па сумленні і не магло тут быць прадстаўлена на нейкім высокім узроўні. Ведаеце, гаварыць пра катэгорыю сумлення в адносінах да беларускай улады не выпадае. Трэба сказаць, што она все-таки прадстаўлена на ўзроўні віцэ-прэм'ера, таму што, фармальна Каліноўскі
не злачынцаў Беларусі. Есть вуліцы Каліноўская, есть помнік у Свіслачы, у многіх падручніках прысутнічае. І гэта, ведаеце, такая амбівалентнасць сітуацыі беларускай улады, і которая абсолютно несумленная. С одного боку, яны павінны, прабачце за такое слово, вот заразлівая лексіка Лукашэнкі, прагінацца павінны перад Расіяй, а з другого боку, все-таки яны жывуць у незалежнай Беларусі. Я ім спачуваю. Ну, сапраўды можна паспачуваць, пакуль яны прагінаюцца. Мы знаходзімся тут у цэнтры гістарычнай падзеі. Спадарства, хацелася прапанаваць вам чарговы этап жыццёвага шляху Кастуся Каліноўскага. Бадай адзін з самых блізкіх, канешне, і для Кастуся, і для ўсіх прысутных у нашай студыі. Гэта горадня, месца, адзін з галоўных пунктаў увогуле паўстання 63-64 гадоў, калі ласка, пераносімся туды. Кастусь Каліноўскі прыязджае ў горадню пасля таго, як не змог замацавацца ў Вільні, а таксама не мог больш заставацца ў бацькоўскім доме у звязку з канфліктам з мачыхаю. Таксама саспявае рашэнне стварэння паўстанніцкай арганізацыі, бо горадня не менш важная стратэгічна за Вільню. Ёсць меркаванне, што Каліноўскага скіравалі на гарадзеншчыну рыхтаваць паўстанне. Пачынаецца стварэнне і дзейнасць падпольнай арганізацыі. Яна з'явілася ўжо ў сакавіку 1861 года. У сваёй кнізе гісторык Васіль Герасімчык заўважае: Канстанцін Каліноўскі вяртаецца ў Гродна, апранае сялянскі кажух і выпраўляецца ў падарожжа па вёсках, называючыся Васілём Світкаю. Яны вывучаюць сялянскую грамаду, распаўсюджваюць нелегальныя выданні, вызначаюць кола праблемаў, якія турбуюць сялян, а галоўнае, наладжваюць асабістыя сувязі. Перанясемся на момант у блізкі да горадні Беласток. Тут Каліноўскі бываў і жыў нават не менш. Вёў падрыхтоўку да паўстання, а таксама займаўся дзейнасцю арганізацыі гарадзенскай дыстанцыйна. І таксама тут, у гэтым горадзе, можна знайсці вуліцу Кастуся Каліноўскага. Што праўда, Каліноўскага спрабавалі падцягнуць праз беластоцкую арганізацыю кола на чале з Браніславам Шварца пад варшаўскую арганізацыю, тады як ён сам больш схіляецца да Вільні і гарадзенскай самастойнасці. Гэта выклікала канфлікт інтарэсаў. Ужо ў 1862 годзе арганізацыя Каліноўскага набірае моцы, ідзе падрыхтоўка да паўстання. Павінна быць арганізацыя, якая улічвае перадусім мясцовыя інтарэсы. На пераломе чэрвеня-ліпеня выходзіць першы нумар мужыцкай праўды, якая адразу ж занепакоіла ўлады. Яська гаспадар з-пад Вільні тлумачыць простаю мовай сялянам праўду пра рэформу 1861 года. Улады высвятляюць, хто распаўсюджвае мужыцкую праўду, і паліцыя пачынае пошук Каліноўскага, будзе хадзіць за ім па пятах. Навіна пра пачатак паўстання ў Польшчы даходзіць да Кастуся Каліноўскага ў Вільню. І ўжо неўзабаве ён накіроўваецца ў горадню і спыняецца ў заездным доме на маставой вуліцы, якая ляжыць тут і, магчыма, каля манастыра, які знаходзіўся вось на гэтым месцы, дзе цяпер можна бачыць будынак тэатру. А насупраць мы бачым касцёл, у якім, паводле мясцовай легенды, знаходзяцца ў сутарэннях косы паўстанцаў. Магчыма, чакаюць свайго часу. У сакавіку 1863 года Каліноўскі ізноў у горадні пад тым жа прозвішчам. Калі прыязджаем у горадню, то вельмі часта трапляем адразу на чыгуначны вакзал. А тут вось такі памятны знак. Тут, на чыгуначным вакзале 14 сакавіка 1863 года адбыўся бой паміж паўстанцамі і царскім войскам. Проба захопу цягніка была няўдалаю, і ўсё скончылася затрыманнямі дзесяткаў паўстанцаў па ўсім горадзе. Каліноўскі едзе ў Беласток, дзе аб'яўляе сябе камісарам гарадзенскага ваяводства. Ідзе апошняя падрыхтоўка да пачатку паўстання ў Беларусі і Літве. Каліноўскі канспіруецца ў Беластоку.
Вяртаемся ў горадню, вуліца Савецкая, 23. Дом і музей Северына Ромера. Сюды прыходзяць паўстанцы, тут бывае таксама і Кастусь Каліноўскі. Менавіта па гэтаму гэты дом часта ў горадзе называюць гатэлем паўстанцаў. Урэшце Каліноўскі вымушаны цалкам вярнуцца ў горадню, каб кантраляваць хаду падрыхтоўкі да паўстання. Аб'язджае паўстанніцкія атрады, ужо пачынаюцца зацятыя баі. Пойдзем вышэй па вуліцы Савецкай. Пад нумарам 6 былая мужчынская гімназія. Навучэнцы былі актыўнымі ўдзельнікамі паўстання. Вуліца Савецкая – знакавае месца на мапе паўстання. І менавіта па гэтаму прыблізна тут меўся паўстаць помнік Кастусю Каліноўскаму. Нават адпаведнае рашэнне было прынятае ў 1989 годзе і распачаўся збор сродкаў. Але, як бачна, на гэтым месцы стаю я, помніка няма. Ідзем следамі паўстання. Савецкая плошча горадні і візітоўка гэтага гораду фарны касцёл, які адразу за мною. У сярэдзіне шыльда памятная аднаго з паўстанцаў, а побач самая старая аптэка ў Беларусі. Сёння музей, таксама дзейсная аптэка, а некалі адзін з супрацоўнікаў гэтай аптэкі стварыў для паўстанцаў перанасную паходную аптэку, за што Адольфа Шміта, хаця ён і казаў, што гэта былі выпадковыя людзі, а не паўстанцы, саслалі ў Томскую губернію. Побач з фарным касцёлам і аптэкай Адамовіча знаходзіцца сённяшняя турма, а некалі езуіцкі калегіум. І нічога не змянілася гаспадарства. Ужо ў часы паўстання тут таксама трымалі вязняў. Прайшло больш за 150 гадоў, і ў гэтым месцы палітычныя вязні таксама знаходзіліся. Утрымлівалі вязняў таксама ў былым кляштары кармелітаў, ды нават старым замку. Дом Фукса, вуліца Савецкая, 7. Менавіта тут сустракаліся ўдзельнікі паўстання гарадзенскай рэвалюцыйнай арганізацыі. Бываў на гэтых спатканнях і сам Кастусь Каліноўскі. У траўні 1863 года ў доме Фукса на колішняй дамініканскай вуліцы адбылася сустрэча, на якой Каліноўскі паінфармаваў пра шматлікія арышты ў Вільні і паралюш дзейнасці. Перадае паўнамоцтвы камісара Эразму Заблоцкаму, ды едзе ў Вільню. Пераночыць у доме Фукса. Мара і рэчаіснасць. Гэта можа зрабіць кожны. Дастаткова прыехаць у горадню, у мясціны паўстання і зняць вось такую кватэру на вуліцы Савецкая, 7 і адчуць гэту сапраўдную атмасферу паўстання. Ідзем следамі паўстання і следамі Кастуся Каліноўскага. Пакідаем атмасферны дом Фукса і наступнае месца Вільня. Гэта была вандроўка па нашай роднай горадні. А калі мы ўжо пачалі размаўляць пра сучаснасць, ці можна правесці паралелі сучаснасці з 60-мі гадамі 19-го стагоддзя? Наконт ситуации в Беларуси? Так. Параллели проводить вельми тяжко, потому что у 60-х годы 19 стагоддзя Беларусь не мела ніякай незалежнасці. Ні номінальнай, ні рэальнай. Зараз мы маем все-таки незалежную державу. Як гавораць мае калегі, асабліва беларусы з Польши гісторыкі, многія народы Европы, нават свету, не маюць і толькі мараць пра незалежную державу, а мы маем признаную Организацию Объединенных Наций, международной супольности Республику Беларусь, и остается только дробязь. Зрабіць яе беларускай. Ну, Рэспубліку Беларусь мы маем, але, напрыклад, у тыя часы, па сутнасці, гэта вельмі моцна паўплывала на Каліноўскага. Было беспрацоўе, і Каліноўскі не мог знайсці працу. Была велізарная карупцыя,
праз якую Каліновскі не мог знайсці працу і з Петербурга прыехаў у Вільню. І пытанне, ці таксама не з-за гэтых такіх фармальных, так, побытавых праблемаў не зрабіў то, што зрабіў. Ведаеце, у тыя часы чалавеку з універсітэцкай адукацыяй не праблема было знайсці працу. Я не ведаю дакладна так біяграфію Каліновскага, магчыма, яго была рэпутацыя тым, што ён удзельнік рэвалюцыйных всіх тых гурткоў, настрояў. Па-другое, не всякую працу ён хацеў браць. Ён мог знайсці ў любой школе працу вясковай і так далей. Это трошки іншая сітуацыя. Ну, кажуць, што можна было уладкавацца на працу толькі маючы пратэкцыю, і Каліновскі, уласна, прыехаў у Вільню таксама ў надзеі. Яму паабяцалі, што там будзе месца, аднак калі ён прыехаў, гэтай працы не апынулася. Дарэчы, вось пра горадню мы цяпер глядзелі матэрыял, і ёсць такія звесткі, што, напрыклад, Каліновскі намагаўся уладкавацца нават следчым у горадні. Шукаў бы сам сябе. Так, а паспрабуйце уладкавацца следчым зараз у наш следчы камітэт без пратэкцыі. Ну, то бок, такія паралелі мы можам правесці. Пэўна паралелі можам правесці, так пра беспрацоўе казаць не выпадае. Ён ўсё-такі уладкоўваўся ў сталіцах. У сталіцы генерал-губернатарства ў Вільні, у сталіцы вялікай губерніі Гарадзенскай. Мог бы паехаць у мястэчка Скідзель і там знайсці працу ў школе без праблемаў. Паралелі праводзіць вельмі цяжка, таму што нават слова само Беларусь тады было забароненае. Нават не было усвядомленага руху нацыянальнага, толькі зараджаўся, і в гэтым плане Беларусь спазнялася. Канешне, калі прачытаць кніжку наших акадэмічных некаторых гісторыкаў, которые выдалі «Историю белорусской государственности», и там есть такі раздзел «Беларуская дзяржаўнасць у Расійскай імперіі». Это раздзел про тое, чаго не было. Таму мы павінны все-таки рэчы называць сваімі імёнамі. Зараз мы у намнога лепшай сітуацыі, чым у тыя гады 60-19 стагоддзя. І то, што я зараз выступаю на недзяржаўным тэлебачанні, которое беларускія ўлады забараняюць, не акрэдітуюць, не будзе мець для мяне такіх пеніцыдарных юрыдычных наступстваў, калі я вярнуся ў Беларусь. Мяне не пасадзяць. Безумоўна, пазітыўныя моманты трэба бачыць і дацэньваць. У нас, дзякую вам вялікі за размову, мы вас адпусцім на ўрачыстасці. У нашай студыі быў прафесар, доктар гістарычных навукаў Алесь Краўцевіч. Ну а зараз мы пераносімся зноўку на катэдральны пляц у Вільні. Павал Мажэйка на сувязі, табе слова. Надалей працуем з катэдральнага пляцу. Побач са мной ад сталіцы да сталіцы з Наваградка. Хлопцы, як ваши імёны? Дзяніс. Зміцер. Як дабіраліся вы сюды ў Вільню? Аўтобусам. Шмат было ахвотных таксама даехаць да Вільні на святкаванне? З бацькамі, вось бацькі мае тут таксама. Я, мама і бацька. Як вам сённяшняя атмасфера? Ну, холодно, прыемна. Як бы холодно, але прыемна. Прабачце, не чую. Что? Атмосфера вам як сёння? Атмосфера неверагодная просто. Урачыста, узнесла, просто неверагодна. Ну, то, што сёння вот на ваш погляд беларусаў прыехала сюды ў Вільню шмат, ці ўсё ж таки могло быць больш? Можа быць прычына просто гэтым першы марозны дзень у Вільні? Мне здаецца, каб была субота, было больш людзей. Таму што я ведаю шмат людзей, якія не прыехалі, ну, таму што просто пятніца, все працуюць, як бы. І ўсіх атрымалася ўзяць выходны. Калі ўпершыню вы сустрэліся з гісторыяй паўстання, з імём Кастуся Каліноўскага, калі ўпершыню пачулі, дазналіся? Не чую. Калі першы раз ты пра Каліноўскага пачуў? Я ў сваім дзяцінстве, безумоўна. Прычым гэта было год 30 таму. От того часу он для меня особо, ну, рейтинг для меня особо номер один, Каліновскі особо. Уже за часов незалежности фактично отрымліваецца. За часов незалежности Беларуси вы уже дозналися, так? Ну, безумовно, так. Ну, так, у школе. Со школы все гэта было вядома. Ну і вуліцы, натуральна, Каліновскага. А як вы лічыце, у Беларусі сама памяць пра паўстанне і пра Кастуся Каліновскага на дастаткова дастойным узроўні адзначана? Ну, на афіцыйным, ну, вядома, што не на дастатковым узроўні, так? Ну, таму што самому паўстанню не прадаецца, як бы, увагі, якая павінна была бы прадавацца, так? Ну, але, як бачыце, людзі самастойна нешта памятаюць, і гэта, як бы, ну, добры знак, мне здаецца. Ну, але можна было б больш зрабіць, вядома. Таму што, як бачыце, у Літве тут гэта ўсё на афіцыйным узроўні у нас. Я не ведаю, ці нехта з Беларусі прыехаў, з афіцыйных прадстаўнікоў. Ну, абяцае быць віцэ-прэм'ер. О, нічога, ну, вось. Ідзем наперад, як кажуць. Ну, лепш, чым нічога. Дзякуй, вы адкуль прыехалі?
Новоградок – это мой сын. Наша Харугва – это моя жонка Валя. Это сябар, но вам відомий. Які ваші емоції, ваші відчування, ваші ураження від сьогоднішнього мероприємства? Мы приехали, как отдать данину памяти нашему славутому герою, вось и его поплечникам, тому что есть такой грек, старожитный поэт и письменник Самонит Кноски. И он оставил нам такие слова. Как быть счастливым человеком, треба иметь славную айчину. Такая славная айчина, она не только вот то, что перед нами небо, озеры, пущи наши, а вот и люди, які створали эту историю, отдали свое життя. И тому вот мы тут сегодня, как наша айчина была еще больше славной и ведомой в свете. Ви чоловік більш такого солідного покоління. От мені цікаво, у ваш час, які були віди про Калиновського? Ну, у ті часи Калиновський відомо був, нам викладали, і я в університеті, і в школі. Революціонер-демократ. Це був революціонер-демократ. Ось, і це справді так. По його творах, по його письмах і думках він змагався за народ простий. Я гэтаму не змінив на сьогоднішній день. Хоч офіційна, на жаль, пропаганда, ну неяк соромиться сказати правду, що у нас були такі герої. А гэта соромиться не треба. Ну, Калиновський в своєму письмі «Паршивенці» сказав, що треба мати розум, нашому народу науку, і тоді будеш вольним. Так мені здається... Коли прийде гэты час? І він може вже наступити? Історія йде повольно, і ось гэты час уже йде. Ось гэты люди, я був зрушений, ранісою прийшов сюди ось із Могилєва, із Менська, із Борисова, із Городні, і місцеві новоградці підходили до нас. Так що все буде добре. Я почув міркування ось тут, якби серед тих, хто сьогодні приїхав у Вільню, що ось тут знаходяться люди, які шанують свою історію, а з другого боку офіційний Менськ, який ось таким якби неуцявним чином окреслює свою присутність, він наоборот боїться історії своєї. Ви згодні з цим? Павел, я з вами згодний. У свій час, у 2010 році, я був на Грунвальді, ось годовина. Приехала президент Литвы, был президент Польши, и мне было соромно, что с нашей краины уже на гэтую подзею, на гэта поле нікого не было. Але мы были. Так вот сегодня я навмисно еще приехал с усими, как быть разом ось, в эти дни. Господар Левалентина, ваши еще эмоции? Ну, мои эмоции сегодня, цудоўныя. Я вельми рада, что вот это вот такая атмосфера, она здараецца редко. Это историчный момент. А что до наших, вы кажете, вот чему, мне здаецца, они до сих пор, до сегодня невольные люди, они не свободные. И поэтому им тяжко, и нам с ними тяжко. А починать треба со школы. Дякую. Еще раз, кого любим? Беларусь. Взаимно. Новоградок, ще одна столиця Великого князства. Так само тут представники у Вільні. Нагадаю, що ми з катедрального пляцу Віленського ведемо живу трансляцію з урочистостю поховання 20 повстанців 1863 года. Валера, Ольга. Дякую, Павел. Надзвичай щемліва чуць галасы беларусаў у такіх акалічнасцях. Ну а ўжо зараз з намі ў студыі чарговы наш госць. Вельмі прыемна прадставіць вам дырэктара Інстытуту гісторыі Літвы Альвідаса Никжентайтиса. Добрый день, Лабадена. Добрый день, Лабадена. И сразу вопрос к вам. Вот смотрите, для белорусов Калиновский без преувеличения, наверное, самая главная фигура в сегодняшней церемонии. Для Литвы, для современной Литвы, для истории Литвы вот роль
личность Калиновского, как она представлена? Нет, она представляется позитивной, но, конечно, она не играет такой роли, как для белорусов, потому что, в принципе, там у литовцев есть как бы и другие герои, которые, например, как Ксенц Мацкевич или другие, но все равно это очень близкая нам персона, и это не чужая история, это часть нашей истории тоже, нашей общей истории. В белорусском фольклоре Калиновского называли королем Литвы. А какое значение для Литвы имело повстание? Нет, знаете, здесь историк все время процессы, когда рассказывает, все время усложняет. И здесь все время надо говорить, наверное, о таких двух уровнях. Потому что в военном отношении восстание, она как бы была бессмысленным, но с другой стороны, она породила чувство, что вот эта царская власть, которая господствует вот на этой земле, это чужая власть. Мы не должны забыть, что из исторической Литвы после восстания этого в Сибирь или другие регионы России было вывезено около 100 тысяч жителей исторической Литвы. Так знаете, вот здесь появляется это чувство чужого. И здесь мы можем вот это все как бы сравнить с депортациями с 1940 года, когда литовцы точно поняли, что советская власть им не своя. Вот если мы говорили про героев, все мы знаем, что бывают и исторические споры, чей, например, Мицкевич, чей Костюшка. Вот по Калиновскому таких споров как бы особо и нету. Но можно ли хотя бы надеяться, что герои в нашей общей истории, как мы говорим сегодня, они нас будут не разъединять, а объединять. И, возможно, сегодня это как раз тот момент вот этого старта, когда мы начнем говорить между собой. И это будут такие не споры, а взаимоузнавания, возможно. Знаете, вот такие вещи, как сегодня, они даются не так очень легко. Мне приходилось быть таким как бы консультантом, и правительство, которое подготавливало этот праздник на сегодняшний день. Так сначала, в самом первом этапе были очень разные мнения, например, тоже нужен белорусский язык, не нужен белорусский язык. Но тогда, в принципе, я очень рад, что вот комиссия государственная, она послушала историков, и которые как бы и акцентировали, что нам просто не надо делить историю. Она такая богатая, что этой истории нам всем хватит. Еще такой момент, насколько влияет вот отсутствие заангажированности официального Минска. Власти как бы самоустранились, представлены далеко не на самом высоком уровне. Вот такая позиция официального Минска, насколько она влияет вот на развитие этого диалога? Достаточно ли активного общества белорусского для того, чтобы говорить с Беларусью? Нет, знаете, вот когда мы сидим здесь в свободной демократической Литве, так, конечно, можно давать всякого рода советы, но, конечно, нам легче было, если в Беларуси и вот демократически настроенные люди и власть, она была одно единое. Конечно, это усложняет диалог, но мы видим, насколько мощная сила имеет прошлое, потому что все равно представители белорусской власти присутствуют вот на этом торжественном акте перед захоронением повстанцев. Спасибо большое вам за сегодняшний разговор. Я хотел еще раз представить нашего гостя. Альвидас Никжентайтис, директор Інституту історії Литвы, был с нами сегодня. Дякую велике вам за размову. Дякую велике. Як ми вже сказали, Білорусь на урочистостях представляє віце-прем'єр, а Польща і Литва представлені на самым высоким узроўні. Во всіх урочистих мерапрыемствах беруть удел президенты Литвы и Польши. А учора адбылася прэсавая канферэнцыя прэзідэнтаў, і Белсат задаў ім сваё пытанне, я яго агучу.
Аднаго з герояў, які будзе пахаваны заўтра тут, у Вільні, Кастуся Каліноўскага, беларусы лічаць сваім нацыянальным героем, што адыграў прынцыповую ролю фармавання сучаснай беларускай нацыі. А якую ролю, на думку спадароў прэзідэнтаў, такія постаці, як Каліноўскі, якога сваім хацелі б лічыць розныя народы, граюць у сучаснай палітыцы? Ці з вамі, прэзідэнтамі Польшчы і Літвы, не павінен тут быць і прэзідэнт Беларусі? Bardzo się cieszę, że Białorusini... Я вельмі рады, што беларусы лічаць спадара Каліноўскага сваім героем. Гэта вельмі добра, але я скажу так. Мы ўсіх гэтых герояў лічым сваімі героямі. Гэта былі нашыя героі, супольныя героі. І вельмі цяжка сёння адрозніваць дэталі, гледзячы з сённяшняй перспектывы, хто ў сапраўднасці быў чыім героем. Асабліва, калі, напрыклад, узяць пад увагу, што наш Вяшчун Міцкевіч пісаў у сваёй найбольш славутай паэме «Літва, ты як здароўе ў нас, моя айчына», па-польску. Таму можна было б і дыскутаваць, чым ён быў паэтам, польскім, літоўскім. Няма такой дыскусіі, ён быў нашым паэтам, і сёння мы супольна на гэта глядзім. Думаю, што на тых герояў паўстання 1863-64 гадоў трэба глянуць таксама так. І я хачу вельмі моцна падкрэсліць, што я вельмі рады, што прадстаўнікі ўладаў Беларусі будуць прысутныя з намі ў гэтай працэсіі. Гэта відавочны знак сяброўства і еднасці. Widomy znak przyjaźni i wspólnoty. Я падзяляю пазіцыю Анджэя Дуды і лічу вартым згадаць, што Зігмунд Сіракоўскі яшчэ адзін вялікі герой паўстання 1863 года. Ён сын Украіны, родам з Валыні. Гэта таксама частка украінскай гістарычнай спадчыны. Мы не мусім дзяліць герояў паводле прыналежнасці да той ці іншай нацыі. Трэба зразумець, што асноўная іхняя барацьба была за свабоду. А барацьба за свабоду аб'ядноўвае ўсе народы і робіць іх братэрскімі. Гэта, відаць, найвышэйшы інстынкт, які народы могуць мець. Толькі барацьба за свабоду захоўвае нацыю. Менавіта таму захавалася, нягледзячы на гістарычныя завірухі, польская ды літоўская дзяржаўнасці. Гэта сімвалічна, што мы заўтра будзем развітвацца з героямі, ідучы шэсцем ад Віленскай катедры да вострай брамы. Мне прыгадваецца прыгожая гісторыя пра Жгімонта Аўгуста. Калі памерла ягоная жонка Барбара Радзівіл, ён пешшу праводзіў ейную турну ад Кракава да Вільні. Гэтая гістарычная паралель падкрэслівае, якую вялікую павагу мы адчуваем да герояў паўстання. І ў якой ступені гэта парадокс. Мы ў Літве вельмі перажывалі, калі гара Гедзіміна пачала разбурацца праз моцныя дажджы. Як мы казалі, гара Гедзіміна заплакала і адкрыла парэшткі гэтых герояў, якія ў іншым выпадку, магчыма, не былі б знойдзеныя, а мы б не мелі гэтага ганаровага моманту развітання. Pėsčias liūdėjo jos karstą nuo Krokuvos iki Vilniaus. Кіраўнік Беларусі на ўрачыстасці не прыехаў, аднак Беларусь усё ж такі была прадстаўлена на самым высокім узроўні. У нашай студыі першы кіраўнік незалежнай Беларусі Станіслав Шушкевіч. Вітаем вас. Добрый день. Вы ўсё ж такі не змаглі не прыехаць. Вы ведаеце, я лічу, што не прыехаць – это просто будзе здрада той краіне, якую любіш. Таму што я это ўсё перажыў. Калі Каліноўскі быў змагаром з прыгонніцкім правам, это было ў савецкіх падручніках. І я верыў нават у гэта спачатку, а пасля зразумеў, што да чаго і як. А сёння ўлада наша, яна вернаподніцкая ў Расіі, яна саромеецца прыехаць на свята найвялікшага героя Беларусі. Найвялікшага героя Беларусі. І застаецца быць толькі ўдзячнымі, што літоўскі бок так добра ставіцца да нас. Хотели, мы сегодня с гісторыкамі говорили про магчымасць правядзення гістарычных паралеляў. Цяперашняя ситуация ў Беларусі, вось гэтая па сутнасці вынішчэнне беларушчыны ў Беларусі, зноўку ж перамовы аб паглыбленай інтэграцыі з Расіяй, якія вядуцца таемна ад нас, ці не даюць яны падставы нам правесці пэўныя ўсё-такі паралелі з тым часам, калі наспявала паўстанне Каліноўскага? Параллель можно провести. Только что сегодня улада наша белорусская, ранее белорусской улады не было. Был наместник тут сидел у Вильни. Так. А улада некая, сегодня белорусская улада, она больше здрадницкая. Я бы сказал, что это войовничее невудство, такое агрессивное. Оно, видите, готово вмешаться у любую справу, у тым лікую гісторыю, зневажить эту историю. Зневажить Каліноўскага немагчыма. Ось. І
Ну, что ж, это ганьба нашей Беларусь уладе. прадстаўляў віцэ-прэм'ер. А скажыце, калі ласка, паводле дыпламатычнага пратаколу, ці гэта ўвогуле дапушчальна, калі іншыя краіны прадстаўляюць прэзідэнты, а нашу краіну прадстаўляе нават не прэм'ер? Вы ведаете, говорить про протокол и про Беларусь, это смешно, потому что у нас за державный кошт лепей погореться 7 дней в Эмиратах, чем працевать на Беларусь, для Беларуси. Так что это зневажено. Справа у нас, что у тем, что диктатура, але бывает диктатор цивилизованный, а бывают такие, как у нас. Войовнича не вучны. Як вы ацэньваеце сённяшняе прадстаўленне Беларусі тут, я маю на ўвазе простых грамадзянаў, нашых суайчыннікаў, якія Вы ведаеце, я чакаў, што тут будзе прадстаўлена беларускай добра, але што тут будзе мора беларускіх сцягоў больш, чым разам узятых і літоўскіх, і польскіх, і ўсіх іншых. Я это не чакаў. Я тут не на першай урачыстасці ў Вільні. І гэта самае высокае. І калі ад малых дзяцей бел-чырвоных белых сцягах да высокіх людзей і старых таких, як я, яшчэ старэйшых, это цудоўна. Это значыцца, што Беларусь жыве у сэрцах людзей. Ці можна тады гаварыць, што калі сёння дзяржава прадстаўленая па сутнасці нацыянальнымі здраднікамі, то краіна Беларусь жыве і працягвае жыць? Працягвае жыць. У Беларусі ёсць у беларусаў ёсць такая якасць, яны могуць выжываць у любых умовах. Яна памагала многа. Як вы ведаеце, у Беларусі ніхто не памёр з голаду, так як, напрыклад, было ва Ўкраіне з голадаморам. Ніколі, таму што беларусы назапашвалі нешта і выжывалі. А сёння, ведаеце, цяжка выжываць у такіх умовах, але беларусы выжываюць, таму што яны ўмеюць выжыць. Яны перажывуць і гэту ўраду. А ці можна сказаць, што, нягледзячы на тое, што цяпер Беларусь не зусім нацыянальная дзяржава, так як нам бы гэтага хацелася, усё ж такі паўстанне Каліноўскага мела сэнс, і мы сёння ўсё ж такі маем незалежнасць? Не, ну тое, што беларушчыны сёння ў нас меней, чым было 25 гадоў назад, гэта факт, але яна ёсць стойкая, і этот працэс абернецца ў іншы бок. Беларусь пераможа, таму што вот прыклад Літвы. Бачыце, што як маленькая краіна, але калі яна згуртавалася, і Беларусь згуртуецца, я перакананы ў гэтым. Яшчэ хацеў у вас пацікавіцца, напэўна, вы ўсцяж падтрымліваеце высокія кантакты, у тым ліку з прадстаўнікамі уладаў нашых суседзяў, Літвы, Польшчы. Як настроі там, як успрымаюць Беларусь, ці бачаць гэтую розніцу паміж Беларусю дзяржавай, дыктатурай і Беларусю краінай адданых патрыётаў? Ведаеце, я цешуся, што Беларусь успрымаюць цудоўна. Я сустракаюся на ўзроўні былых кіраўнікоў дзяржаў і сённяшніх кіраўнікоў дзяржаў. І, ведаеце, Беларусь павінна перажыць гэты перыяд, таму што ўжо занадта былі русіфікаваны прымусова. І больш за ўсіх, мне здаецца, апошнім часам пастараўся Лукашенко. Там саюзная дзяржава – это глупства. Это нікому не патрэбныя праекты, дробныя. І галоўнае, што это палітычныя праекты, а не чалавечыя. Чалавечых праектаў няма. А як вы мяркуеце, ўсё ж такі ёсць шанец, што ўлады будуць рабіць нейкія крокі да стварэння дзяржавы больш нацыянальнай, улічваючы, што ёсць пэўная пагроза з Расіяй, і ўлады таксама павінны разумець, што трэба ўмацоўваць гэтую нацыянальную свядомасць? Вы ведаеце, нам патрэбны цудоўныя, добрыя стасункі з Расіяй, таму што это краіна найвялікшай культуры. І мы павінны цаніць гэта і працаваць так, каб гэта культура... Ведаеце, я часта ўжываю такі тэрмін, што сапраўдныя культуры маюць знак плюс. І беларуская, і расійская дадаюцца. А тое без культуры, якое навязвае нам наша сёння ўлада, гэта не ўзаемадзеянне, гэта, так сказаць, палітычныя прыёмы, ну, каб быць важным і доўга кіраваць. Наш прэзідэнт ужо даўжэй, чым Брежнев, кіруе. Ну і насміхацца будуць над ім, як цяпер насміхаюцца над тым. Яшчэ хацеў такі момант, калі мы загаварылі пра дзяржаўнае ўтварэнне, згадалі вось так званую саюзную дзяржаву.
Ёсць гаворкі і пра іншае міждзяржаўнае ўтварэнне, якія вядуцца ад пачатку незалежнай Беларусі. Гаворка пра балта-чарнаморскі звяз, гэткая рэінкарнацыя Рэчы Паспалітай, за вольнасць якой у тым ліку змагаліся паўстанцы 19 стагоддзя. Наколькі гэта рэальны праект сёння, ці ёсць ён у розумах цяперашніх? Вы ведаеце, я ўваходжу у саміт, і чарговы збор у нас будзе 20 снежня гэтага году. Балтыйско-Чарноморский союз. Вы ведаеце, это совет старейшин, так называемый. Там на ўзроўні былых кіраўнікоў дзяржаў прадстаўлены ўсе. Россия представлена Бурбулисом. Там много, широкое представительство, и было у нас много посядженняў. Я вам скажу, это цікавый проект. Белорусский народный фронт претендуе на то, что ён яго пачаў. Ну, нехай яны лічаць, што яны пачалі, хотя это пачалося раней. И это значит, что и такие нават ортодоксальные, шчырыя беларусы, і звычайныя беларусы, і тыя, хто тут сёння, яны маюць надзею ў гэтым праекце. І на высоком узроўні вырашалася шэраг пытанняў, што можна зрабіць, каб быць больш шчыльнымі. Я думаю, што гэта добры праект і што плён будзе пэўны за это. Гаспадар Станіслаў, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. У нас у студыі быў першы кіраўнік незалежнай Беларусі Станіслав Шушкевіч, а мы вяртаемся на катэдральны пляц да Паўла Мажэйкі. Слёзы ў мяне цякуць. Так, дзякуй зноў катэдральны пляц у Вільні, дзе ўсё больше людзей, якія прыехалі сёння з Беларусі і прыйшлі з Вільні на развітанне з паўстанцамі 1863 года. Побач са мной моладзь з Менску. Сябры, каго любім? Беларусь. Узаемна. Калі ласка, ваши імёны? Аліна. Ганна. Вы прыехалі... Як вы дабіраліся сюды, у Вільню? Цягніком. Так, цягніком. Напэўна, гэты цягнік быў цалкам забіты, я скажу так, людзьмі, якія ехалі з Беларусі сюды ў Вільню на развітанне. Так, мы адчувалі, што нас памежніцы нам зайздросцяць, што яны застаюцца на месцы. Так, это была правда. Якія эмоцыі ў вас вот сёння пасля таго, як вы выйшлі з развітання з катедры? Не ведаю, нейкія такія сумныя, трагічныя. Але ўсё ж такі гэта, ну, пэўным сэнсе мы дакранаемся да беларускай гісторыі. Ну так. Вялікае шчасце, што гэта на нашу долю прыпала, таму што мы разумеем, што вельмі шмат гадоў мінула, і ура, што гэта мы можам гэта пабачыць, хаця б і развітацца. Так, тое самае, што дачакаліся ўрэшце-рэшт таго, што можам гэта пабачыць на свае вочы. Вашы эмоцыі? Ой, ну сумна так, але вельмі класна бачыць, што шмат людзей сабралася і усе тут. Вы спадзяваліся, што будзе менш беларусаў даедзе, ці ўсё ж такі наадварот, гэта ну тая колькасць, якая можа сказаць, што мы сіла? Па правдзе кажучы, мне складана сказаць, таму што я вырасла ў Нямецчыне, я не магу сказаць, сколькі тут павінна быць, але класна, што тыя тут, хто прыехаў. Хто з вас калі дазнаўся, пачуў упершыню пра Каліноўскага і пра паўстанне 1863 года? Гэта была школа ці можа быць якім чынам самастойна? Гэта была школа, але потым гэта быў Караткевіч, і дзякую яму за гэта. Так, са школы яшчэ вельмі даўно. Хацелі нават што зрабіць гімназію імя Каліноўскага. Калі-небудзь адчыніць, можа, і прычакаемся. Школа? В школе узнал. Вы? Школа, сям'я. Як вы лічыце, калі ў Беларусі мы дачакаемся такога нармальнага, годнага, вартага дзяржавы ушанавання памяці паўстанцаў 1863 года? Вельмі спадзяёмся, што ўжо працуем над гэтым. Мы бачым, што тут шмат людзей сабралася, і дай Бог, каб гэта было толькі першая цаглінка ў падмурку будучай незалежнасці у тым ліку. Цалкам падтрымліваю, больш няма чаго дадаць. Дзякуй. І яшчэ апошняе пытанне. Ці вы сёння плануеце ўсім маршрутам прайсці, все наведаць все мерапрыемствы, якія арганізаваныя для ушанавання памяці паўстанцаў? Толькі што сённяшняе на канцэрт, думаю, не ісці, паедзем ужо ў Менск. Всё. Тое самае, максімальна наведаць все, што можна, а там праца заўтра чакае. Так, хацелі б трапіць на могілкі, і потым на працу адразу, на жаль. Дзякуй, гэта была моладзь з Менску, якая сёння менавіта
прыехала сюды ў Вільню, яна мае велізарнейшыя планы па тым, як ушанаваць памяць Кастуся Каліноўскага і таксама паўстанцаў Каліноўскага менавіта ў Беларусі. А я нагадаю, што мы вядзем рэпартаж наш з катэдральнага пляцу ў Вільні, дзе вось можам пабачыць, як выходзяць людзі з развітання з паўстанцамі. Вось, і мы таксама паспрабуем зараз запытацца, з якімі эмоцыямі людзі выходзяць з развітання. Хадземце падыдзем. Сябры, вітаю вас, жыві эфір Белсата, калі ласка. Вашы ўражанні, вашы эмоцыі ад сённяшняга дня, калі ласка. Віктор Якубов, Полоцк. Ще одна столиця. Ну так, вельмі ўражвае на самой справе тут імпрэза, вельмі шмат народу, вельмі шмат сцягоў нашых, што вельмі прыемна. Вельмі прыемна, што тут арганізавалі адпаведна польскія і літоўскія таварышы. Вельмі высокі ўзровень. Ну, пакуль што ўсё вельмі прыстойна. Дякую. Ваше імя і таксама ўражанне. Я Юлія Якубова. Вы з сям'ёй прыехалі, так? Ну так, мы с мужем детей не брали, бо на дворе обставины. Вось. Ну, насамрэч файна. Я вельмі рада, што потрапила, што вось у меня там атрымалася. Вось, так што круто все. Я ўсім задаю сёння пытанне, вось, якія адчуванні у людзей, якія маюць магчымасць сёння, вось, в нашаму пакаленню выпала магчымасць дакрануцца да гісторыі, тое, што мы калісьці проста, нема словаў. Ну, я уже гэта думала, што насамрэч мне пашанцавала там жыць у гэты час, вось, і патрапіць на гэта мерапрыемства, таму што папярэднікі атрымоўваюцца, ім не пашанцавала па сутнасці. Вось, так што круто, я рада. Сёння шмат хто кажа, што гэта вельмі сумнае, канешне, але ўсё ж такі свята для беларусаў. Вы згодны з гэтым? Ну, канешне, згоден. Столькі нашых сцягоў тут, дзе такое ж? Ну, у Беларусі павінна быць так. Павінна, але ж прыходзіцца ехаць у іншую краіну, каб такое пабачыць. А як вы лічыце, калі мы дачакаемся, і што трэба зрабіць, каб ўсё ж такі ў Беларусі ўрэшце мы дачакаліся гэтага годнага ўшанавання? Ну, цяжкае пытанне. Такое, па-першае, пачаць з малога, каб все хаця б пачалі размаўляць на мове. Дзякуй, то яшчэ раз, каго любім? Люблю Беларусь. Узаемна. Дзякуй вялікі, гэта вось былі з Полацка людзі, якія таксама даехалі сюды ў Вільню на катэдральны пляц дзеля таго, каб развітацца з паўстанцамі 1863 года. Вольга, Валер. Павал, дзякуй вялікі. Ну а мы спадарства таксама даму слова і тым нашым суайчыннікам, хто не здолеў даехаць сюды ў Вільню, слова жыхарам Бабруйску. Он один из первых хотел освободить простой народ от гнета феодального вот этого. Ну, я так думаю. Его последователями уже, можно сказать, были уже коммунисты, которые уже освобождали, правильно? Социалисты. Да. Я люблю людей, которые отстаивают свое мнение. Вот, в этом вот основа. И он верил в то, за что он боролся. Он был деятельным человеком. И это самое важное. Такая цікавая постаць, асоба Каліноўскі. Ён, можна так сказаць, пачынаў это паўстанне яшчэ будучы, можна так сказаць, дзесьці нават палякам яшчэ. Але вось праз гэта паўстанне, праз усё, і па сутнасці перарабіўся на Беларусі. І па сутнасці пачаў абараняць менавіта не польские интересы, а именно белорусские интересы. Требования его и его единомышленников были вполне разумны, то я считаю, что его заслуга очень большая в том, что хотя бы, пусть не во время его восстания, а после него все-таки прислушались к доводам, и жить простому народу на Беларуси стало гораздо проще, гораздо легче. Это повстание и борьба Каліновскага была менавіта з надзеяй на простых людзей. То бок вот это мужицкая праўда, ягоныя звароты, менавіта з надзеяй, што народ яго падтрымае. На жаль, конечно, не все так атрымалася, як ён хацеў. На жаль, так атрымалася, што Кастусь Каліноўскі безрадзімы. Нашым ён не трэба. Літоўцы, яны яго дакупы да ўсіх хаваюць, ён ім таксама.
тое, што ён там для палякаў, для палякаў ён таксама не вельмі, ён бароўся за Беларусь. Таму, канешне, хацелася бы, каб ён быў тут, але для мяне проста хочацца, каб выдатны чалавек быў пахаваны і нарэшце атрымаў спакой. А у нас у студыі ганаровая госця, прадстаўніца ўраду, што праўда на выгнанні, старшыня беларускай рады. Мы вас вітаем і скажыце, калі ласка, вы па сутнасці ў дзяцінстве з бацькамі эмігравалі з Беларусі, жывеце цяпер у Канадзе. Аднак гэта не робіць вас меншай патрыёткай Беларусі. Як захаваць гістарычную памяць, нацыянальную памяць нават за мяжою? Я думаю, што за мяжою нават лягчэй за яе захаваць, як на бацькаўшчыне. На бацькаўшчыне гэта нешта, магчыма, больш простае, больш нармальнае. А за мяжою вы увесь час жывіце, ваше ўсё жыццё прысвечанае бацькаўшчыне Беларусі. І дзеля гэтага ўсё, што робіце, это з думкамі пра бацькаўшчыну. Так што я думаю, што невялікая заслуга нас, беларусаў з замежжа, любіць Беларусь. Ці застаецца вось гэтая повязь з беларусамі ў Беларусі, альбо беларусы замежжа, па сутнасці, жывуць у сваёй такой ужо замежнай Беларусі? Мы яе не ўважаем замежнай Беларусю, але мы жывём у нашых арганізацыях, за нашымі арганізацыямі. Беларусы, якія маюць пачуццё настальгіі па Беларусі, яны ўсе далучаюцца да арганізацыяў. Так што мы святкавалі 100-годдзе, напрыклад, ува ўсім свеце. Ну, таксама ведаем, што ёсць такі падзел альбо аб'яднанне паводле пакаленняў. Ведаем, што ранейшыя пакаленні такія былі больш беларускія. Што наконт больш маладых беларусаў, якія з'язджаюць за мяжу, як атрымліваецца захоўваць беларушчыну у іх асяроддзі? Ці падтрымліваюць яны кантакт з вамі? Так. Яны заедуць на чужыну, раптоўна адкрываюць самі сабе, што яны беларусы. Яны пачынаюць тыя, што гаварылі па-расейску ў Беларусі, пачынаюць гаварыць па-беларуску. І тады шукаюць іншых беларусаў. І яны, напрыклад, такія асяродкі, як у Торонто, у Канадзе, у Атаве, чыста это новае пакаленне. І яны ўсе моцныя беларусі, нават да той ступені, што паўсталі, нарадзіліся паэты, беларусы, якія па-беларуску не гаварылі ў Беларусі. Ваша дачка таксама вельмі сцісла звязаная з Беларусю, і вы выхавалі яе, нягледзячы на то, што за мяжой сапраўднай беларускай. Вось што можна параіць? У вас ёсць нейкая таямніца, як за межамі Беларусі сапраўды выхоўваць усё ж такі сапраўдных беларусаў? Нашыя дзеці, так, у нас у сям'і заўсёды Беларусь была прысутная. І адна з дачок маіх, Паўлінка, яна вырашыла студыяваць, вучыць беларускую культуру, беларускую музыку. І зрабіла дактарат на гэтую тэму. І мае нагоду, яна выкладае прафесаркаю ў універсітэце, і мае нагоду прысвячаць часам цэлы тыдзень беларускай культуры, і ўсе студэнты пра яе ведаюць, пра гэта ведаюць, і шмат зрабіла яна для Беларусі. І нагул яна жыве, я думаю, таксама, нягледзячы на гэта, што ўжо новае пакаленне нарадзілася ў Гішпаніі, але жыве Беларусю так, як мы жывілі Беларусю. Сёння мае ў Вільні адбыцца таксама урачыстае паседжанне рады БНР. Скажыце, калі ласка, што там мае адбывацца сёння, ці яна будзе адрознівацца ад іншых паседжанняў? Ну, адрознівацца будзе пачуццём, што мы ў Вільні, ведаеце, гэта велізарнае пачуццё. Я чуюся тут, як у раі, я ўжо казала маім сябрам, што спатыкала. Цэлы пляц напоўнены беларусамі, сцягамі. Такое ўражанне цудоўнае. Калі апошні раз вам даводзілася адчуваць вось гэтыя эмоцыі, быць з беларусамі на такім мерапрыемстве? Ну, я была ў Беларусі раз за гэтыя ўсе гады, у 92-м годзе. Гэта было штось надзвычайнае. Таму сёння гэта таксама сапраўды надзвычайная падзея. І сапраўды можна сказаць, што гэта сапраўднае свята, праўда, для ўсіх беларусаў, тых, якія знаходзяцца за нашымі спінамі. Ну і таксама, напэўна, у прыватнасці для тых беларусаў, якія сёння будуць уганараваныя медалямі Беларускай Народнай Рэспублікі. Ці можна трошкі падрабязней і пра гэтую урачыстасць, якая яшчэ чакае? Безумоўна. Я заўсёды ўважала
Каліноўскага як нашага нацыянальнага героя. Як вам ведома, кожная краіна мае сваіх нацыянальных герояў. Кожная краіна у Францыі, напрыклад, это Жан д'Арк. Яна фігуруе ўсюды, па цэлай Францыі, у кожнай вёсцы, ну, яе, паколькі яна святая, дык у церквах, у касцёлах, усюды. Я думаю, што нема француза ніводнага, для якога Жан д'Арк не ёсць героем. У Даніі, напрыклад, вельмі цікава, у замку Хельсінгер ёсць велізарная статуя Хельга Данска, называецца ён, это героя. І у Даніі ёсць перакананне, што кожны раз, калі Данія мае небяспеку якую-небудзь, прыходзіць небяспека да Даніі, дык ён устае з свайго гэтага манументу і ідзе біцца за Данію. Это вельмі прыгожа, патрэба героя ёсць у кожнай краіне. І для мяне Кастусь Каліноўскі быў гэтым героем. Вось краіны, пра якія вы кажаце, бадай запытацца кожны будзе ведаць, хто такая Жанна д'Арк. Але, як мы бачым з нашых апытанак, у беларускіх гарадах, на жаль, не ўсе беларусы ведаюць, хто такі Кастусь Каліноўскі. Як вы думаеце, што трэба рабіць у самой Беларусі, у тых умовах, якія цяпер ёсць, каб усё ж такі пашыраць гэтую памяць? Ну, трэба пачаць так, як зрабілі для Касцюшкі манумент. Так трэба рабіць нам, калі ўрад не хоча рабіць, не хоча гэтым займацца, дык людзям трэба аддаваць пашану, рабіць помнікі. І гэта прыцягне ўвагу. Вуліцы трэба называць, але вуліцы, правда, ўжо некаторыя называюць, але ніхто фактычна не здае сабе справу, што гэта наш герой. Так што трэба крышку больш пра яго гаварыць і ім займацца. Яшчэ хацеў напрыканцы нашай размовы удакладніць такі момант. Сёння так сталася, мы ў нашай студыі гаворым пераважна пра асобу Кастуся Каліноўскага. Безумоўна, гэта наш нацыянальны герой, але пры гэтым мы мала згадваем пра астатніх паўстанцаў. Ці не парушаем мы тут гістарычную справядлівасць і ці варта сапраўды вылучаць яшчэ герояў, альбо дастаткова сканцэнтравацца на кімсьці адным, каб... А іх у гары Гедыміна было 21 асоба, нагадаю. Ведаеце, калі я гавару пра Каліноўскага, я гавару пра іх усіх. Яны ўсе для мяне героі. Яны змагаліся разам з ім і аддалі жыццё за Беларусь разам з ім. Так што кожны з іх для мяне герой. Прозвішча не буду даваць, таму што фактычна не было б справядліва даць адно, ані 21. Але мы ўсе мусім памятаць, што паўстання не была справа аднаго чалавека. Дзякую вам вялікі за размову. У нашай студыі была старшыня рады БНР, кіраўнік ураду на выгнанне. А на катэдральным пляцы плыня людзей з беларускімі, пераважна беларускімі сцягамі не скончваецца. І мы запытаем у Паўла, што там цяпер адбываецца. Павал. Вольга, з апошніх навінаў, якія мне ўдалося атрымаць, ужо спынены пропуск людзей на развітанне з паўстанцамі у катедры, у архікатэдральнай базіліцы. Все чакаюць прыбыцця афіцыйных дэлегацый прэзідэнтаў Польшы, Літвы, афіцыйных дэлегацый Беларусі, Украіны, Латвіі. Вось народу штораз больш. Бачу, што далучаюцца таксама і жыхары Вільні. Прыехалі прадстаўнікі і Саюза палякаў з Беларусі, таксама з розных рэгіёнаў. А побач са мной, паглядзіце, сапраўдныя паўстанцы. Сям'я Ерамеінак з Гародні. Сябры, як доўга вы дабіраліся сюды? Ну, сюды мы дабіраліся 10 гадзіны, можа, 3-4. Вельмі доўга стаялі на граніцы, бо была чарга і не маглі праехаць на аўтобусе. А так, усё добра, даехалі, але ўсё добра, але вельмі холодна. Сергей, і вось вашыя ўражанні першыя, вы прыйшлі на гэты катэдральны пляц. Што адчулі? Ну, гэта, конечно, сапраўднае ўзрушэнне, бо такая падзея нас здараецца нават не раз на чалавечае жыццё, увогуле раз на весь час. Я вельмі рада, што тут прысутнічаю, вельмі рада, што магу аддаць даніну памяці, апошнюю даніну памяці нашым героям.
І я лічу, що ми і є тут сапраўдная афіцыйная арганізацыя, афіцыйная дэлегацыя, так, афіцыйныя прадстаўнікі Беларусі, бо як у Канстытуцыі написано, уся ўлада належыць народу, ну то народ тут беларускі. Эмоцыі ще працягваюцца. Ну, я ганаруся тым, што я тут у такі вельмі важны час для нашай краіны, бо гэта событие, которое было вельмі даўно і нават прайшло ўжо больш за 100 гадоў, і гэта шчасце, што гэта здарылася на наш век, на нашыя дні, што мы можам тут прысутнічаць. Калі вы ўпершыню пачулі імя Каліноўскага і цяпер ці змянілася ваше стаўленне, вашы веды пра яго? Упершыню я пачуў імя Каліноўскага яшчэ калі навучаўся ў школе, але тады мне ў школе расказвалі пра яго, нібыта ён чуть ли не фашыст. Ну сёння, канешне, я разумею, хто гэта такі насамрэч, і маё стаўленне да яго як да героя Беларусі. Сергей, ваш погляд, калі мы дачакаемся годнага ўшанавання ў Беларусі менавіта паўстанцаў Каліноўскага? Ну, я думаю, калі мы будзем самі гэтага годныя, калі мы беларусы сапраўды пачнем яднацца, калі у нас зразумеем, што самае галоўнае у нас гэта наша бацькаўшчына, а ўсе гэтыя дробныя спрэчкі, гэта параўнанне з нашай Беларусі, это просто нішто. Які ваш план побыту ў Вільні на гэтыя дні? Ну, мы вось тут будзем 2 дні, ёсць афіцыйная праграма, мы будзем дзейнічаць по гэтай праграме. Ну, я не ведаю, ты больш ведаеш. Ну, мы прыехалі тут на 2 дні, спадзяемся, што будзем до конца другого дня і все ж таки дачакаемся до 6. Мы падрыхтаваліся, мы прывезлі знічы і пройдзем калоннай памяці разам з усімі вызваленымі народамі. Дзякуй, каго любім? Что? Каго любім? Люблю Беларусь. То ўзаемна. Вось прадстаўнікі з Гродна, сям'я Верамейных, якія таксама сёння даехалі пасля доўгага стаяння на мяжы, даехалі сёння ў Вільню на гэты пляц, каб аддаць сваю даніну павагі паўстанцам Каліноўскага. Зараз давайте ще пройдемся, побачым людзей, паслухаем зноў жа іх эмоцыі, як святкуюць. Добрый дзень. Мы с вами уже сегодня размаўлялі, так? Что еще вы убачили тут за гэты час? Ну, за гэты час яшчэ больш сяброў прыйшло з розных куткоў з Астраўца, студэнты з Еўрапейскага універсітэту падышлі, вучні нашы. Дзякуй вялікі. Давайте яшчэ ходзім. Зараз мы побачым. Добрый дзень, вас тут я бачу, што можна атрымаць сцягі. Калі ласка, жывы эфір Белсату, ці хопіць на ўсіх сцягоў? Конечно, хопіць. Колькі вы прывезлі з сабой? Колькі у нас сцягоў на 200 штук. 200 штук, кавр? 200 штук, і колькі яшчэ засталося? Колькі засталося? Шмат засталося ще. 50, може, тільки використали. Добре. Ось заўважце, што фактычна вельмі складана прайсці, штораз больш людзей, я бачу святароў, бачу вельмі вядомых людзей у Беларусі. Вось давайте звернемся да гэтых маладзёнаў. Добрый дзень. Маладыя людзі, жывы эфір Белсату, калі ласка. Адкуль вы прыехалі, як вас зваць? Мы приехали из Минск-Лида. Меня зовут Олег, мою подругу зовут Мария, но она ушла. Долучайтесь. Ваши эмоции с сегодняшнего мероприятия? Мы только пришли, поэтому толком ничего не успели посмотреть, но... Какие ваши уражения? Вы бачите, тут сапраўды тлумы, сотни людей. Такие, что это все должно происходить в Минске. Либо в том месте, где он родился, в Новогрудок или из-под Новогрудка, да? Мастаўляны сегодняшней территории Польши. Даже так. Вот. Но, конечно, приятно, что литовское правительство организовало такое мероприятие, и то, что оно радо видеть многочисленных наших соотечественников, это тоже очень приятно. Вот. И сейчас будем наслаждаться праздником. Мария, ваши эмоции, ваши уражения? Я тоже только пришла, поэтому еще не понимаю, но мне очень все нравится, такое масштабное мероприятие. Какие ваши планы у Вильни сегодня подчас этих мероприятий? Ну, насладиться всем мероприятием, проникнуться атмосферой.
и поехать домой. Мария, кого любите? Пароль паўстанцаў Каліноўскага, ведаеце, памятаеце? Нет. Кого любите? Люблю Беларусь, то взаемно. Жыве Беларусь. Вось такія эмоцыі, бачыце, давялося сустрэць людзей, которые толькі пачынаюць знаёміцца з Каліноўскім і з падзеямі паўстання. Я яшчэ з задавальненнем падыйду да вось гэтай групы моладзі. Добрый дзень. Жывы эфір Белсата. Я буду вельмі ўдзячны, калі вы нам адкажаце нашы пытанні. Вашыя эмоцыі. Калі ласка, запрашаю. Як вас зваць, ваши эмоцыі? Ну, Злата меня зовут. Вось мы з Полацка приехали з маці. Ну, конечно, уражена. Спачатку было не так шмат людзей, але даволі дзіўнае пачуццё ад таго, што гэта адзін раз толькі ў гісторыі адбываецца. Вось таму нейкая, можа, эмоцыі ад'яднання, натхнённы. Вось чакаем шчасця, калі будзе на могілке. Дякую, я присоединяюсь. Меня зовут Татьяна. Татьяна, все ж таки вы приехали сюда, бачите, громадную кількість людей, добрались, нягледзячи на сонячний мороз. И поражает, что в такий мороз белорусы объединались и приехали в Вильню, как поховать своего улюбленных своих повстанцев Костуся Калиновского и выказать этим свою повагу до их истории Беларуси и до наших героев. А калі вы ўпершыню дазналіся ў сваім жыцці пра паўстанне, пра Каліноўскага таксама, і што вы дачцы сваю перадавалі? Ну, але ж я экскурсавод, таму вельмі рано дазналась. І так дачцы гэта ўсё перадавала, таму я стала патрыотам Беларусі. Зараз праверым, каго любіце? Люблю Беларусь. Люблю Беларусь. То ўзаемна. Вось, зноў сталіца, зноў Полацк былі побач з намі. Зараз мы яшчэ пашукаем цікавых людзей. Вось я бачу спадара Язэпа Янушкевіча, аднаго з выдатных даследчыкаў Каліноўскага. Паспрабуем зараз з ім паразмаўляць. Спадар Язэп, Белсат, жывы эфір Белсата, калі ласка, вашыя эмоцыі. Спадар Язэп Янушкевіч, вашыя эмоцыі ад сённяшняга мерапрыемства. Гэта жалобнае свята, найурачыстае. Калі не кропка, дык хаця б стаіць сёння клічнік за тое, што справядлівасць адбылася, што раскрылася тая гара. І тыя парэшткі, збэшчаныя злыднямі, выйшлі да нас. А што вы... Па тых штандарах, якія мы сёння бачым, то не трэба пытаць, чыё сёння свята і чыё гэта развітанне. Што мы зноў прыедзем сюды, а мы ведаем, калі мы прыедзем сюды зноў 22 сакавіка і аддадзім пашану нашым герояў. І я ж кажу вам, што не будзе ўзнікаць пытанне, чыё там было і паўстанне, і чым мы шануем нашых продкаў. А што вы адчуваеце, калі бачыце вось столькі беларусаў, якія са сваімі нацыянальнымі сцягамі прыехалі сюды, не гледзячы, па-першае, на межы, не гледзячы на мароз, не гледзячы на транспарт, але дабраліся ўсё ж такі? Ну, вы быццам падслухалі думкі народнага паэта Владзіміра Магера Некляева, які літаральна паўгадзіны, бо мы разам, я спыніўся у мяне ў нумары, ён тое і самае сказаў, і паглядзеўшы на фотаздымкі. Гэта ж яны не проста зранку ўсталі, вочы памылі і прыйшлі сюды. Гэта ж трэба было адстаяць на мяжы, купіць візы нават дзецям, і яны ўсё тут. І я бачу, што наша будучыня будзе светлая. Калі дачакаемся годнага ўшанавання памяці паўстанцаў у Беларусі? Я бачу гэтае годнае ушанаванне ўжо тут. І тое годнае ўшанаванне, якое павінна быць як бы па той бок мяжы, залежыць толькі ад у нас. Не ад ураду, не ад ніводнага чыноўніка. Калі пад мелавідамі, калі пад уладыкамі, калі пад плябанню будуць збірацца, прыязджаць нашы свядомыя грамадзяне, я бачу, што і дзяржава гэтая будзе мець месца ў гісторыі. Бо праз 50, 100 гадоў, 150, як мы бачым Каліноўска, ніхто не запытае, хто быў прэзідэнтам, хто быў міністрам. Спадар Язэп, дзякуй вялікі. Каго любім? Люблю Беларусь. То ўзаемна.
Спадар Язэп Янушкевич, один из самых ведомых доследчиков Калиновского и повстання 1763 года. И он сказал, что менавіта ось тут, на его думку, починається сапраўднае ушанаванне беларусамі памяці паўстанцаў, якое у свой час стане афіцыйным, стане дзяржаўным. Мы працягваем наше такое падарожжа адвольнае тут па пляцы катэдральным. Я нагадаю, што ўжо спынены пропуск людзей на грамадскае развітанне. Все чакаюць і, дарэчы, так, афіцыйныя дэлегацыі ўжо паступова прыбываюць. Я бачыў таксама і прадстаўнікоў эліты літоўскай, вядомага таксама пісьменніка Томаса Вянслава. І зараз я бачу, што дэлегацыя пакуль што не пазнаю, але прыбываюць афіцыйныя дэлегацыі розных краінаў. Все чакаюць таксама прэзідэнтаў, украінская дэлегацыя. Вось, і бачу, таксама все чакаюць прэзідэнтаў Літвы і прэзідэнта Польшчы. Мы таксама зараз яшчэ падыдзем да вось моладзі. Добры дзень, жывы эфір Белсата. Калі ласка, ваши эмоцыі. Прадстаўце ваши эмоцыі сённяшняга мерапрыемства. Вельмі добрые эмоции. Меня зовут Алексей. Алина. Вы чакалі, калі ехалі з Беларусі, чакалі, што гэта будзе менавіта так выглядаць? У вас былі іншыя чаканні? Я чакаў больш. Больш людзей? Так. Вельмі было много, хто рабіў візы, але мало хто даехаў. Ну, магчыма, людзі яшчэ прыбываюць, кажуць, працягнікі кажуць пра аўтобусы, чакаюць таксама на мяжы. Але яшчэ раз вернемся, давайте ваши эмоцыі. Неописуемо. Как так прокомментировать? Ну, што адчуваюць людзі, якія вось дакрануліся фактычна сёння да беларускай гісторыі? То, што мы чыталі ў падручніках, а сёння мы маем гэта, вось можем бачыць ужывую. Я воздержусь. Да, помогайте. Ох, я плохо в капюшоне, плохо слышу. Давайте так, вернемся до пароля каліноўцаў. Кого любім? Беларусь. То ўзаемна. Вось моладзь таксама, якая прысутнічае сёння. Все спадзяваліся большай колькасці людзей, але людзі, я яшчэ раз кажу, прыходзяць сюды на гэты пляц. Зараз заканчивается прибыццё афіцыйных дэлегацый. О 12 гадзіне пачнецца імша, якая прыблізна 13:30 літоўскага часу скончыцца, і пахавальная працэсія пойдзе вулачкамі старой Вільні да вострай брамы, а пасля да могілкаў Росы. Валера, Вольга. Павал, дзякуй вялікі табе, і хацеў ад сябе дадаць, што сюды, напэўна ж, варта залічыць і нашых гледачоў, тысячы беларусаў, якія не здолелі па розных прычынах прыехаць у Вільню, таксама глядзяць наш эфір. І можна сказаць, што мы ўсе адна вялікая супольнасць, а мне спадарства зноку прыгадалася вось пэўная магія месцаў, асобаў. 2006 год, таксама мароз, моладзь у цэнтры Менску абвяшчае перайменоўвае пляц Кастрычніцкі ў пляц Каліноўскага і становіцца ў пратэст пад чырвона-белымі сцягамі. І зноўку ж такая магія з Вольгай. Дарэчы, Валер, дакладна, мы з табой зноўку ўжо ў 2006 годзе былі на тым пляцы Каліноўскага. Ну што ж, спадарства, вось так мы ўносім свае прыватныя ноткі, але ўносім з адной мэтаю. Гісторыя – гэта не тое, што толькі мінула. Гэта тое, што адбываецца кожную хвіліну, кожнае імгненне, і далучыцца і рабіць, ствараць гэтую гісторыю можа кожны з нас. Таму спадарства неабыякавае мы застаемся і працягваем наш эфір апошнім цыклам з падарожжа па жыццёвым шляху Кастуся Каліноўскага. Гэта, канешне ж, Вільня, месца, дзе скончылася жыццё Кастуся Каліноўскага, але не была забітая і працягнулася легенда Кастуся Каліноўскага. 2
сакавіка 1861 года Кастусь Каліноўскі прыязджае ў Вільню, уліваецца ў грамадскае жыццё, вядзе палітычныя дыскусіі. Гэты горад будзе займаць вельмі важнае месца на асабістай і грамадзянскай мапе Кастуся. Менавіта тут ужо ў 20 стагоддзі знайшлі неапублікаваны нумар мужыцкай праўды, а ў Нацыянальным музеі Літвы можна пабачыць фотаздымак Кастуся Каліноўскага. Кастусь не ведаў, што пасады ў Вільні не атрымае, нібыта з прычыны адсутнасці вакансіяў. Для іх з'яўлення неабходныя былі хабар ці пратэкцыя. Былая вялікая вуліца. Гэта тут адбылася сустрэча Кастуся Каліноўскага з Марыяю Ямонт. І Кастусём адразу авалодалі моцныя пачуцці. І пра яе ён будзе казаць: «Марыська Чарнаброва, галубка мая». У 1862 годзе Каліноўскі заручаецца з Марыяй Ямонт. У прысутнасці блізкіх дае сваёй каханай пярсцёнак. Аднак псеўдаабменна прыгоннага права, незадаволенне сялян ды крывавыя разгоны пратэстаў у Варшаве змушаюць ехаць у Якушоўку, каб самастойна даведацца пра сітуацыю. У Вільні ж Каліноўскі будзе жыць з перапынкамі напрыканцы 1861 года па вуліцы Преабражэнскай у доме Кільчэўскай, прыязджаў у горад і пазней. Тут, на Дамініканскай вуліцы, восенню 1862 года будуць тачыцца гарачыя спрэчкі пра лёс паўстання, а таксама арганізуецца літоўскі правінцыяльны камітэт, у які ўваходзіць і Кастусь Каліноўскі. У Вільню Кастусь Каліноўскі будзе уцякаць ад пошукаў паліцыі і паселіцца вось тут, у Зарэччы, насупраць вось гэтага касцёлу святога Варфаламея. Тут прыйдзе навіна з цэнтральнага камітэту ў Варшаве пра пачатак паўстання. У Вільню Кастусь Каліноўскі вяртаецца ў чэрвені 1863 года, калі стала вядома пра шматлікія арышты тут. Вядзе працу па аднаўленні арганізацыі, адбываюцца сустрэчы ў кватэры Ямонтаў. Таксама ён спрабуе пераканаць Варшаву у неабходнасці незалежнасці Літвы і аддання зямлі беларускім сялянам. Каліноўскага называюць дыктатарам паўстання ў Беларусі і Літве, аднак актыўнасць суправаджаецца пераследам. Апошні год свайго жыцця Кастусь Каліноўскі правёў у Вільні. Гісторык Васіль Герасімчык заўважае: у кастрычніку Каліноўскі пад імём Вітажэнца жыў спачатку некалькі дзён у віленскай гасцініцы «Пузыны», а затым у сярэдзіне месяца здымае кватэру пад нумарам 16 у чыноўніка Жаброўскага ў гімназіяльным доме пры Замкавай вуліцы, так званыя Святаянскія муры. Кола пераследу заціскаецца, пакараныя смерцю бліжэйшыя паплечнікі. Гісторык Герасімчык піша: у канцы кастрычніка, пачатку снежня Каліноўскі начуе на канспіратыўнай кватэры на Зарэчнай вуліцы, але дом неспадзявана акружылі паліцыянты і салдаты. Канстанцін выбраўся ў бялізні праз акно на пакрыты шыферам дах і пакуль праводзіўся вобыск, знаходзіўся там. Гэтым разам атрымалася пазбегчы арышту. Яму раяць выехаць за мяжу, але Кастусь адмаўляецца. 9 лютага 1864 года Кастуся Каліноўскага арыштавалі. Паколькі у паліцыі не было дакладнага адрасу, то ўвесь Святаянскі квартал ачапілі ажно 2 роты салдат. Далей былі допыты і катаванні. На мурах, дзе Каліноўскі правёў апошнія дні свайго жыцця, сёння вісіць памятная шыльда. Спачатку вынеслі вырак расстрэлу, пазней яго замянілі на павешанне. Гэта здарылася тут, на Лукішскай плошчы Вільні. 10 сакавіка о 10:30 раніцы паўстанцаў, у тым ліку Кастуся Каліноўскага, павесілі. Тут Кастусь сказаў сваю легендарную фразу: «У нас няма дваран, у нас усе роўныя». Пасля пакарання цела Кастуся Каліноўскага перавезлі на Замкавую гару Цытадэль і схавалі ад вачэй, каб месца не сталася мемарыялам. На месцы ж пакарання стаіць крыж. Кастусю было ўсяго 26 гадоў.
наш коллега Глеб Лабадзенко. Глеб, ты поспел развитаться с нашими героями? Воля, не хочу засмучаць, але 2 разы нават паспеў прайсці побач з трунамі, таму што як я прыйшоў, ужо чарга была не такая вялікая, як спачатку. Я быў з дзецьмі і вырашыў, каб ім это запомнілася, што мы 2 разы пройдзем каля паўстанцаў. Я вось таксама, мы весь эфир озираемся и глядим, что там отбывается, и уже не можем дачакацца, каб таксама в гэтым паўдзельнічаць. І таму менавіта ўжо зараз перадаем табе голас, каб ты далей правёў частку эфіру, а мы паспрабуем далучыцца таксама непасрэдна да гэтай гістарычнай Нягледзячы на тое, што ўваход у катэдру ўжо зачынена, аднак мы зможам ўсё роўна... Прынамсі падысці. Можа быць, прэзідэнт і спозніцца, таму у вас будзе шанец. Запрашаю вас паспрабаваць гэта зрабіць зараз. Мы вельмі паспрабуем абавязкова. Сябры, не буду сказаць, калі...
Сябры, вітаю вас. Вы глядзіце прамую трансляцыю тэлеканала Белсат, развітання з паўстанцамі і кіраўніком паўстання Кастусём Каліноўскім. Неўзабаве у Віленскай архікатедры, которая знаходзіцца тут, за нашымі спінамі, пачнецца святая імша. І да нас далучыўся ксёндз Кірыл Бардонаў, які будзе дапамагаць нам разумець, што будзе адбывацца ў часе імшы. Ксёндз Кірыл, вітаю вас. Добрый день. Ці можаце вы нам проста паведаміць, што ў бліжэйшую гадзіну мы будзем назіраць на нашых экранах? Мы будем бачыць вельмі важны момант сённяшняга дня. На пачатку адбудзецца працэсія да алтара, у якой будуць ісці біскупы на чале з біскупам Віленскім, Гінтарасам Грушасам. Затым будзе непасрэдна сама святая імша, боская літургія. У канцы да нас звернуцца біскуп Мінска-Магілёўскі, арцыбіскуп Мінска-Магілёўскі Тадеуш Кандрусевіч, таксама біскуп з Польшчы. Потым да нас звернуцца прэзідэнты, і затым адбудуцца спецыяльныя малітвы за памерлых, і пасля гэтага працэсія ўжо накіруецца з катэдры далей да вострай брамы і на могілкі. Отец Кірыл, ці будзе сённяшняя імша адрознівацца ад звычайнай імшы ў касцёле, на якой, можа быць, многія людзі бывалі ў нядзелю? Канешне, імша будзе адрознівацца ў такім сэнсе, што будуць прачытаны спецыяльныя малітвы за памерлых, і сама гэтая літургія і тыя тэксты, якія будуць падчас іх ужывацца, яны будуць накіроўваць нашыя думкі, каб маліцца за памерлых. Але парадак імшы падобны, бо заўсёды імша ва ўсіх кутках свету, у лацінскім абрадзе яна больш-менш аднолькавая. Вот мы сказалі, што пасля імшы, калі пачнецца працэсія, будзе прыпынак каля вострай брамы. Што адбудзецца на гэтым месцы? На гэтым месцы будзе заспявана малітва «Тваёй абароне аддаёмся». Гэтыя словы, пачатак гэтай малітвы мы бачым як надпіс на лацінскай мове непасрэдна на самой вострай браме, на гэтай каплічцы. Спачатку хор парафіі святой Тэрэзы заспявае на літоўскай мове, а потым хор з чырвонага касцёла, голас душы, заспявае гэтую малітву на польскай мове і на беларускай мове. І затым працэсія пойдзе далей. Але я так разумею, што падчас асноўнай імшы тут у касцёле беларуская мова таксама будзе гучаць. Канешне, беларуская мова будзе гучаць, таму што будзе прачытана другое чытанне на беларускай мове, і арцыбіскуп Тадеуш, як прадстаўнік касцёла ў Беларусі, да нас звернецца да ўсіх прысутных на беларускай мове. Ну, бачыце, сябры, фактычна у часе гэтых афіцыйных мерапрыемстваў тут якраз арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч будзе прадстаўляць нашу краіну на беларускай мове, таму што прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа будзе, канешне, прамаўляць на сваёй мове, прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда таксама будзе прамаўляць на сваёй мове, і ў касцёле падчас развітання з паўстанцамі будзе гучаць беларуская мова, дзякуючы кіраўніку беларускага касцёла. Сябры, нагадваю, што на плошчы перад катэдрай знаходзіцца наш карэспандэнт Павал Мажэйка, і зараз ужо афіцыйныя дэлегацыі прыбываюць у касцёл. Слова Паўлу. Павал, ці чуеш нас? Так, Глеб, якраз у гэты момант прыбыў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, і таксама прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда. І яны зараз будуць заходзіць у катэдру, і пачнецца імша. Зараз вакол, як вы можаце бачыць, сабралося вельмі шмат людзей з нацыянальнымі сцягамі, беларускімі, польскімі, таксама літоўскімі. І тут з 8:30 на гэтым пляцы катэдральным ўжо адбываліся ўрачыстасці ушанавання памяці паўстанцаў 1863 года. Можаце вы чуць, што прыезд прэзідэнта Літвы і Польшы вітаецца апладысментамі. І, як я ўжо сказаў, што былі ўрачыстасці з 8:30, труны з парэшткамі паўстанцаў былі ў атачэнні вайсковых і пад аркестр занесеныя вось гэту катэдру, і трывала грамадскае развітанне з 9:30, вось прыблізна ў гэты момант яно ўжо закончылася. Зараз пасля таго, як прэзідэнты зоймуць свае месцы, і распачнецца імша, якую будуць весці супольна біскупы 3 краінаў: Літвы, Беларусі і Польшчы. Што тычыцца таксама
Здаецца, што гэта самы кульмінацыйны момант, калі мы гаворым пра колькасць людзей, якія якраз вось на гэтым катэдральным пляцы. Нам удалося паразмаўляць з велізарнай колькасцю беларусаў. Эмоцыі ва ўсіх вельмі ўзнёслыя. Людзі задаволеныя тым, што тут адбываецца, менавіта тым узроўнем урачыстасцяў і плануюць таксама прайсці ўвесь маршрут пахавальнай цырымоніі. Глеб? Дзякуй, Павел, за гэтыя словы з плошчы. Сапраўды зараз мы ўжо будзем назіраць тое, што адбываецца ў сярэдзіне катэдры.
Отец Кирилл, мы яшчэ маем зараз колькі хвілін да пачатку святой імшы. Хацеў перапытаць у вас, бо існуе меркаванне наконт веравызнання Кастуся Каліноўскага, што ў розныя перыяды жыцця ён належаў да розных канфесій. Ці можам мы тут даць праўду? Ну, мы можем сказаць адназначна, што ён быў рымскім католікам, быў ахрышчаны у рымска-каталіцкім касцёле, аднак нельга не заўважыць яго сувязі з уніятамі, з грэка-каталіцкай царквой, паколькі яго 3 старэйшыя браты былі ахрышчаны ў грэка-каталіцкай царкве, і іх сям'я вельмі моцна сябравала з грэка-каталіцкім святаром. Таму гэты ўплыў, канешне, быў, але сам Каліноўскі належаў, калі казаць фармальна, ён належаў да рымска-каталіцкага касцёла, без сумнення. Мяне ўразіла лічба перапісу насельніцтва 24-го году. Усе жыхары мастаўлянаў, усе 52 чалавекі запісаліся праваслаўнымі беларусамі. Так што можна сказаць, што яшчэ і праваслаўная вера нейкім чынам мае дачыненне да месца нараджэння Кастуся Каліноўскага. Канешне, мае дачыненне, але тут трэба разважаць над гэтым у гістарычным кантэксце гэтай касацыі уніі, і чалавек, калі адказваў у сваім веравызнанні, магчыма, гэта таксама мела ўплыў тое, што на тэрыторыі расійскай імперыі варожа ставіліся да грэка-католікаў, да уніятаў. Магчыма, людзі, ідучы за такімі трэндамі, успрымалі ці называлі сябе праваслаўнымі. Але вось гэты усходнехрысціянскі момант, акцэнт, ён, канешне, прысутнічаў у кантэксце жыцця Каліноўскага. Отец Кирилл, але ці вядома, што прадстаўнікі іншых канфесій таксама былі сярод паўстанцаў, таму што часам, як бы складаецца ўражанне, што гэта было выключна такое каталіцкае паўстанне, што, можа быць, не было там іншых канфесій. Што мы пра гэта ведаем? Я думаю, што можна сказаць, што наўмысна царскія ўлады прадстаўлялі гэта паўстанне як шляхецкае, ксяндзоўскае і каталіцкае, якое змагалася між іншым і з праваслаўнымі. Але міжканфесійнай барацьбы як такой не было. Было шмат пастаўцаў, якія былі праваслаўнымі. Часамі ў некаторых бітвах гэта была значная частка войска паўстанцаў. Былі праваслаўныя святары, якія падтрымлівалі паўстанне, і 14 з іх за гэта было рэпрэсаваных. Таму гэта не было змаганне католікаў праваслаўных, гэта было змаганне паўстанцаў за сваю незалежнасць і лепшы дабрабыт для народа. Але менавіта каталіцкая вера зазнала пераслед на тэрыторыі Беларусі пасля паўстання. Мы ведаем, што доўгі час нават касцёлы было забаронена новыя будаваць, а тыя, што былі, перадавалі іншым канфесіям, у прыватнасці праваслаўю. Сапраўды, да 1905-1907 гадоў было праблемай пабудаваць касцёлы новыя ў Беларусі. Гэта, напэўна, быў эфект паўстання, як рэакцыя на паўстанне. Але, магчыма, царскія ўлады ўспрымалі католікаў больш як такі нестабільны элемент у імперыі, хацелі зменшыць ягоны ўплыў, і касцёл сапраўды моцна пацярпеў. 450 сасланых святароў было пасля паўстання, і ў часе яго трывання. Гэта таксама значная лічба, якая, можна сказаць, падкасіла прысутнасць касцёла на гэтых землях, на гэтых тэрыторыях. Ну і цікава, што многія сённяшнія храмы, якія цяпер належаць праваслаўнай царкве, але выглядаюць як касцёлы. У прыватнасці гэта Менскі Святадухаў кафедральны сабор, галоўны праваслаўны храм Беларусі. Менавіта пасля паўстання Каліноўскага быў забраны ў каталікоў за падтрымку паўстання і перададзены праваслаўным. Сапраўды, это балючы і цяжкі момант, калі храмы перадаваліся ад адной канфесіі да іншай гвалтам, без уліку патрэбаў верніку. Але можна сказаць, што гэта ў першую чаргу быў палітычны момант, а не момант супрацьстаяння канфесій. І на нашых землях людзі стараюцца цяпер перадольваць гэтыя раны, якія былі нанесены ў гісторыі. Вот зараз у нас застаецца ўжо 1 хвіліна да імшы. Я так разумею, отец Кирилл, што менавіта арцыбіскуп Віленскі Гінтарас Грушас будзе, скажем так, гаспадаром гэтай імшы, і што наш біскуп і біскуп з Польшчы Юзеф Гуздак будуць толькі дапамагаць яму ў яе правядзенні. Так, сапраўды, паколькі віленскі біскуп кіруе дыяцэзіяй, гэта ён будзе узначальваць літургію. Мы кажам, што ён будзе галоўным цэлебрантам. Іншыя біскупы прысутныя будуць дадатковымі цэлебрантамі. Давайте звернем увагу на катедру, бо зараз ужо пачнецца імша.
адбываюцца уступныя абрады святой імшы. Арцыбіскуп Гінтарас акаджвае алтар. Дым кадзідла ўзносіцца ўверх, так як нашыя малітвы ўзносяцца да Бога. Разам з арцыбіскупам моляцца Тадеуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, епіскап Юзаф Густак, кіраўнік ардынарыяту польскага войска, касцёльнай адміністрацыйнай адзінкі, якая аказвае духоўную падтрымку ваенным і іх сем'ям. Sveikinu Švento Tėvo apaštalinės nunciatūros Lietuvoje atstovą. Pozdravim biskupa Polowego Wojska Polskiego. Serdecznie witaję arcybiskupa metropolita Minskacha. Saluto il visitatore apostolico della Chiesa greco-cattolica bielorussa. Sveikinu visus brolius Lietuvos vyskupus. Sveikinu liuteronų Lietuvos vyskupą, Lietuvos ir Lenkijos karo kapelionus, brolius ortodoksus kunigus ir visus kunigus dalyvaujančiuose šiuose apeigose. Sveikinu Lietuvos Respublikos prezidentą ir visus Lietuvos valstybės atstovus. Pozdrawiam prezydentę Rzeczypospolitej Polskiej i wszystkich przedstawicieli państwa polskiego. Witaję tak samo wicepremiera i wszystkich przedstawicieli białoruskiej władzy. I welcome all the delegations and official representatives from various nations and armed forces that join us for this state funeral today as we honor our heroes who fought for the independence of our nations. Sveikinu jūs visus, broliai ir seserys Kristuje, čia susirinkusius ir tuos, kurie jungiasi įvairių transliacijų dėka. Susirinkome garbingai palaidoti mūsų tautų didvyrius, nepabijojusius paaukoti savo gyvybę už mūsų ir jūsų laisvę. За нашу и вашу свободу, ведаючи, что их ахвяра присвячається не неким короткотерміновим метам, але накерована на свободу і оборону правов усіх людей. З подякою за їх великую ахвяру будем молить им Божьей милосердности. Pradėdami švęsti išganimo paslaptis, prisipažinkime viešpačiui nusikaltę ir melskime Dievą atleidimo. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Tai pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes tenuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Арцыбіскуп Гінтарас распачаў святую імшу ад катедры, спецыяльна аздобленага крэсла, якое сімвалізуе яго пасаду кіраўніка дыяцэзіі і месца, з якога ён навучае вернікаў і ўзначальвае літургію. Арцыбіскуп узначальвае імшу ў сваёй катедры. Катедрай, кафедральным саборам называецца галоўны касцёл дыяцэзіі, ці, як кажуць праваслаўныя і іншыя ўсходнія хрысціяне епархіі.
Віленская катедра носіць назву святых Станіслава і Уладзіслава. У гэтым касцёле знаходзіцца рэліквіі святого Казіміра, які жыў у 15 стагоддзі і быў сынам караля польскага і вялікага князя літоўскага. Казімір памёр у маладым узросце ў Гродні. Сціплы стыль жыцця, які вёў каралевіч, стаў прычынай таго, што ён быў абвешчаны ў каталіцкім касцёле святым. Толькі што ўсе прысутныя ў катедры вызналі свае грахі, прачытаўшы агульную формулу, якая для гэтага прызначана. І зараз хор выконвае спеў «Пане, змілуйся над намі, Хрысте, змілуйся над намі». Падчас гэтай святой імшы спявае хор катэдральнай парафіі горада Вільнюса. Мы бачым на наших экранах іншых святароў з Беларусі, не толькі мітрапаліта Тадэвуша Кандрусевіча, а таксама арцыбіскуп Грушас прыгадаў, што тут ёсць прадстаўнікі беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы і беларускай грэка-каталіцкай царквы, якіх мы таксама бачылі на наших экранах. Dieve savo vienatiniai sūnų mirties nugalėtoje pasišaukęs į dangų, duok savo tikintiesiems, Zigmantui, Konstantinui ir jų bendražygiams, draugę su juo nugalėti mirtį ir veidas į veidą amžinai regėti tave, savo kūrėją ir atpirkėją. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas, su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Распачынаецца частка святой імшы, якая называецца літургія слова, і зараз будуць прачытаны урыўкі са святога пісання. Czytanie z Księgi Machabejskiej. Juda, książę izraelski, uczyniwszy składkę pomiędzy ludźmi, у тыя дні, сабраўшы складчыну сярод людзей, Юда, князь Ізраіля, паслаў у Єрусалім каля 2000 срэбных драхмаў, каб прынесці ахвяру за грэх. Ён зрабіў вельмі добра і пабожна, паколькі думаў пра ўваскрашэнне. Бо калі б не быў упэўнены, што тыя забіты ўваскрэснуць, дык малітва за памерлых была б чымсьці непатрэбным і недарэчным. Але калі лічыў, што для тых, хто пабожна заснуў, падрыхтавана цудоўная ўзнагарода, дык гэта была святая і пабожная думка. Таму менавіта і зрабіў, каб была прынесена ахвяра міласціўлення за забітых дзеля іх вызвалення ад граху. Гэта Слова Божае. Цяпер у літургіі слова выконваецца псальм. Хор разам з людзьмі паўтарае рэфрэн гэтага псальму, а вызначаная асоба спявае яго асноўную частку. Літургія слова, якая сёння выкарыстоўваецца падчас імшы, прыводзіць нас да думкі, што Христос любоўю заахвочвае нас прыйсці да Яго, каб потым прывесці нас да Бога Айца. Пакуль мы жывем на гэтай зямлі, для нас няма іншага шляху, як толькі прайсці праз крыж, праз цярпенне і смерць. Христос вучыць нас з годнасцю пераносіць цярпенне. Шлях да жыцця вечнага ляжыць праз Галгофу, якая ў кожнага свая, на якой мы ніколі не будзем адны. Божы Сын заўсёды побач з намі. Тыя паўстанцы, парэшткі якіх будуць перазахаваны,
таксама прайшлі праз вялікае цярпенне, змагаючыся за свой светапогляд, а таксама за незалежнасць і дабрабыт для свайго народа. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не помирає для себе. Бо коли живем, то живем для Пана, коли ж помираем, для Пана помираем. Тому ці живем, ці помираем, ми належим Пану. Бо для гэтага Христус і помер, і ожив, каб панаваць і над померлими, і над живими. А ти чому осуджаєш свого брата? І чому погарджаєш своїм братом? Усі ми станем перед судовим посадом Бога, бо написано: «Покольки я живу, каже Пан, передо мною схилиться кожне колено, і кожний язик буде визнавати Бога. Так кожний з нас откаже за себе перед Богом. Не будем же ж больш судити один одного, але глядіться лепш, каб не даваць брату прычыны для спатыкнення ці спакус». Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Спеў «Алілуя», «Праслаўляйце Бога» папярэднічае чытанню ўрыўку з Евангелія паводле Яна. Гэты ўрывак часта чытаецца якраз тады, калі адбываецца пахавальная літургія. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Anuo metu Jėzus kalbėjo savo mokiniams. Atėjo valanda, kad būtų pašlovintas žmogaus sūnus. Iš tiesų sakau jums, jei kviečių grūdas nekris į žemę ir neapmirs, jis pasiliks vienas, o jei apmirs, jis duos gausių vaisių.
Kas myli savo А Ісус сказав gyvybę, йому отказ. я Прийшов час pražudžiau. прославиться Сину Чоловічому. Правду, правду кажу вам, коли пшеничное зерня, упавши у землю, не помре, дык застанется одно, а коли помре, дык уродить багато плоду. Хто любить душу свою, загубить яе, а хто ненавидить душу свою у свете гэтым, захавае яе ў жыццё вечнае. Хто мне служить, мне няхай следуе. Ідзе я, там і слуга мой будзе. І хто мне служить, того почтивить Отец мой. Душа моя теперь узрушилася. І што мне сказаць? Войча, збаў мяне ад гадзіны гэтай. Але на гэтую гадзіну я і прыйшоў. Войча, праславі імя Тваё. Тады прыйшоў з неба голас і праславіў, і яшчэ праславіў. Bet juk tam aš ir atėjau į šią valandą. Tėve, pašlovink savo vardą. Tuomet iš dangaus aidėjo balsas. Aš jį pašlovinau ir dar pašlovinsiu. Girdėjote viešpaties žodį. Арцыбіскуп благословляе прысутных евангеліярыям. Такім чынам ён благословляе наше жаданне рэалізоўваць пачутае Божае Слово ў сваім жыцці. І зараз ён звернецца да нас з гаміліі са сваёй пропаведзю, у якой будзе тлумачыць пачутае Божае Слово, а таксама кантэкст, дзеля якога мы сёння сабраліся ўсю гэтую нашу пахавальную Brangūs урачыстасць. broliai ir seserys Kristuje, Шановні брати і сестри у už Христі, jūsų ir mūsų за вашу і laisvę. нашу свободу. Toks buvo sukilimo Такий dalyvių був šūkis. девіз Dievo удільників plane повстання. niekas У nevyksta плані Божому ніщо atsitiktinai. не відбувається випадково. Prieš 2 metus atrasti 2 роки sukilėlių тому palaikai знайдені пережитки повстанців, які сьогодні ми ir ховаємо, dabar mums і skelbia тепер aktualią несуть žinią. нам актуальну вестку. Kokią? Якую? Повстання 1863 года metų sukilimas buvo kova було už mūsų, змаганням ne tik за lietuvių, свободу lenkų, нашу, baltarusių, не тільки литовців, bet ir поляків, visų білорусів, carinio jungo але і усіх тих, хто не nepripažįstančiųjų признає laisvę. царське ярмо. Kova už laisvę Боротьба būti за lygiems свободу, su kitais, бути to наравні з paties іншими, Dievo sukurtais žmonėmis людьми, створеними ir тим už же Богом, laisvę turėti і за savo свободу balsą. мати свій голос. 1863 metų 22 sausio студеня 22 dieną 1863 года Nacionalinis centro Національний komitetas центральний Lenkijoje комітет у Польщі išleido manifestą, видав маніфест, deklaruojantį який декларував sukilimo tikslus. мети повстання. Lietuviškame sukilimo У литовському akto варіанті variante buvo акту skelbiama, повстання kad обвящалося, nuo šios dienos nebėra То nelaisvės, сьогоднішнього nes дня nebėra nei вже нема pono, nei неволі, bajoro, бо нема nei ні mužiko, пана, nei ані žydo, шляхтича, ані o visi холопа, esame broliai. ані юдея. Visiškai І усі ми брати, lygūs arba цілком vienodi ровні ir viešpaties у Dievo очах ir mūsų Зарона, brangiosios Пана Бога, tėvynės як і нашої akyse. дорогої Айчини. Tai tarsi perfrazuota apaštalo Це як Pauliaus будто ištarta парафраза laiške слово Galatams. Павла, апостола у Nebėra листі nei до žydo, Галатов. nei graiko, Нема вже юдея, nebėra nei ні vergo, nei язичника, laisvojo, нема раба, nebėra nei ні vyro, nei вольника, moters. нема мужчинського полу, ні Visi jūs жіночого. esate Бо всі viena ви Kristuje одно Jėzuje. у Христі Ісусі. Iš tiesų toliau laiške apaštalas tęsia. Це правди далі у листі апостол Kristus mus протягує. išvadavo, kad būtume laisvi. Так стойте ж у свободі, Tad stovėkite яку дав нам tvirtai Христос, ir і не nesiduokite схиляйтеся vėl знов під ярмо įkinkomi į рабства. vergystės jungą. Antrajame laiške У другім korintiečiams Paulius листі sako, Коринфянам Павел viešpats говорить, yra dvasia, Господь есть o Дух, kur viešpaties а де Дух dvasia, Господній, ten ir там laisvė. свобода. Taigi aiškiai Таким matome, чином,
Мы выразна бачым, што свабода і роўнасць людзей – гэта агульначалавечыя і глыбока хрысціянскія каштоўнасці. Гэта каштоўнасці, якія паходзяць з прыроды самога чалавека і дзеля якіх не толькі варта, але і абавязкова трэба змагацца. Касцёл заўсёды цаніў свабоду, свабоду сумлення, свабоду веры, свабоду выбару. Бо толькі вольны чалавек можа любіць, толькі вольны можа ствараць. У першым чытанні кнігі Макавеяў мы чулі пра малітву за ваяроў, якія загінулі ў баях. Часы Макавеяў – гэта часы паўстанняў Ізраіля, калі ізраільцяне супраціўляліся законам, звычаям і рэлігіяй, якія навязваліся заваёўнікамі. Вельмі падобна адбывалася і ў той перыяд, які прыгадваем сёння. Такім чынам, ужо ў часы старога запавету мы бачым веру ва ўваскрасенне памерлых, якія сведчаць аб інтуітыўным прадчуванні чалавека, што калі закончыцца зямная вандроўка, жыццё не сканчаецца, і барацьба за свабоду ніколі не застаецца дарэмная. Пра гэта мы чулі у рэспансарыйным псальме. Збаўленне праведных паходзіць ад Господа. У другім чытанні апостол Павел нам нагадвае, што ў гэтым свеце мы не выпадкова. Часта гавораць, чалавек не востраў. Ніхто з нас не жыве дзеля сябе, і ніхто не памірае дзеля сябе. Бог кожнаму з нас даў асаблівую місію, прызначаную толькі для нас. І яна ніколі не адбываецца ў ізаляцыі. Жыццё, справы і смерць аднаго чалавека закранаюць іншых. Таму на нас ляжыць адказнасць, які след мы пакінем у гісторыі і ў сэрцах людзей. У кожнага з нас ёсць месца ў вялікім плане Божым. Месца і місія, якая рэдка бывае лёгкая. У чытанні з Евангелія мы чулі даволі цвёрдыя словы Ісуса Хрыста. Калі пшанічнае зерне, упаўшы ў зямлю, не памрэ, дык застанецца адно, а калі памрэ, дык уродзіць багата плоду. Ісус выразна ўсвядоміў цану місіі і служэння. Каб пакінуць плён, непазбежна трэба чымсьці ахвяраваць, часам нават жыццём. Ведаючы, што яго чакае, Ісус гаворыць: «Душа моя цяпер разрушылася, і што мне сказаць? Войча, збаў мяне ад гадзіны гэтай, але на гэтую гадзіну я і прыйшоў». Падобным чынам рэагаваў і Зыгмунд Сіракоўскі, калі да яго ў Петербург прыбыўшы чалец камітэта паўстанцаў Александр Асперка папрасіў, каб ён стаў военачальнікам Ковенскага воеводства. Ён сказаў: «Гэтым ты нясеш мне смяротны прысуд». Аднак абавязак ён прыняў. Хто любіць душу сваю, загубіць яе, а хто ненавідзіць душу сваю ў свеце гэтым, захавае яе ў жыццё вечнае. Сіракоўскі, будучы адукаваным чалавеком, добра разбіраўся ў ваеннай справе, цудоўна усведамляў, за што ён бярэцца. Ён усведамляў, што да паўстання не было належна падрыхтавана, што паўстанцам не хапала зброі. Ён зусім нядаўна ажаніўся, толькі што распачаў сямейнае жыццё. У яго было што губляць. Аднак шматгадовае прагненне годнага жыцця ў дзяржаве, дзе пануе мір і роўнасць, было мацнейшае за імкненне да асабістага шчасця.
Ми закликані до свободи. Кожен чоловік створений поводле образу Божого і закликаний до святості. Коли ми забуваємо корені свого створення, ми спробуємо один одного завоювати, покорити. І це повторяється у історії під різними прикриттями. Національними, територіальними, навіть релігійними. Коли влада більше не бачить чоловіка як створення Боже і пригнітає його прави, у світі відчиняються двері для зла, якое, котячися, як сніжний кам'як, перетворяється у тоталітарні системи і жудасні війни. Сьогодні ми бачимо, kaip mūsų popiežius Pranciškus atkakliai ir drąsiai veikia gindamas pačius vargingiausiuosius, išnaudojamus, paribių žmonės, pabėgėlius. Matome, kaip greitai jis reaguoja tiesiai ir aiškiai prabildamas apie karinius veiksmus ir teroro išpuolius. Ragina galinguosius atsitokėti. Šventasis popiežius Jonas Paulius II dar solidarumo laikais žmonėms kalbėjo. Jie neįsigąs jūsų ginklų, bet įsigąs jūsų žodžių. Apie didelę žodžio galę liudija ir atsiminimai apie kunigą Antaną Mackevičių, dar vieną iš sukilėlių vadų, kuris nors ir ne Vilniuje nužudytas, istorija stovi greta Kalinausko ir Sierakausko. Prisimenama, kad tardymo metu paklaustas, kaip verbavo sukilėlius, kunigas Antanas atsakė: žadėjau jiems tik vieną dalyką – tėvynės laisvę. Kalinauską, vienas iš sukilimo vadų, Jokūbas Geištoras, apibūdino kaip kraštutinių pažiūrų, ištvermingą, pasiaukojantį, liepsnojantį patriotą, gražiausią nepalyginamojo sąmokslininko, kuris mokėjo dirbti ir slapstytis. Jis turėjo nepaprastai gilų надзвичай глибоке розуміння справедливості. Він був не тільки керівником, але найперш моцним натхняльником. Теолог раннього християнства Тертуліян сказав так: кров покутників насіння християн, арештовані і поранені, Сіраковський про забитих повстанців, яких хтось назвав нещасливими, сказав: не нещасні яни, це насіння Литви, якої у будущині розцвіте чистими квітками свободи. Тут пригадаємо і категоричну візію Каліновського. Народі, тоді тільки заживе щасливо, коли над тобою москаля вже не буде. Усього це свідчить про тверду віру у сенс змагання, про надію, яка вища за події сучасності, про здольність глядіти у будущее, якої самим не удасться дочекатися, але яка буде ліпша для будущих поколінь. Коли пшеничне зерня помре, дик уродить багато плоду. Хоч частіше усього ми говоримо про керівників повстання, про видатні яскраві постаті, не варто забуватися і на тих, які змагалися, загинули, були заслані. Усі яни стали каміннями подмурков нашей свободы. И у всех их, в певном сенсі, можна назвати повстанцями. Их смерть не была бессенсовная. Сьогодні їм ми повинні дякувати за свободу.
Viltis yra transcendentinė, dieviškoji dorybė. Ji padeda ištverti pasirinkimuose, nepaisant išbandymų, persekiojimų, net mirties. Laiške Filipiečiams skaitome, mūsų tėvynė danguje. Ir iš ten mes laukiame išgelbėtojo Viešpaties Jėzaus Kristaus, kuris pakeis mūsų vargingą kūną ir padarys jį panašų į savo garbingąjį kūną, ta galia, kurią jis savo visą palenkia. Dėkodami šiems kariams už jų gyvybės, aukotas dėl mūsų laisvės. Ir iškilmingai laidodami juos šiandien, meldžiame jiems. Мы молимся об Божьей милосердности для их. Аминь. Цяпер хор будзе выконваць сімвал веры, складзеныя формулы, называныя таксама вызнаннямі веры або крэдо, якімі касцёл з самага пачатку свайго існавання коратка выражаў і перадаваў тое, у што ён верыць. Broliai ir seserys, per Jėzų Kristų, kuris yra mūsų prisikėlimas ir gyvenimas, pateikime mūsų prašymus ir maldavimus. Malda jungsime žodžiais, išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiamės už bažnyčią, kad su meile lauktų pasirodant savo Viešpaties ir išmintingai rengtų Які чекає у молитві свого збавця і рихтується до зустрічі з правильним суддям. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za rządzących państwami, aby godnie i właściwie sprawowali powierzone im zadania, służąc Bogu i Ojczyźnie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за усіх, хто загинув у боротьбі за свободу, особливо за повстанців, які сьогодні будуть перепоховані, каб їхній приклад заохватив нас берегчи і заоховати великий дар, яким з'являється свобода. Тебе просимо. Вислухай нас, Panie. Meldžiamės už mus čia susirinkusius, kad džiugia dvasia Молимся за нас, які собрались тут, каб з радосним духом ми могли витривати усі земні тяжари, пам'ятаючи, що нас чекає нагорода на небесах. Вислухай нас, Пане. Dieve, mirties akivaizdoje tu mus ragini glaustis prie Kristaus ir semtis vilties iš jo prisikėlimo. Augink mumyse tikėjimą, viltį ir meilę, kad taptume vertėjams gyventi su tavimi ir visais и черпать надею из Его воскресения. Выращивай у нас веру, надею и любовь, как мы стали варты вечно жить с Тобой и всеми святыми. Просим про Христа нашего Пана. У сённяшняй літургіі сімвал веры быў прапушчаны. Мы толькі што былі сведкамі, як дыякон прачытаў малітву вернікаў. Гэта быў адказ сабраных на пачутае Божае Слова. Просьбы малітвы вернікаў былі прачытаны на розных мовах. Такім чынам выражаецца паўсюдны характар касцёла. Зараз адбываецца падрыхтоўка дароў на алтар, ці, як кажуць усходнія хрысціяне, на прастол. Прыносіцца хлеб і віно. Віно наліваецца ў келіх, прыгожа аздобленую чашу. Да віна дадаецца кропля вады, што можна інтэрпрэтаваць як удзел маленькага чалавека ў вялікіх Божых справах. Як кропля вады знікае ў віне, так добрыя памкненні чалавека далучаюцца да Божага дзеяння ў свеце, і ўжо цяжка адрозніць, дзе дзеянне канкрэтнага чалавека, а дзе дзеянне Бога. У старажытнасці ў гэтым моманце літургіі вернікі прыносілі свае дары, каб падтрымаць дзейнасць касцёла і скласці ахвяры на дабрачынныя мэты.
Каталіцкі касцёл фактычна з'яўляецца найбольшай дабрачыннай арганізацыяй у свеце і дапамагае мільёнам хворых атрымаць лячэнне, а мільёнам патрабуючых хаця б пачатковую адукацыю. Традыцыя складаць ахвяры падчас літургіі захавалася да сённяшняга дня. Раней вернікі прыносілі прадукты сельскай гаспадаркі, і святар пасля іх прыняцця быў вымушаны абмыць рукі. Гэты жэст захаваўся ў літургіі да сённяшняга дня, і мы праз момант яго убачым. Арцыбіскуп Гінтарас разам з д'яканам акаджвае алтар, каб такім чынам падкрэсліць намер усіх сабраных прадставіць Богу свае малітвы і гэтыя ахвярныя дары. Падчас гэтага літургічнага дзеяння выконваецца матэт для 4 галасоў і аргана Франца Ксавера Хохмайера «Intende vocem orationis me». Melskitės, broliai seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Арцыбіскуп запрасіў усіх прысутных маліцца, каб Бог прыняў ахвярныя дары, складзеныя на алтары. Зараз будзе распачынацца момант святой імшы, які называецца эўхарыстычная літургія. Гэта ключавы момант боскай літургіі. Арцыбіскуп запросіць вернікаў узнесці сэрцы да Бога і скласці падзяку ў малітве, якую ён ад імя ўсёй супольнасці да Бога скіроўвае. Мы дзякуем Богу за яго сына, які асвятліў свет сваім прыходам на зямлю і сваёй прысутнасцю ў эўхарыстыі дазваляе нам удзельнічаць у сваім бостве. Сэнс гэтай малітвы ў тым, каб уся супольнасць вернікаў з'ядналася з Хрыстом у вызнаванні веры і прынясенні ахвяры. Таму ўсе будуць запрошаныя слухаць эўхарыстычную малітву з пашанаю і ў маўчанні. Католікі і праваслаўныя вераць, што ў эўхарыстыі прынесены хлеб пераўтвараецца ў цела Хрыста, а віно ў яго кроў з захаваннем характэрных рысаў хлеба, віна. Гэта вялікая таямніца хрысціянскай веры, перамянення хлеба ў цела, а віна ў Христовую кроў. Tave visagali tėve garbinti ir tau dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Jame palaimingo prisikėlimo viltis mums nušvito ir nors liūdina mus mirties būtinumas, bet paguodžia žadėtasis nemarumas. Gyvenimas viešpatie tavo ištikimiesiems tik pasikeičia, bet nenutrūksta. Ir šios žemės laikinajam būstui suirus, danguje jų laukia amžinoji buveinė. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su visa dangaus dvasių bendruomenė niekuomet nepaliausime tavo
tave garbinę giesmę. Хор виконує спів «Санктус». Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Пасля спеву «Санктус» наступіць кульмінацыйны момант святой імшы, кансекрацыя, калі арцыбіскуп паўторыць словы Хрыста, сказаныя ім падчас першай святой імшы у чацвер перад сваім укрыжаваннем. Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано. Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта čиніце на маю память. Kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paaukotas tavo atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną. Tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas, nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. На заклік арцыбіскупа гэта вялікая таямніца веры. Хор адказвае: абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье
і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, Пане, калі спажываем гэты хлеб і п'ем з гэтага келіха, абвяшчаем Твою смерць і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai į savo bažnyčios atnašą, į tą avinėlį, kurio aukojimu permaldotas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo Чакаючы Христовага другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пашатаў пред сваім міласцю. Мы смогли отрымать спадчину с выбранниками Твоими, найперш Наисвятейшей Панной Марией, Богородицей, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усіми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Prosimy Cię, Boże, aby ta Просім Цябе, ofiara Пане, naszego няхай гэта pojednania ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веру і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадеушам, з усімі біскупамі і ўсім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будь милостивый до просьбы гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Отче, ласкава з'яднай з сабою всіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Наших Przyjmij do памерлых swojego братоў і królestwa сясцёр naszych zmarłych braci i siostry. і ўсіх, хто ў ласцы Твоёй дышоў з гэтага W Twojej свету, łasce odeszli z tego świata. міласціва прымі ў валадарства Тваё, Będziemy się tam дзе і мы wiecznie спадзяемся radować быць, Twoją chwałą. каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога дораеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Арцыбіскуп запрашае ўсіх прысутных узнесці да Бога малітву «Ойча наш». Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikam. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti. Su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę.
Žiūrėk tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikė žadėtą ramybę ir vienybę. Так як Христос, який пасля Воскресення об'явився своїм вучням і передав їм знак супокою, знак миру, так арцыбіскуп, який узначальвае літургію, запрашае ўсіх прысутных перадаць адзін аднаму знак супокою, які азначае тое, што паміж намі няма падзелаў, няма крыўдаў, і што Бог аб'ядноўвае ўсіх нас. Хор виконує спів «Агнус Деї». Баранку Божий, ягню Боже, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio Ось nuodėmes. баранок Божий, Laimingi, kurie ось yra той, хто pakviesti бере на avinėlio себе грехи kvotą. світу, благословленные, покликанные на вечеру Nesuvertas, Його. kad ateitum į mano Пане, širdį, я не вартий, bet каб tik ти tark увійшов до žodį мене, ir але mano скажи siela тільки слово, pasveiks. і будь оздоровлена душа моя. Цяпер распачынаецца момант прыняцця Еўхарыстыі. Гэта момант яшчэ называюць прыняццем святой камуніі. Вернікі і духавенства будуць прымаць Христовае цела. Гэта той хлеб, які падчас імшы менавіта стаў Божым целам. У перакладзе з лацінскай мовы слова «комунію» азначае еднасць. Святая камунія умацоўвае нашу еднасць з Христом і Яго касцёлам, ахоўвае і аднаўляе жыццё у Божай ласцы, дазваляе ўзрастаць у любові да бліжняга. Узмацняючы нас у любові, камунія знішчае лёгкія грахі і захоўвае ад смяротных грахоў у будучыні. Касцёл рэкамендуе вернікам, якія ўдзельнічаюць у святой імшы, прымаць камунію з належнай падрыхтоўкай і прадпісвае рабіць гэта абавязкова не менш, чым адзін раз на год у пасхальны перыяд. Святы Ігнацый з Антыёхіі кажа, што ў Еўхарыстыі мы ламаем адзін хлеб, які ёсць ежай несмяротнасці, лекам, каб мы не памерлі, але жылі ў Езусе Хрысце назаўсёды.
сябры, ну, можна сказаць, што колькасць беларусаў павялічваецца. Літаральна побач з нашым павільёнам праходзяць усё новыя і новыя людзі са сцягамі. І можна смела сказаць, што найбольш у гэтай людской масе, у гэтым натоўпе найбольш вылучаюцца, канечне, беларусы, якія прыехалі развітацца з паўстанцамі. Дарэчы, ў гэтыя дні, апроч уласна гэтай развітальнай імшы, яшчэ адбудзецца заўтра ў суботу аб 11 гадзіне грэка-каталіцкае богаслужэнне за супакой паўстанцаў 863 году у Базылянскіх мурах. Свята-Троіцкая грэка-каталіцкая царква, якая знаходзіцца па адрасе вуліца Вострабрамская, 7Б. А таксама ў нядзелю о 12 гадзіне адбудзецца беларускае рымска-каталіцкае набажэнства за спачын паўстанцаў 863 году у касцёле святога Барталамея на Зарэччы, раён, які называецца тут Ужупіс. Айцец Кірыл, хацеў, пакуль ёсць такая магчымасць, запытацца ў вас, ці ёсць у Беларусі храмы, якія неяк звязаныя з паўстанцамі, з паўстаннем? Вядома, што многія каталіцкія святары падтрымалі паўстання. Можа быць, мы можам прыгадаць такія мясціны ў нашай краіне. Сапраўды, у Беларусі ёсць тыя святыні, у якіх адзначана тое, што паўстанне было, і тыя людзі, якія прымалі ў ім удзел. Так, у вёсцы Вавер Каліцкага раёна ў касцёле змешчана памятная шыльда у гонар ксяндза Раймуда Зямацкага. Яго расстралялі ў Вільні за тое, што ён прачытаў вернікам маніфест нацыянальнага ўраду пра пачатак паўстання. Сёння парэшткі ксяндза Раймуда будуць перазахаваныя разам з іншымі 19 асобамі, якія супраціўляліся царскай уладзе. У вёсцы Жалудок Шчучынскага раёна вісіць мемарыяльная дошка ў гонар ксяндза Станіслава Ішоры, які быў там вікарыем. Ксёндз Станіслав, як і тыя, чые целы будуць перазахаваны сёння, быў пакараны смерцю на Лукішскай плошчы. Сёння нам ужо казаў гісторык Алесь Смалянчук пра тое, што парэшткі Станіслава Ішоры верагодна былі эксгумаваныя раней, таму што сярод тых, каго хаваюць сёння, ён не быў ідэнтыфікаваны. Таму ёсць такое разыходжанне ў лічбах, што знайшлі 21 прах на гары Гедыміна, а сёння хаваюць 20 чалавек, таму што 21-го пакуль што не змаглі ідэнтыфікаваць. І таму, сябры, на трансляцыі вы бачыце, што у касцёле стаіць 20 трунаў. Гэта асобна стаяць труны кіраўнікоў паўстання Кастуся Каліноўскага і Зыгмунда Серакоўскага, і яшчэ 18 паўстанцаў стаяць побач з імі. Айцец Кірыл, важнае пытанне, якое задавалі гэтымі днямі, у тым ліку нашы гледачы, ці будзе дасяжная капліца на Росах, дзе сёння пахаваюць паўстанцаў у астатнія дні, бо многія людзі, которые бывалі раней на могілках, звярнулі ўвагу, што збольшага гэта капліца закрытая, бо там не адбываюцца рэгулярныя набажэнствы. А тыя беларусы, которые прыедуць у Вільню пазнейшымі днямі, ці патрапяць яны да магіл паўстанцаў? Сёння капліца гэтая будзе адкрыта да самага вечара. Яна недаўна была адрэстаўравана, і згодна з той інфармацыяй, якой я валодаю, цяпер на працягу дня можна будзе туды трапіць, і будзе такая магчымасць. Я думаю, што гэта таксама вельмі важна для тых, хто сёння не змог быць, каб прыйсці і ўбачыць месца і таксама ушанаваць гэтых людзей, якіх мы сёння перазахоўваем. Ці вядома, як дакладна ўжо будуць выглядаць магілы, ці яны будуць у крыпце, ці гэта будуць нейкія нішы ў сценах капліцы, як будзе выглядаць пахаванне? Парэшткі ўсіх паўстанцаў будуць пахаваны ў спецыяльных нішах у сценах капліцы, і на сцяне над кожным пахаваннем будуць замацаваныя таблічкі з іх імёнамі. Ну і вядома, што дакладна імя Кастуся Каліноўскага, інфармацыя пра яго будзе дубляваная на беларускай мове. Наконт астатніх пахаванняў, здаецца, былі звесткі, што там будуць надпісы па-літоўску і па-польску. Айцец Кірыл, дарэчы, вось перад пахаваннем узнікалі ідэі, каб часткова ці поўнасцю прах паўстанцаў, ці ў прыватнасці Каліноўскага, быў, можа быць, перададзены для пахавання на тэрыторыі Беларусі. Вось хацеў вас запытацца, як ставіцца касцёл да раздзялення праху чалавека? Касцёл ставіцца да гэтага не вельмі прыхільна. Пажадана ўсё ж такі людзей хаваць у зямлі, не даваць перавагу крэмацыі, але, канешне, могуць быць розныя выключэнні, улічваючы волю памерлага і тыя традыцыі, якія ёсць на той ці іншай тэрыторыі.
улічваючы, наколькі гэта было правільным. Я лічу, што такой патрэбы, каб раздзяляць парэшты Каліноўскага, раздзяляць яго прах на дадзены момант, ці нават увогуле няма ў гэтым сэнсу. Можна прыдумаць які-небудзь іншы сімвал, які лепш падкрэсліваў еднасць тых народаў, якія ўдзельнічалі ў паўстанні, і нашу пашану да гэтай асобы і да іншых, хто аддаў сваё жыццё за бацькаўшчыну. Ну, направду, калі людзі, якія хочуць пакланіцца памяці паўстанцаў у Беларусі, яны маюць багата такіх месцаў. Гэта і Свіслач, дзе на могілках пахаваная сям'я Каліноўскага, і магілы паўстанцаў. Ir gausiai teik savo gailestingumo mirusiems tikintiesiems, davęs jiems krikšto malonę, suteik ir amžinojo džiaugsmo pilnatvę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Każdy czyn wydarza się raz. Кожны ўчынак здараецца аднойчы, і такім ён застаецца ў вяках. Аднак ацэнка здзейсненага ўчынку можа змяніцца. У залежнасці ад грамадскага і палітычнага кантэксту раз яго ўспрымаюць станоўча, іншым разам яму наканаванае забыццё альбо асуджэнне. Ёсць учынкі, якія незалежна ад зменных абставін заўжды ацэньваюцца станоўча. Сярод іх змаганне за свабоду, справядлівасць і пашана чалавечай годнасці. Ад выбуху паўстання 1863-64 мінула больш за 150 гадоў, а мы ўсё яшчэ помнім ягоных удзельнікаў. Герояў. З глыбокай пашанай мы ўдзельнічаем у пахаванні палеглых паўстанцаў, здзейсняльнікаў гэтага рыўка да свабоды. Супольная малітва ў прысутнасці вышэйшых прадстаўнікоў дзяржаўнай і касцельнай улады сведчыць пра тое, што гэты паўстанчы ўчынак мы ацэньваем адназначна пазітыўна. Нашых продкаў аб'яднала барацьба за свабоду і справядлівасць. Яны змагаліся пад супольнымі штандарамі ў імя Бога за нашу і вашу свабоду. Згадваючы мінуўшчыну і яднанне вакол ідэі змагання за свабоду, усведамляем яшчэ лепш супольную адказнасць за будучыню і гарманічнае супрацоўніцтва наших братніх народаў. Разам дбайма і развівайма ген свабоды, які быў прышчэплены кожнаму з нас і быў паглыблены разам з прыняццём хрысціянскай веры, бо ж дзеля свабоды вызваліў нас Христос. Таму трывайце і не паддавайцеся ярму няволі. Хай Марыя, маці міласэрнасці з вострай брамы, просіць у Бога патрэбныя ласкі для нашых народаў. Благослови нас Бог. Ваши эксцелленции, поважные президенты Республики Литвы и Польши, представники державных делегаций Белоруссии, Латвии, Украины, поважные браты и сестры, пилигримы, особливо из Белоруссии. Божий правед дозволяє нам прийняти сьогодні уділ у перепахованні парештків повстанців 1863-64 годів. Гора Гедеміноса, символ Вільні, 2 роки тому відкрила нам свою таємницю. Нарешті, скриті тягом 150 годів, парештки героїв повстання були однойдені і сьогодні з пошаною переносяться
на месца вечнага спачынку на могілкі Росы ў Вільні. У Бога няма випадкостів. Магчыма, так трэба было, каб мы ізноў згадалі пра тых, хто аддаў сваё жыццё ў трагічных абставінах, імкнучыся здабыць волю. Паўстанцы былі прадстаўнікамі розных народаў і веравызнанняў, але ўсе яны змагаліся з царызмам за свабоду сваіх народаў і за іх агульную свабоду. Змагаліся за нашу і вашу свабоду. Сярод іх Канстанцін Каліноўскі, сын беларускага народа, лідар нацыянальнага вызваленчага руху, публіцыст і паэт, высакародны чалавек, які вызначаўся незвычайнаю сілаю духу і з'яўляўся адным з кіраўнікоў паўстання. Таму сённяшняя падзея мае таксама вельмі вялікае значэнне для Беларусі. Канстанцін Каліноўскі належыць нашай гісторыі як той, хто усведамляў беларусаў як асобную нацыю, якая мае права на самавызначэнне. У ім і ў яго паплечніках мы бачым своеасаблівы альтруізм, самаахвярнасць, усведамленне ўласнай годнасці. Хаця ў жыцці і барацьбе паўстанцаў былі разнастайныя кантэксты, якія цяжка ацаніць некалькімі сказамі, і само паўстанне не прынесла жаданага плёну, тым не менш яно пакінула свой след у гісторыі. Узгадваючы тыя далёкія гістарычныя падзеі, мы не імкнёмся раздзіраць загоеныя раны і пасыпаць іх соллю. Наадварот, мы хочам яшчэ раз асэнсаваць, да чаго можа прывесці адсутнасць любові да бліжняга і павагі да яго правоў. Правоў, якія ён атрымаў не ад кагосьці іншага, але ад Бога, каб падобнае больш ніколі не паўтарылася. Мы таксама жадаем маліцца за паўстанцаў-мучанікаў, магілы якіх яшчэ зусім нядаўна не былі вядомы, і аднавіць братэрскія адносіны з суседнімі народамі і вернікамі розных веравызнанняў. Нішто так не аб'ядноўвае, як пралітая за агульныя ідэалы кроў. Сімвалічна, што перапахаванне парэшткаў паўстанцаў адбываецца ў Вільні, горадзе Божай міласэрнасці. Сваімі малітвамі мы спадарожнічаем загінулым паўстанцам і даручаем іх душы міласэрнаму Богу. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі. Амен. Бачце, сябры, на плошчы за нашымі спінамі зараз раздаюцца воклічы «Жыве Беларусь». Гэта рэакцыя беларусаў, якія прыехалі на прамову мітрапаліта Кандрусевіча. Lietuvos Respublikos prezidentas Президент Литовской Республики Гитанас Наусėda. Ekscelencijos, gerbiami svečiai, шановні гості. Šventajame rašte У Святим sakoma, Писанні говориться, kad nėra що нема nieko нічого slapto, таємного, kas neturėtų būti що не розкрилося б. ir nieko Нема нічого paslėpta, схованого, kas neturėtų що не išeiti висвітиться. aikštėn. Beveik prieš 3 metus Амаль 3 brangus роки kiekvieno тому lietuvio дорогая širdžiai для серця Gedimino кожного kalnas литовця Гедемінова гора atidengė mums розкрила перед ilgai нами slėptą paslaptį. довго ховану таємницю. Массовую Масову могилу проводиров і удільників повстання 1863 года. Сьогодні ми виконуємо свій обов'язок належним чином поховати порешки тих, хто давно завершив свою земную вандровку, однак по-ранейшему доносять до нас правду і світло. На загад віленського генерал-губернатора Михаїла Муравйова смертне покарання про сповішення або розстріл на Луківському пляці
Было проведено выкананне ў дачыненні да 21 чалавека, у тым ліку правадыра паўстання Зыгмунта Сіракоўскага і Кастуся Каліноўскага. Гэтыя людзі былі адлюстраваннем сваёй эпохі. Шляхцічы і гараджане, сяляне і святары, арганізатары, кіраўнікі паўстання, канспіратары і звестуны. Гэта былі сыны, вартыя сваёй айчыны, якія адмовіліся змірыцца з прыгнётам і сталі ў няроўны бой і дзеля гэтага ахвяравалі жыццём. Рашэнне гэтых людзей імперскі рэжым пагардліва называў бунтам. Як дзікіх звяроў паляваў на іх у лясах, палях і на вуліцах гарадоў. Перад судом яны не знайшлі справядлівасці, а пасля смерці большасць іх прытуліла непазначаная яміна на вяршыні Гедымінавай гары. У нашых вачах іх дагэтуль аб'ядноўвае імкненне катаў схаваць вышэйшую праўду, тое, што памерлі яны не дарма. Целы ўдзельнікаў паўстання хавалі, каб яны не сталі прыкладам і натхненнем для новых пакаленняў змагароў за свабоду. Аднак мы іх ніколі не забылі. Калі надышоў час, іх парэшткі былі ўзнятыя, каб прамовілі аб перапынены паход да свабоды. Сёння мы можам па праву ганарыцца літоўскімі археолагамі, гісторыкамі, мастацтвазнаўцамі ды спецыялістамі іншых галін. Дзякуючы ім мы атрымалі назад значную частку сваёй гістарычнай спадчыны. Старанныя даследаванні адлюстравалі нам складаныя і драматычныя гісторыі жыцця ўдзельнікаў паўстання. Сімвалічна, што першы знак, які дазволіў без сумневу пазнаць парэшткі, быў сімвал вечнага кахання, залаты пярсцёнак з упісанымі імёнамі маладых ды датай вяселля. Так Літва наноў адкрыла для сябе трагічны лёс кіраўніка паўстання Зыгмунта Сіракоўскага, а пярсцёнак набыў новае значэнне любві і адданасці не толькі жанчыне, але і бацькаўшчыне. Гэтая знаходка захвочвае нас іншымі вачыма паглядзець на сваю мінуўшчыну. У Літве паўстанне 1863 года доўгі час гэтае паўстанне было складанай тэмай. Мы не былі ўпэўненыя, як сучасную Літву спалучыць з гістарычнай спадчынай Літвы. Аднак пахаванне ўдзельнікаў паўстання дазваляе нам наноў пераасэнсаваць гісторыю Літвы і ўсяго рэгіёну 19 стагоддзя, лепш зразумець яе складанасць і знайсці належнае месца для паўстання ў нашай гістарычнай памяці. Нашая сувязь з удзельнікамі паўстання 63 года і іхнімі ідэаламі ніколі не была такая моцная, як у гэтыя дні. Сёння мы лепш разумеем, што ідэі грамадзянскіх правоў, свабод, веры, сумлення і слова, сацыяльнай справядлівасці прызначалі раскрыццё нашых народаў перад сучаснасцю. Сёння мы можам ацаніць, што тэмы патрыятызму, адданасці, шляхетнасці і рашучасці не належаць нейкаму адному народу альбо нейкай адной гістарычнай эпосе. Зыгмунт Сіракоўскі, які паходзіў з тэрыторыі сучаснай Украіны, Валыні, у бой вёў найбольш літоўскамоўных сялян і трапіў у палон, спрабуючы пашырыць паўстанне ў Латвіі. Кастусь Каліноўскі, які нарадзіўся каля самай сучаснай польска-беларускай мяжы, лісты з падшыбеніцы ў Вільні пісаў на беларускай мове, заклікаючы народ змагацца за справядлівасць і свабоду. Баляслаў Колышка, які нарадзіўся на тэрыторыі сучаснай Літвы, у Салежніцкім раёне, быў вымушаны эміграваць. Аднак пасля ваеннай навукі ў Італіі вярнуўся, каб зброю кінуць выклік царскай уладзе. Гэта толькі частка аповедаў, якія заклікаюць не толькі літоўцаў, але і палякаў, беларусаў, украінцаў і латышоў наноў звярнуцца да паўстання 1863 года, мілавацца смеласцю удзельнікаў гэтага паўстання ды чэрпаць іх натхненне. Праўда, яшчэ адзін аповед
ксяндза Станіслава Ішори, парэштку якога дагэтуль не ўдалося знайсці, нас яшчэ чакае у будучыні. Як і ў тыя далёкія часы, дэвіз «За вашу і нашу свабоду» сёння застаецца актуальным, бо шматсэнсоўны. Мы можам жадаць свабоды адны адным, вузка разумеючы нас і вас, як сучасныя нацыі, якія памятаюць і паважаюць традыцыю супольнай дзяржавы. Але гэтаксама мы можам жадаць свабоды і іншым народам, якім яе ўсё яшчэ не хапае. Дагэтуль мы чуем размовы, што чалавечая годнасць і свабода мала чаго вартыя, што навязванне волі іншага лепш за дыялог, што прагматызм павінен узяць верх над каштоўнаснай палітыкай. Аднак гэта няправда. Гэта не тая праўда, якую прадстаўлялі і з сабой неслі героі, якіх мы сёння хаваем. Яны ішлі на бой, таму што яны выраслі ў культуры шляхецкай дэмакратыі, яны адчувалі невыносны цяжар ланцугоў усходняй тыраніі. Яны ішлі на бой, таму што яны прагнулі быць вольныя і целам, і духам. Яны ішлі на бой, таму што не маглі ўявіць ніякага іншага выйсця, толькі супраціў прыгнёту. Задушанае паўстанне і жорсткія рэпрэсіі мусілі разбіць усе надзеі аб аднаўленні Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Тыранія збіралася жыць вечна, грунтуючыся на прымусе, падступнасці і падкупляючымі ласкамі. Гэта і ёсць тая ракавая памылка, якую ўсё яшчэ паўтараюць тыраны гэтага свету. Зменлівая гісторыя 20-га стагоддзя з усімі ўздымамі і падзеннямі, перажытая нашымі народамі, паказвае, пакуль жыве народная памяць, і пакуль жывое імкненне да свабоды, у бяспецы не можа сябе адчуваць ніводзін прыгнятальны рэжым. Патрэбна толькі адна іскра, каб запалілася магутнае полымя. Патрэбна толькі групка шалёна смелых, самаахвярных людзей, каб кола гісторыі пракруцілася. Патрэбна толькі спрыяльныя акалічнасці, каб на першы погляд безнадзейная задума стала рэальнасцю. Літоўцы, палякі, беларусы, украінцы, латышы, усе мы зазналі шматлікія нягоды. Мы вытрымалі мноства выпрабаванняў, але ўрэшце змаглі аднавіць сваю дзяржаўнасць. Можа, яна набыла новыя формы, інакшыя, чым уяўлялі кіраўнікі і ўдзельнікі паўстання 1863 года. Аднак наша агульная мінушчына ўсё яшчэ жывая і прамаўляе да нас на старых могілках і ў касцёлах, у нашых гарадах, палях і ў лесах. І яна натхняе нас імкнуцца да шчыльнейшых стасункаў, ствараць новыя бачанні свабоды ды брацца за агульную справу. Гэта сапраўдны трыумф. Гэта сапраўдная перамога тых, хто вось ужо неўзабаве знойдзе вечны спачын. Іх ахвяра не прапала дарма. Наша свабода па-ранейшаму свеціць нязгасна. Шануйма яе за нашу і вашу свабоду. Прэзідэнта Літвы Гітанаса Наўседы, у якой ён нагадаў у тым ліку важныя для нас рэчы, тое, што лісты з падшыбеніцы пісаліся ў Вільні па-беларуску. А зараз будзе прамова прэзідэнта Польшы Анджэя Дуды. Слова мае Його Екселенція Президент Республіки Польща Анджей Дуда. Wielce szanowny panie prezydencie, Шановний спадар президент, екселенції, шановні господари, глибоко поважані гості, шановні спадари і шановні спадарині. Для мене це незвичайний, видатний досвід зустрітися з вами тут, у Віленському кафедральному соборі, у місці поховання святого королевича Казіміра і Ілончика, патрона Польщі і Литви, у їхнім історичному значенні, яке охоплює амаль
што весь наш рэгіён że Еўропы. to wielkie, ogromne, Я ważne лічу, што гэта wydarzenie, значная, надзвычай Стаємо важная dzisiaj tutaj падзея, razem. што сёння мы стаім Polacy, тут разам. Літвіні, Палякі, літоўцы, Białorusini, беларусы, Łotysze, латышы, Ukraińcy. украінцы. Jesteśmy tutaj jako Сёння мы przedstawiciele тут як państw прадстаўнікі Europy дзяржаў Środkowej. цэнтральнай Ale Еўропы, jesteśmy tutaj але także мы тут jako таксама і ў depozytariusze якасці wielkiego пераемцаў dziedzictwa з вялікай Rzeczypospolitej wielu спадчыны narodów, Рэчы Паспалітай którą nasi многіх народаў, przodkowie якую kiedyś нашыя współtworzyli. продкі калісьці стваралі разам. Spotkaliśmy się, żeby wspólnie uczcić Мы bohaterów сустрэліся, каб powstania супольна styczniowego. ўшанаваць героя паўстання Spotkaliśmy się pod znakiem 1863-1864 гадоў. Мы сустрэліся пад знакам белага арла, пагоні і святога арханёла Міхаіла, гербамі Польшчы, Літвы і Русі, якія відаць на пячатцы нацыянальнага ўраду. 1863 Рывок roku 1863 года быў накіраваны супраць царскай імперыі, што знішчала нашу супольную дзяржаву і зняволіла нашы народы. było ostatnim Гэтае akordem паўстанне tej pięknej было symfonii апошнім różnych акордам kultur, тае цудоўнай języków i сімфоніі wyznań, розных jaką niegdyś культур, rozbrzmiewa dawna моў і Rzeczpospolita. веравызнанняў, якая гучала ў колішняй Liczący Рэчы ponad 4 Паспалітай. wieki od zawarcia У яе pierwszej гісторыі, што Unii налічвае больш за 400 годдзя ад Polsko-Litewskiej, заключэння ostatni першай trzeci польска-літоўскай rozdział уніі да słychać апошняга było падзелу Рэчы Паспалітай, litewską, чуваць было ruską, польскую, літоўскую, jidysz i рускую, wiele їдыш і шмат I іншых. podobnie też słychać je І гэтак жа doskonale w дасканала іх dwuletniej чуваць у dramatycznej двухгадовай historii драматычнай powstania гісторыі паўстання 1863-64 гадоў. За вольнасць нашą і вашу, Ужмусу і Рюсу za Лайсве. naszą i waszą swobodę. За нашу і вашу свабоду. Той жа дэвіз на штандарах і глыбока ў сэрцах неслі ўсе нашы героі-ваяры. Па-польску, літоўску, па-руску. W imię tych wartości У podjęli імя nierówną гэтых walkę вартасцяў яны o пачалі wolność, няроўную барацьбу o за godność, свабоду, o за niepodległość. годнасць, за незалежнасць. Współcześni stajemy tu, aby Сёння мы, uczcić heroizm i сучасныя, ofiarę стаім naszych тут, каб ушанаваць гераізм і ахвярнасць тут нашых также папярэднікаў. przede wszystkim Але мы стаім тут po to, таксама aby перш за zamanifestować, ўсё, для таго, каб że прадэманстраваць, jednoczy што ta нас sama, co ich яднае. wtedy, przed 156 Тыя ж самыя, што іх тады, Wspólnota 156 pamięci i гадоў losów, таму, супольная wspólnota памяць і wartości лёсы, i супольныя wspólnota каштоўнасці і супольнае памкненне. Szanowni Państwo, podczas Шановнае obecnych спадарства, uroczystości падчас oddajemy гэтай ostatnie урачыстасці honory мы i аддаём pogrzebiemy апошні doczesne паклон szczątki і пахаваем 20 парэшткі bohaterów powstania 20 styczniowego, герояў wśród паўстання nich generała Zygmunta Sierakowskiego do Łęgi, 1863-1864 гадоў. powstania na Kowieńszczyźnie Сярод i якіх Żmudzi генерал Зygмунд oraz Сіракоўскі, Wincentego Даленга, правадыр Konstantego паўстання на Kalinowskiego, Ковеншчыне і Жмудзі, а przywódcy таксама powstańczej Вінцэнт Канстантин Grodzieńszczyzny, Каліноўскі, правадыр budziciela ludu паўстанчай białoruskiego, Гарадзеншчыны, do абуджальнік wspólnej z беларускага Polakami i люду, Litwinami на walki супольную з z палякамі, rzuceniem літоўцамі moskiewskiego барацьбу jarza. з маскоўскім прыгнётам. Pojmani przez nieprzyjaciela, Схопленыя ворагам, więzieni na Łukiszkach, зняволеныя на zostali Лукішках. straceni hańbną Яны śmiercią панеслі ганебную złoczyńców na смерць, Szubienicy як i злачынцы на pochowani Шыбеніцы, і potajemnie былі w таемна twierdzy пахаваныя rosyjskiej ў na Górze расійскай Zamkowej. крэпасці на замкавай гары. Właśnie to historyczne wzgórze, Менавіта гэты гістарычны noszące пагорак, też przecież imię Giedymina, што носіць імя Гедыміна, дзеда караля Ўладзіслава Ягайлы, першага супольнага ўладара нашых народаў. Гэты пагорак захоўваў іхнія целы больш за 1,5 стагоддзя. pokolenia. Цэлыя Domyślano się, пакаленні że to tam здагадваліся, mogą што яны oni могуць spoczywać. там Chociaż спачываць. oprawcy nie Хаця dopuścili каты не nawet дапусцілі rodzin да do udziału w пахавання pogrzebach нават skazanych. сем'яў W асуджаных. okresie dwudziestolecia У międzywojennego міжваенны перыяд ustawiono там быў drewniany усталяваны krzyż, драўляны tablicę крыж pamiątkową. і мемарыяльныя шыльды. Zniszczyli je jednak później Пазней іх, Sowieci, аднак, знішчылі bo pamięć саветы, o бо bohaterach памяць walk пра o герояў wolność змагання за przeszkadzała свабоду również tym перашкаджала nowym, і новым komunistycznym камуністычным тыранам. Wreszcie przed blisko 3 laty archeolodzy odkryli szczątki Нарэшcie, bohaterów. 3 гады таму археолагі знайшлі Ze парэшткі związanymi герояў z tyłu rękami без wrzucono струнаў, ich ciała са do jam звязанымі grobowych ззаду i рукамі. zasypano wapnem.
у ямах, які былі, Dobrze у якої znamy було закінуте вапна. ten Ми добре charakterystyczny ведаємо barbarzyński гэты obyczaj характерны kontynuowany od białego do czerwonego cara. варварскі звычай, які працягвалі ад белага Wciąż да przecież чырвонага odnajdujemy царызму. bezimienne doły śmierci ze Мы zwłokami і сёння ofiar. знаходзім Żołnierzy partyzantki безыменныя ямы antysowieckich смерці з zamordowanych парэшткамі przez ахвяр czerwony жаўнераў антысавецкага Pamiętamy партызанскага dzisiaj także руху, o nich, забітых o чырвоным polskich рэжымам. żołnierzach, Мы таксама wyklętych, сёння niezłomnych, помнім і пра нязломных po польскіх litewskich так braciach званых leśnych, праклятых жаўнераў, i o пра nich. літоўскіх лясных братоў Bo wszyscy і пра oni, іншых. zarówno ci Бо sprzed ўсе яны, 150 як і lat, тыя jak też ci 150 гадоў sprzed таму і 70 70 гадоў są таму dla для naszych нашых narodów народаў bohaterami wolności. героі свабоды. Wszystkich ich miał też Усіх іх spotkać taki sam напаткаў los. аднолькавы лёс, Potępienie, асуджэнне, zhańbienie, ганьбаванне, zgładzenie, смерць, zapomnienie. забыццё. Ale my tutaj, Але w мы Europie тут, у Środkowej, цэнтральнай Еўропе, nigdy się z tym nie ніколі з pogodziliśmy. гэтым не пагадзіліся. pielęgnowaliśmy Мы pamięć дбалі o пра nich іхнюю памяць wbrew насуперак przemilczeniom, замоўчванню, czciliśmy ich паціху czyny po шаноўвалі cichu іхнія w ўчынкі domach i na ў дома cmentarzach. і на могілках. A dzisiaj А robimy сёння to мы ладзім uroczyście, гэтую урачыстасць разам, bo бо jesteśmy мы na зноў powrót ludźmi вольныя wolnymi, людзі, obywatelami грамадзяне własnych, уласных, suwerennych суверэнных państw. дзяржаў. Szanowne panie, Спадарыні szanowni і panowie, спадары. w osobach bohaterów, У którzy dziś асобах otrzymują герояў, якія wreszcie сёння należny врэшце im атрымліваюць godny належнае pochówek, ім składamy годнае hołd пахаванне, мы wszystkim аддаём uczestnikom даніну zrywu ўсім powstańczego удзельнікам паўстання 1863 1863 Był года. to wspólny Бо bój гэта быў wielu супольны narodów бой многіх dawnej народаў Rzeczypospolitej. колішняй Рэчы Паспалітай. Pamiętamy, że jeszcze przed Мы wybuchem памятаем, powstania, што яшчэ jako да pierwsi выбуху straceni паўстання za działalność першымі за konspiracyjną канспірацыйную zostali дзейнасць былі забітыя латыш Jan Arnhold, Ян Ukrainiec Арнольд, Piotr украінец Śliwicki, Пётр Слівіцкі і паляк Franciszek Rostkowski, Францішак Расткоўскі, rozstrzelani w расстраляныя twierdzy ў Модлінскай крэпасці. Pamiętamy też, że podczas Акрамя jednej z таго, мы помнім, manifestacji што падчас адной з patriotycznych w патрыятычных Warszawie дэманстрацый у poległ Варшаве Michał палег Landy, Міхал młody Лянды, polski Żyd, niosący польскі na czele габрэй, pochodu які krzyż, нёс на чале przejęty калоны z крыж, rąk пераняты з рук rannego wcześniej параненага раней katolickiego каталіцкага святара. duchownego. Pamiętamy А również, яшчэ мы помнім, што ў паўстанчых партыях у Літве і на Русі поруч з хрысціянамі таксама змагаліся татары, мусульмане, якія стагоддзямі служылі Рэчы Паспалітай. Усе яны біліся разам, салідарна за супольную свабоду dla nas wszystkich. для ўсіх нас. Tej postawy nigdy na przestrzeni lat За ўсе nie гэтыя гады porzuciliśmy. мы ніколі не адмовіліся ад такога Przejawiła się падыходу. ona chwalebnie choćby Ён na pierwszym годна zjeździe праявіўся хаця б Solidarności w Gdańsku на w першым з'ездзе салідарнасці ў 1981 Гданьску ў roku, 1981 годзе, падчас delegaci якога дэлегаты ўхвалілі зварот posłanie do ludzi pracy да Europy працоўных усходняй Wschodniej. Європи. Polacy, zjednoczeni w tym Палякі, wielkim аб'яднаныя ў wolnościowym такім ruchu, вялікім ruchu вольналюбным Solidarności, руху głęboko czuli салідарнасці, wspólnotę naszych глыбока адчулі супольнасць Народów нашых лёсаў, poddawanych nowemu народаў, zniewoleniu, прыгнечаных новым ярмом, новай тыраніяй, czerwonemu tym razem чырвоным, цяпер ужо Ludzie царызмам. Solidarności Людзі салідарнасці apelowali do narodów заклікалі w innych krajach народы bloku іншых komunistycznego o współdziałanie краін камуністычнага блоку да walce супольнага o prawo do ўдзелу ў swobodnego змаганні zrzeszania się, за права godnego на свабоду życia сходаў, i sprawiedliwość. годнае жыццё і za справядлівасць. oszczędnymi За słowami posłania ашчаднымі словамі таго kryło się звароту wezwanie do stanięcia заклік razem, solidarnie стаць przeciwko разам reżimom супраць рэжымаў, narzuconym z Moskwy. навязаным Podobnie jak Масквой. 150 Як і lat temu 150 гадоў таму powstańcy паўстанцы styczniowi розных różnych narodowości нацыянальнасцяў walczyli razem o змагаліся naszą wspólną разам за нашу супольную свабоду, o wolność за нашу naszą і вашу свабоду. Wielce szanowni państwo. Шановнае Dziś спадарства, spotykamy się tutaj сёння мы wszyscy. сустракаемся тут усе. Палякі, літоўцы, беларусы, латышы, украінцы, jako ludzie wolni, як свабодныя людзі, reprezentanci якія wolnych прадстаўляюць narodów, вольныя które są народы, gospodarzami гаспадары we ва własnych ўласных suwerennych суверэнных państwach, дзяржавах, w naszych niepodległych наших ojczyznach. незалежных айчынах. Тое, пра што марылі нашыя продкі і папярэднікі, за што яны змагаліся са зброяй у руках, а таксама няскоранымі думкамі і словам, за што ахвяравалі жыццё. Гэтага дасягнулі мы, сучаснікі. У нас, паўтаруся, ёсць галоўнае для кожнага народа власныя суверэнныя дзяржавы, нашы незалежныя бацькаўшчыны. І гэтак жа, як яны
150 гадоў таму былі людзьмі салідарнасці, бо яны кіраваліся яе ідэяй. Ось такі мы, сучасныя, хочам дзейнічаць разам, салідарна, хочам падтрымліваць адны адных, каб эфектыўна запэўніць сабе агульны мір і бяспеку, развіццё і поспехі. У гэты момант, падчас дадзенай урачыстасці, у кракаўскім архікафедральным саборы на Вавелі прабіў звон Жыгімонта. Названы іменем супольнага ўладара ўсёй колішняй Рэчы Паспалітай, унука Ягайлы, гэты звон б'е толькі ў выключныя моманты. Адлілі яго з маскоўскіх гармат, здабытых у Аршанскай бітве ў 1514 годзе польска-літоўскім войскам на чале з гетманам Канстантінам Астружскім. Тым самым, які тут, у Вільні, фундаваў царкву і які спачывае ў Кіева-Печерскай лаўры у Кіеве. Як бачна, нават гэты жэст яднання і салідарнасці, біццё ў звон 700 кіламетраў адсюль, сімвалічна згадвае вялікую супольную спадчыну, што аб'ядноўвае народы нашага рэгіёну. Сёння мы аддаем даніну памяці нашым гістарычным героям, але мы робім гэта з думкай не пра мінуўшчыну, а пра супольную будучыню. Нас лучыць супольны досвед і вартасці, найважнейшая з якіх для нас усіх свабода. Нас таксама аб'ядноўвае сённяшні дзень, партнёрскае супрацоўніцтва, імкненні і мэты. Урэшце нас аб'ядноўвае менавіта будучыня. Каб яна была добрай і плённай, мы мусім абапірацца на прынцыпах салідарнасці, сяброўства і ўзаемадапамогі. Бо єднасць народаў Цэнтральнай Еўропы – гэта неабходны, надзейны і найбольш трывалы падмурак і гарантыя свабоды, суверэнітэту, моцы і незалежнасці нашых дзяржаў. Я глыбока і моцна веру, што менавіта ў гэтым духу мы надалей будзем дзейнічаць, разам будуючы шчаслівую цэнтральную Еўропу многіх народаў. Сябры, зараз мы праслухалі з вами звароту прэзідэнта Літвы, прэзідэнта Польшчы. Цяпер у нас ёсць магчымасць паслухаць зварот старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Сурвілы. Дарагія суродзічы беларусы і нашыя польскія і літоўскія суседзі і сябры. Сёння мы сведкі вялікай гістарычнай падзеі. Нарэшце героі нашых трох народаў, якія аддалі сваё жыццё за нашу і вашу свабоду, знойдуць свой спачын. Кастусь Каліноўскі і ягоныя паплечнікі сталі натхняльнікамі беларускага нацыянальна-вызвольнага руху. Каліноўскі стаў сімвалам барацьбы беларускага народу за вольнасць, за свае нацыянальныя і сацыяльныя правы. Каго любіш? Люблю Беларусь. Гэты пароль выкарыстоўвалі паўстанцы Каліноўскага. Гэты пароль нібы даў штуршок да нараджэння нашай сучаснай нацыі і застаецца нашым паролем, нашым дэвізам па сёння. Вялікі гонар для нас быць сведкамі доўгачаканага ганаровага пахавання нашых герояў. Вялікі гонар пакланіцца ім і ўшанаваць іхную памяць. Героі-паўстанцы яднаюць нашыя тры народы – беларускі, літоўскі і польскі. Многія з іх нарадзіліся на тэрыторыі цяперашняй Беларусі. Усе яны былі патрыётамі нашай супольнай гістарычнай айчыны, старадаўняй Літвы. І спачын яны знайшлі ў горадзе, які гэтаксама з'яўляецца сваім і для беларусаў, і для літоўцаў, і для палякаў, у Вільні. Барацьба, якую вялі паўстанцы праз 55 гадоў пасля іхняй гераічнай смерці,
привела до обвяшчэння незалежных Беларускай Народнай Рэспублікі, Літоўскай Рэспублікі і Польшчы. Змагання Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў служыць нам моцным прыкладам. Нават забіўшы цела, ворагі не здолелі забіць дух нашай вызвольнай барацьбы. І праз 10 годдзі нашыя народы перамаглі, бо кіравала імі прага да волі і свабоды. Незалежнасць Беларусі сёння зноў пад пагрозай. Але з верай у нашу праўду, якую так часта ўспамінае ў сваіх артыкулах Кастусь Каліноўскі, мы пераможам. Беларусь будзе вольнай дэмакратычнай краінай, так як нашыя сяброўскія Польшча і Літоўская Рэспубліка, з кім мы разам у сённяшні урачысты дзень. Вечная памяць і слава нашым героям! Сябры, зараз у касцёл мы пераносімся назад, таму што далі слова віцэ-прэм'еру Беларусі Ігару Петрашэнку, які прамаўляе па-беларуску. Давайце хаця б кавалак паслухаем. Дыпламатычнай, навуковай, гістарычнай і следчых лініях. Беларусь і Літва абмяняліся адмысловымі візітамі працоўных экспертных груп. Беларуская мова прысутнічае ў афармленні мемарыялу, дзе будуць пакоіцца паўстанцы. Мы удзячны літоўскаму боку за праведзеную працу і плённае супрацоўніцтва і, безумоўна, за магчымасць усім разам быць тут у Вільні дзеля ушанавання нашых землякоў. Перакананы, што капліца на могілках Росы стане тым месцам, куды будуць прыходзіць беларусы, літоўцы, палякі, латышы і украінцы, каб аддаць пашану памяці сваім землякам. Напрыканцы хачу адзначыць, для кожнай краіны ёсць свой вобраз Кастуся Каліноўскага, але ён не павінен стаць той гістарычнай постаццю, якая выкарыстоўваецца ў палітычных мэтах. Наадварот, гэта тая старонка нашага сумеснага мінулага, якую мы павінны шанаваць і якая нас аб'ядноўвае зараз і ў будучыні. Дзякуй за ўвагу. Сябры, ну бачыце, ўсё-такі прагучала беларуская мова яшчэ раз падчас гэтай развітальнай імшы. На жаль, гэтага не было ў папярэднім сцэнары, таму мы былі таксама нечакана здзіўленыя тым, што наш віцэ-прэм'ер Ігор Петрашэнка з'явіўся на гэтай імшы і прамовіў па-беларуску. Айсец Кірыл, хочу вам падзякаваць за гэтае каментаванне. Якое вашае ўражанне ад той цырымоніі, дзе мы з вами зараз пабывалі, можна сказаць? Дзякую за запрашэнне, вельмі хвалюючы момант. І для мяне вельмі важна быць часткай гісторыі, гэтай гістарычнай падзеі. І спадзяюся, што мы яшчэ больш тут адчуем сябе нацыяй, з'яднаемся як народ, і гэтая сённяшняя падзея паспрыяе большай салідарнасці нас як беларусаў, як жыхароў нашай краіны. Так, бачыце, сапраўды ўсё атрымалася вельмі ўрачыста, вельмі ўзнёсла, і беларуская прысутнасць тут надзвычай заўважная. На нашай сувязі карэспандэнт Вітаў Сіўчык, які знаходзіцца за маёй спінаю ў гушчары падзеяў. Вітаў, ці чуеш мяне? Чую. Вітаў, што там цяпер адбываецца перад катедрай вакол вас? Бачыце, Вітаў Сіўчык знаходзіцца. На катэдральным пляцы яшчэ скончваецца святая імша, і мы чулі выступы прэзідэнтаў Літвы і Польшчы. Таксама нечакана выступіў віцэ-прэм'ер Беларусі Ігор Петрашэнка. Рэакцыя на выступ была неадназначная. З аднаго боку, ён гаварыў пра беларуску. Ён таксама ўзгадаў пра пароль паўстанцаў «Каго любіш, люблю Беларусь». Але потым таксама сказаў, што нельга выкарыстоўваць Кастуся Каліноўскага ў палітычных мэтах, а таксама і цяпер лозунг, які выкарыстоўвае дзяржава за квітнеючую Беларусь, гэта як бы працяг лозунгу паўстанцаў. І таму пасля прамовы спачатку гучалі крыкі «Ганьба», а потым радасная, ўсё ж такі супольная, салідарная «Жыве Беларусь».
vandeniu ir šventąją dvasia viešpats atgimdė jūs amžinajam gyvenimui, te atpaigė jis dabar tai, ką pradėjo jūsų krikšto dieną. Kaip smilkalų dūmai, mūsų maldos tekyla prieš viešpaties veidą, kad priimtų jūs į savo garbės šventovę. Ja byłam jak przygotowywali. Сябры, до нас долучаецца гісторык, дырэктар каталіканалу Белсат Агнешка Рамашэўская. Завітаю вас, пані Агнешка. Дзень добры. Ці ўдалося вам пабываць у касцёле і асабіста развітацца з паўстанцамі? No jeszcze przed mszą, dlatego Jeszcze перед набажэнствам. Таму што на набажэнства я ўжо не ўваходзіла, але самое ўражанне яно надзвычайнае, таму што, як можна сказаць, неспадзяваная гістарычная справядлівасць. Ніхто не чакаў, што так яно і адбудзецца. Калі можна сказаць, што душы паўстанцаў дзесьці тут прысутнічаюць, то яны самыя тут лунаюць, здзіўленыя, што не падмануў я нашых гледачоў, што беларуская прысутнасць на гэтым развітанні надзвычай заўважная. I to w rękach miasta Tydłodem powiedzieć, tak, że są kompanie honorowe, litewska oczywiście, polska, no bo jest prezydentów. Natomiast społeczeństwo obywatelskie jest грамадзянская супольнасць można powiedzieć, że każdy coś вельмі актыўна swojego wkłada. прыняла ўдзел у гэтай падзеі. Znacznie więcej niż wszelkich innych. No, ale to imponujące. Але гэта робіць вялізнае ўражанне, бо сёння ў Вільні вельмі халадно, і тут цяжка вытрымаць. Наколькі важна тое, што толькі што пасля прамоваў прэзідэнтаў далі ўсё-ткі слова беларускаму віцэ-прэм'еру, што ён прамаўляў па-беларуску, і рэакцыя людзей на гэта? Nie, no to oczywiście jest ważne, dlatego że Безумоўна, гэта важна, таму што краіны, нашчадкі Рэчы Паспалітай розных народаў гэтых краін 4, можна сказаць, што яшчэ больш, бо тут сюды далучаецца і Латвія, і Малдова, але базавых краін 4. Гэта Літва, Польшча, Беларусь і Украіна. І тут афіцыйная адсутнасць прадстаўніка Беларусі, які б нічога не сказаў. Мы ведаем, што да апошняга моманту былі ваганні, каго даслаць сюды. І гэта было вельмі дрэнна, але мы бачым, што рашэнне было прынятае. To dało słuszny. To pokazało, że to rzeczywiście jest jeden z krajów spadkobierców. Беларусь гэта адна з краін нашчадкаў. Ці падабаецца нам унутраны лад гэтай краіны ці не, але гэта тая краіна, якая з'яўляецца большасць удзельнікаў паўстання, якіх сёння тут хаваюць, нарадзіліся на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. Але ведаю, што для вас гэта яшчэ і асабіста сямейная гісторыя, што ваш продак удзельнічаў і загінуў у паўстанні.
Tak, no tylko, że patrząc tutaj, no my w tej chwili celebrujemy powstanie na Litwie na to все и святкуем, переживаем повстание у Литве, то вы часто забываете про то, что это повстание так само было повстанием, яке почалося у Польщі 22 студня, воно розпочалося маніфестом національного ураду. Jak zwykle w polityce było bardzo wiadomo, wiele jak u polityce było szmat усяго незрозумілого, але так ці інакш 22 студня був опублікований маніфест і розпочалося повстання у Польщі на території Польського королівства, Кольського королівства. І у гэтым повстанні дзейнічаў мой продак, які там жа і загінуў, мой прадзед, непасрэдна гэта дзядуля майго дзядулі. І, у прынцыпе, пра яго я згадала толькі калі рыхтавалася да гэтай урачыстасці, бо я зразумела, што ў прынцыпе я не шмат ведаю. Аказваецца, што гэта хутчэй за ўсё быў дробны шляхціц, нават не ведам дакладна адкуль, дзе ён жыў. Хутчэй за ўсё дзесь недалёка ад Ціханова, але дакладна невядома. Адзінае, што вядома, што ён загінуў у групе Рагінскага. Гэта быў паўстанчы аддзел, і там ён загінуў. І гэта неверагодная сямейная гісторыя, якая з гэтым звязана. У прынцыпе, ўсё сваё жыццё, я памятаю, што мне пра гэта распавядалі, што мой прадзед і яго сын майго прадзеда забралі ў бацькоў, яму было 10 гадоў, калі яго забралі ў бацькоў. Таму што ён сіратой застаўся, так? Он попросту, ojciec zginął, majątek został zabrany, matka nie była w stanie go utrzymywać. No i on pojechał забралі, маці не магла яго ўтрымаць, ён паехаў у корпус кадетаў да 45 гадоў жыцця, ён не мог перакручваць мяжы надвіслінскай дзяржавы, тады ўжо не было польскага королевства. І ён не мог вярнуцца да сябе, вярнуцца на свой бацькаўшчыну, не мог сустрэцца ні з маці, ні з сям'ёй. І толькі калі яму спомнілася 45 гадоў, ён паехаў ажаніцца, ён вырашыў, што нажэніцца з полькай, хоць сам па-польску не гаварыў. Умовай было тое, што давайте нам уже не мець маёмасці, але павінна добра гаварыць па-польску. І так ён ажаніўся з маёй прабабуляй, іх сасваталі, а ён усё жыццё служыў у царскім войску да пенсіі. І ён быў сынам як лёс склаўся. А ці вядома, дзе магіла вашага продка? Ці таксама, як і з астатнімі паўстанцамі, сляды проста заметаліся? Nie wiadomo, ja nawet nie wiem dokładnie, gdzie on zginął. Ja nawet dokładnie nie wiem, gdzie on zaginął. Tutaj na ziemiach białoruskich, bo na białoruskich ziemiach, bo partia powstańcza powstańcza partia, ona szła z południowego Podlasia, przeszła na dzisiejszą Białoruś, na Polesie. Гэта тэрыторыя прыйшла на сённяшнюю Беларусь, на Полесе, і там іх разбілі. У якім месцы ён загінуў? І, магчыма, на Беларусі пахаваны, так? Bardzo możliwe, tak. Цалкам верагодна, што ён пахаваны дзесьці в Беларусі, бо у нас ніколі не было ніякіх звестак пра яго пахаванне. Таму я гэта адчула на ўласнай скуры, што гэта менавіта wspólne wydarzenie, ogólna падзея, якая jakby nie pamięć zakryła, bo były dwie wojny światowe w międzyczasie. Знішчыла нібы ўсё, бо прайшлі дзве сусветных войны. Быў Савецкі Саюз, і пра гэтую падзею ўсе забылі. І менавіта гэтая падзея, якая адбываецца за нашымі плячыма. Гістарычны ланцужок замкнуўся праз 155 гадоў. Так есть. Менавіта так. Менавіта так. Дакладnie так. Сябры, нагадваю, што наш карэспандэнт Вітаўт Сіўчык знаходзіцца на плошчы перад катедрай. Я так разумею, што там рыхтуецца ўжо вынос струнаў з паўстанцамі. Давайте злучымся з Вітаўтам, паглядзім, што адбываецца на месцы. Прывітанне, Глеб. Прывітанне, Глеб. Так, сапраўды, ось літаральна зараз чакаецца, што з катедры вынесуць парэшткі 20 паўстанцаў, знойдзеных на гары Гедзіміна. Вільня сёння цалкам, як ужо, напэўна, не раз азначалася, практычна бел-чырвона-белая. Беларусаў тут найбольш менавіта нашых суайчыннікаў чакае гэтых госцяў. Побач са мной вось акурат чалавек Павел Каралёў, гісторык, які прыехаў з Менску. Прывітанне, Павел. Прывітанне. Ну, што ты адчуваеш у гэтыя такія хвіліны? Ну, па-першае, першае ўражанне было, калі прыйшлі сюды і пабачыў столькі нашых сцягоў, то зразумеў, што Кастусь сапраўды наш. У тым плане, што намагаліся і намагаюцца яго, ну, як бы так, прыбралі ўзнагароду свой час Каліноўскага, але ну, от, адчуванне сапраўды, што ён заслуговуе
быць пахаваным калі не ў Беларусі, хаця я за гэта быў, але быць ушанаваным тут пад нашымі сцягамі. Але Павел, сапраўды вы бачыце тут і ганаровая варта літоўскага войска і прэзідэнты краіны, ўсё на найвышэйшым узроўні. Можа быць, у нейкім сэнсе і добра, што не ў нашай краіне яго хаваюць і што Кастуся Каліноўскага могуць пахаваць сапраўды з такімі моцнымі дзяржаўнымі почуццямі, дзяржаўным гонарам. Канешне, гэта добра, безумоўна, у нас бы так не было, але разам з тым тут проста гледзячы, як меркаваць, што галоўнае. Мне здаецца, наша сітуацыя, мы у ёй гаспадары, у тым плане, ці мы зможам належна гэта зрабіць ці не. Таму што пад нашымі сцягамі адкрывалі помнік Касцюшку, пад нашымі сцягамі адкрывалі помнік Гедэміну. Але зараз тут падзеі, і гэта не пераначыць, і вялікая падзяка насамрэч за гэтую арганізацыю, але тое, што беларусаў шмат прыехалі. Мы сёння на мяжы стаялі, было у 4 гадзіны раніцы, час, калі звычайна аўтобусаў вельмі мала, там было 5-6 аўтобусаў, і такая чарга была. Людзі прыехалі. Дзякую вам, Павел, за гэты каментар. Вось такім чынам чакаем выносу трунаў, а потым будзем скіроўвацца ўжо на могілкі росы жалобнай працэсіяй. Глеб? Пані Агнешка, і вось гэты сімвалізм, тое, што праз 150 гадоў гара Гедэміна сама аддала нам парэшткі паўстанцаў, тое, што першым паказаўся Каліноўскі ў свой дзень нараджэння. У чым вы бачыце сімвалізм гэтай гістарычнай падзеі, сведкамі якой мы сталі? To może być takim zwiastunem. Гэта можа быць своеасаблівым анонсам таго, што і сёння, і ў нашы дні гэтыя каштоўнасці, якія былі важны для паўстанцаў, бо, напрыклад, сёння мы ўвесь час гаворым пра нацыянальнасць, ці ён быў героем гэтай краіны, ці той. Так, я разумею, што для беларуса Каліноўскі вельмі важна, гэта нацыянальны глеб Беларусі, але паўстанне было вельмі важную рысу. Там былі цудоўныя ідэя, перш за ўсё, роўнасці ўсіх людзей. Калі Каліноўскага павінна былі забіць, ён сказаў, няма шляхты, ўсе роўныя. Адзінасці таго, што кожны мае роўныя правы ў гэтай краіне, незалежна ад нацыянальнасці. Такая была ідэя паўстання. І было спадзяванне таго, што можа дзесьці ў нашай рэчаіснасці гэта таксама праб'ецца ў нашай сённяшняй рэчаіснасці, што можа гэта нейкі сімвал на будучыню. Гэта была Агнешка Рамашаўская, дырэктарка тэлеканала «Белсат», гісторык. Дзякую вялікі за размову, пані Агнешка. І, сябры, зараз мы будзем з вамі назіраць працэс выносу трунаў паўстанцаў з Віленскай катедры. Сёння мы з вамі цягам усёй трансляцыі назіралі гэтыя труны, якія стаялі перад алтаром. Я хацеў бы зачытаць вам імёны тых людзей, якіх сёння пахаваюць у Вільні. Раймунд Зямацкі, Баляслаў Колышка, Юльян Ляснеўскі, Зыгмунд Серакоўскі, Александр Раўкоўскі, Юзаф Раўкоўскі, Караль Сіповіч, Юзаф Яблонскі, Ян Бянькоўскі, Генрых Макавецкі, Владзіслаў Нікаляй, Альберт Лясковіч, Казімер Сычук, Мечыслаў Дарманоўскі, Ігнат Здановіч, Цітус Далеўскі, Якуб Чэхан, Эдвард Чаплінскі, Ян Марчэўскі і Канстанцін Каліноўскі. Сябры, дзякую вам за ўвагу. Зараз у гэтую студыю вяртаюцца мае калегі Валеру Селікі, Вольга Швед, і мы будзем назіраць за працэсіяй, якая рушыць у бок могілак росы праз вострую браму.
Вітаем спадарства зноўку. Мы вярнуліся ў гэту студыю. Валер Руселек. І Вольга Швед, працуем для вас. Мы пакажам вам, што цяпер адбываецца на катэдральным пляцы. Пачынаецца урачысты вынас трунаў з целамі. З парэжскімі паўстанцаў, калі ласка спадарства, бачым гэтую цырымонію. У гэты час на вуліцы вельмі багата людзей сабралося, вельмі шмат беларускіх нацыянальных сцягоў, вельмі шмат нашых суайчыннікаў, якія прыехалі з нацыянальнай сімволікай і назіраем. Урачыстая працэсія зробіць адзін перапынак. Планавана гэта было о 14 гадзіне літоўскага часу, і прыпынак будзе каля вострай брамы. У дадзены момант мы бачым пачатак вынасу парэшткаў паўстанцаў.
Ганаровая гвардыя вынесла з катэдральнага сабору 20 трунаў з паўстанцамі, і цяпер у жалобныя працэсіі яны ідуць на могілкі росы. Увогуле, гаспадарства, калі гаварыць пра адчуванні, якія зараз папросту у паветры, цалкам паветра набрынялае, цяжка гаварыць як пра жалобу, хутчэй тут пасуе слова неверагодная урачыстасць. Па сутнасці мы назіраем аднаўленне гістарычнай справядлівасці, ушанаванне памяці і пахаванне герояў, тое, што мелася адбыцца больш за паўтара стагоддзя таму, адбываецца сёння. Тады нельга было, былі забраныя акупантамі целы герояў, але справядлівасць узяла ўсё-такі сваё, і сёння пашана, павага і ўдзячнасць да нашых агульных герояў все-таки вяртаецца. І таксама неверагодна адчуваць і бачыць сцягі свабодных людзей, прадстаўнікоў розных народаў, Рэчы Паспалітай, за вольнасць якой біліся паўстанцы. На нейкі момант адчуванне такое, што аднавілася ўся Рэч Паспалітая. У працэсе прымаюць удзел прэзідэнты Польшчы і Літвы з першымі дамамі. Урачыстае шэсце адбудзецца галоўнымі віленскімі вуліцамі. Далучаюцца да яе ўсё больш і больш людзей. І, адпаведна, сама цырымонія, яна расцягваецца ў часе.
гэткі своеасаблівы крыжовы шлях на могілкі, на нацыянальны некропаль, адзін з галоўных некропаляў даўняй Рэчы Паспалітай, прыватнасці гістарычнай Літвы, могілкі Росу. Абсалютна розныя сцягі гаспадарства бачым, у тым ліку прыцягвае ўвагу вялікі зялёны сцяг, на якім па-літоўску напісана «За нашу і вашу свабоду». Гэтыя словы сёння гучаць у Вільні абсалютна на розных мовах: па-літоўску, па-беларуску, па-польску. На самым пачатку гэтай працэсіі на першай лафеце едуць дзве труны са сцягамі. Гэта парэшткі кіраўнікоў паўстання Кастуся Каліноўскага і Зыгмунта Сіракоўскага. Жалобная працэсія будзе мець адзін прыпынак каля вострай брамы для малітвы за загінулых. Вядомая і ушанаваная усімі народамі былой Рэчы Паспалітай вострая брама, ведаем, адзіная. Гэта адзіны ўваход у старую Вільню, які захаваўся на сёння. І, адпаведна, сёння набывае новае значэнне з гэтым сімвалічным адраджэннем на момант Рэчы Паспалітай даўняй. І вось гэты праход праз вострую браму зноўку нас вяртае да нашай супольнай спадчыны. Мы чуем воклічы «Жыве Беларусь» усіх беларусаў, якія прыехалі сёння развітацца са сваімі героямі. Гаспадарства, тое, што цяжка уявіць сабе ў сённяшняй Беларусі, пра што вельмі часта гаворыцца, што чакаюцца людзі на вуліцы, чакаецца гэтае мора нацыянальных беларускіх сцягоў. Сёння мы з вамі бачым тут, у гэткай дарагой нашаму беларускаму сэрцу Вільні, мора беларускіх сцягоў побач з братэрскімі літоўскімі і польскімі сцягамі. Адчуванне папросту неверагоднае. Тут, дарэчы, можна вярнуцца да дыскусіі, ці
пахаваць Каліноўскага ў Беларусі. Я думаю, што ў сённяшняй Беларусі такую урачыстую здзёслую цырымонію было б зрабіць вельмі складана. Ну, напэўна, гэта і адказ, гэтая цырымонія, гэтай урачыстасці, гэта і адказ у гэтай дыскусіі. Хаця, безумоўна, важна, што яна была, важна, што абуджалася неабыякавасць да спадчыны сярод беларусаў. І, канешне, гэта вельмі годны адказ у гэтай дыскусіі. Наўрад ці хтосьці з абодвух бакоў застанецца пакрыўджаны. Безумоўна, гэта штосьці неверагоднае гаспадарства. І менавіта тут, у Вільні, мы можам адчуць, што мы нашчадкі трох дзяржаваў. Што мы нашчадкі Вялікай Рэчы Паспалітай, Вялікага княства Літоўскага. Безумоўна. І тое, што і паўстанцы будуць пахаваныя неўзабаве менавіта тут. Гэта зноўку ніяк мы размаўлялі крыху раней у эфіры. Вось гэты працэс разбірання па мадэрных нацыянальных праектаў агульнай спадчыны. А гэта адваротны працэс, гэтае збіранне і далучэнне да гэтай спадчыны, адчуванне вось гэтага пэўнага адзінства беларуска, літоўска, польскага. Таксама, безумоўна, гэта і украінскі народ, і гэта і латышскі народ. Дэлегацыі з розных краінаў афіцыйныя прысутнічаюць на сённяшняй цырымоніі. Калі працэсія дойдзе да могіла Кросы, там адбудзецца афіцыйная ўрачыстая частка, якая будзе зачыненая для наведнікаў. Аднак пасля 16-й гадзіны ўжо кожны з прысутных на гэтым пляцы зможа прыйсці на могілкі і развітацца з паўстанцамі. Ну і вядома ж, не толькі сёння, усе, хто не даехаў сёння ў Вільню з Беларусі, з іншых краінаў, змогуць прыйсці, аддаць даніну павагі, памяці, пашаны і надалей, бо абяцаюць папярэдне, што капліца, дзе будуць пахаваныя паўстанцы, яна будзе адкрытая для наведнікаў. Менавіта таму гэтая падзея надзвычай важная, таму што яны, маладыя хлопцы, аддалі сваё жыццё за нашу свабоду і незалежнасць, і цяпер мы будзем мець магчымасць з імі годна развітацца і мець месца, куды можна прыйсці і падзякаваць ім за іхную ахвяру. Зараз мы бачым велізарнае палотнішча з гербам, які ў розных мовах, па-беларуску, па-літоўску называецца па-рознаму, але гэта адзін і той самы герб, это герб пагоня альбо герб віцес. Наша агульная спадчына, якую папросту немагчыма ды бессэнсоўна дзяліць. Багата людзей сабралося, нягледзячы на тое, што ў Вільні сёння халадно, і гэты холад абсалютна рэзка наступіў. Нягледзячы на гэта шмат, я нават не бяруся сказаць дакладную колькасць удзельнікаў, вельмі шмат людзей. Але як слушна казалі ўдзельнікі на катэдральным пляцы, што ні мароз, ні надвор'е, ні візы, ні чэргі, нічога не магло перашкодзіць беларусам развітацца з героямі і падзякаваць нашым героям. Ну і для справядлівасці не толькі беларусам. Абсалютна.
папросту неверагодны момант вось такога міжнацыянальнага адзінства. Наўрад ці ў кагосьці павернецца язык у кірунку нейкіх спрэчак, высвятленняў. Вось зараз менавіта дух гэтага адзінства народаў даўняй Рэчы Паспалітай, ён адчуваецца тут у Вільні папросту неверагодна. Такая машына часу, правда? Безумоўна. Я спадзяюся, што гэта адзінства, гэты настрой паўплывае таксама на стасункі паміж нашымі краінамі. Вельмі цікава, што ты сказала краінамі, а не дзяржавамі. Нягледзячы на ўсе праблемы, якія мы маем у Беларусі сёння з дзяржаўнай палітыкай у дачыненні да нашай беларускай спадчыны, да нашай культуры, гісторыі, краіна Беларусь працягвае жыць, яна прыгожая, моцная. І спадарства, вы зараз бачыце гэтае мора Беларусі, свабоднай, незалежнай, якая ёсць, незважаючы ані на што. І яна ёсць разам у братэрстве, у адзінстве з нашымі суседзямі, што вельмі-вельмі важна. Канешне, вялікі дзякуй і уладам цяперашняй Вільні, таксама польскаму боку за гэтае адзінства, за пачуццё, за магчымасць далучыцца і адчуць сябе роўнымі, тое адчуванне, якое ў нас, у беларусаў, старанна, стагоддзямі спрабавалі выбіць. Валера, пра еднасць таксама казалі ўсе прэзідэнты Літвы і Польшчы, пра еднасць народаў. Ну і галоўна, напэўна, каб гэтыя словы працягнуліся ўжо ў рэчаіснасці і ў вуснах простых грамадзян. Сказала эліта і адгукнулася ў людзі, у народзе. Ну, як мы бачым сёння з людзьмі, бадай гэтая дыялогія адбываецца значна прасцей, яны ніколі не спыняюцца, нашыя народы заўжды сябравалі, а ўсе непаразуменні ўзнікаюць выключна на высокіх дзяржаўных узроўнях. Вось нават калі гаварыць пра нейкую альтэрнатыўнасць нацыянальнай Беларусі, то я папросту не магу ўявіць, што б такога магло адбыцца ў Беларусі, прайсці, ушаноўваючы тую версію гісторыі, якую нам спрабуюць навязаць цяперашнія ўлады Беларусі. Мне здаецца, няма нічога такога, што і блізка бы падышло паводле маштабу, паводле ўрачыстасці, магутнасці. Ведаеш, тое, што мы назіраем, можна сцвердзіць, што па сутнасці мы назіраем вынік паўстання 63-го года. Абсалютна. Свабода, яна заўсёды прыйдзе. Марыць, змагацца за яе варта, і сённяшнія ўрачыстасці, канешне, гэта пацвярджаюць. Ніхто не абяцае, што змаганне завершыцца перамогай сёння ці ўжо заўтра, але толькі тыя, хто не скараецца духам, застаюцца няскоранымі і свабоднымі. Трава пад асфальтам заўжды прарасце. Гэта таксама праўда. Яшчэ цікавы момант. Цяперашнія ўрачыстасці адбываюцца з дапамогаю перакладчыкаў, бо, да прыкладу, беларусам, палякам лягчэй паразумецца, з украінцамі таксама лягчэй паразумецца, з нашымі літоўскімі братамі гэта ўжо цяжэй, хаця мы памятаем, што ў часы Вялікага княства Літоўскага, ў часы Рэчы Паспалітай такой вялікай праблемы не было. Вось гэтая была краёвая адметнасць, што сусед разумеў суседа, кожны пры гэтым гаварыў у сваёй мове, адзін аднога паважалі, і вось сённяшнія пераклады, мне здаецца, вось яны сімвалізуюць якраз яшчэ тую адлегласць, на якую мы, магчыма, адышлі за гэты час,
і якую нам зноўку трэба прайсці насустрач адзін аднаму. Гэты шлях, безумоўна, трэба прайсці, таму што калі размаўляеш з палякамі альбо з літувісамі, сапраўды людзі вельмі мала ўсведамляюць таго, што мы былі адной дзяржавай. Калі мне хтосьці пытаецца пра Беларусь, ці здзіўляюцца, што беларуская мова падобная да польскай мовы. І я часта ў адказ кажу, канешне, у нас жа ж супольная спадчына, мы былі адной краінай. І часта людзі не разумеюць, пра што я кажу. Ну, вось такое бяспамятства, памяць, якую нас спрабавалі скрасці, але якую ўсё-такі цалкам не скралі. І тут, дарэчы, мне здаецца, вельмі могуць дапамагчы якраз прадстаўнікі нашых меншасцяў. У Беларусі, ведаем, ёсць вялікая польская меншасць, літоўская меншасць, адпаведныя меншасці ёсць у Польшчы, таксама у Літве. Людзі, якія ведаюць усе тры мовы рэгіёну нашага. І я думаю, што наперадзе, калі глядзець у далягляд, гэты далягляд выглядае бязмежны такі. Як толькі здымуцца межы, як толькі Беларусь далучыцца да сям'і свабодных еўрапейскіх народаў, это права належыць нам абсалютна. Я думаю, што якраз тады мы зноўку узгадаем і мовы суседзяў, і узгадаем, што сапраўды мы былі разам, і гэта месца наноў зоймем усе мы. Ты ведаеш, Валера, часта кажуць, што беларуская гісторыя – гэта гісторыя прайграных, гісторыя лузераў, таму што ў нас вельмі шмат гістарычных падзеяў не скончваліся, падавалася б нічым. Але з гэтым абсалютна нельга пагадзіцца, таму што нават паўстанне, якое, падаецца, было прайгранае, нават стварэнне беларускай народнай дзяржавы, якая праіснавала вельмі коратка, менавіта ўсё гэта такія маленечкія парасткі, якія склаліся на тое, што сёння мы з табой тут, у гэтай студыі размаўляем на нашай роднай беларускай мове, што мы маем сваю незалежную, як бы там ни было, дзяржаву. Болей, я табе больш скажу, наша гісторыя гэта не гісторыя тых, хто прайграў, гэта гісторыя герояў, бо можна быць толькі героем, калі ты ідзеш за свабоду, за свае ідэалы, за сваю бацькаўшчыну, супраць ворага, які нашмат мацнейшы. І ў цябе за спінаю паразы, у цябе за спінаю пакуты твайго народу, ты ўсё адно ўстаеш і ідзеш наперад. І ты ведаеш, што ты змагаешся нават не за тое, каб ужо сёння-заўтра прыйшла гэтая перамога, але каб яна была і не здарма, калі гаварыць пра тыя паўстанцкія чыны, якія былі пасля ўжо паўстання 63-го года, ўзяць і узгадаць паўстанне слуцкі збройны чын. Калі жанкі вышывалі на сцягах вось гэтыя спадарства слова, яны пайшлі паміраць, каб жыла наша бацькаўшчына. Аддалі сябе сёння, каб народ, каб бацькаўшчына працягвала жыць. Гэта, канешне, немагчыма назваць гэтых людзей тымі, хто прайграў. Гэта героі самаахвярныя. Ты ведаеш, а мяне заўжды здзіўляў той дух і тая прага змагання, якая была ў нашых продкаў. І вось нашыя словы, мы беларусы мірныя людзі, але абсалютна заўжды былі гатовыя стаяць за свае правы. Нельга. Цяпер людзі часам баяцца выйсці на нейкі пратэст, на нейкую акцыю, таму што іх звольняць з працы, напрыклад. Тады людзі ішлі ў бой, аддаючы сваё жыццё, яны ведалі, які кошт гэтага ўсяго быў. Калі адмянілі прыгоннае права, у Беларусі адбываліся сотні бунтаў ва ўсіх рэгіёнах. І людзі ведалі, што гэта можа нічым абсалютна не скончыцца. Яны ведалі, што яны ідуць на смерць. Іх не проста бы арыштавалі і пасадзілі на 15 сотняў. Яны свядома ішлі на смерць, каб змагацца за свае правы і за сваю свабоду. І вось цікава наконт мірных людзей. Напэўна, ўсё-такі мы мірныя, хаця мы маем гэткі ваяўнічы нацыянальны герб збройнага вершніка на крылатым коні, але мы ўвесь час баранілі сваё. Мы ніколі не спрабавалі захапіць чужое. І вось гэта барані сваё, любі сваё. Каго любіш? Люблю Беларусь. Вось гэтыя словы, яны гэта зноўку падкрэсліваюць. Так, мы мірныя людзі, але мы адстойваем і будзем адстойваць сваё заўжды.
А пад вострай брамай, куды ўжо дайшла жалобная працэсія, знаходзіцца Вітаўт Сіўчык. Вітаўт, вітаем цябе і табе слова. Ведаем, што працэсія ўжо наблізілася. Калі ласка, табе слова, што адбываецца, падрабязней, атмасфера, калі ласка. Валерый, Вольга, вітаю. Сапраўды, неўзабаве ўжо чакаем тут працэсію з трунамі, з парэшткамі 20 паўстанцаў ля вострай брамы. Памятаем, што вострая брама – гэта святое месца як для беларусаў, гэтак і для літоўцаў і для палякаў. А акурат адзін з медальёнаў, які знайшлі пры парэштках Кастуся Каліноўскага, быў з абразам Маці Божай Вострабрамскай. І тут вось мы і чакаем вас на гэтым незвычайным, абсалютна сакральным месцы для ўсіх нашых трох. Нарэчы, што цікава, вострая брама акурат гэта месца, якое вядзе на Менск, бо менавіта тракт з Вільні ў Менск праходзіў праз вострую браму. Вострая брама гэта таксама сімвал абароны айчыны, таму што калі чужыя войскі прыходзілі, то маліліся тут да Маці Божай і тут ваявалі пад гэтымі мурамі. Чакаем на парэшткі паўстанцаў, чакаем з годнасцю. Зараз забілі званы пры касцёле святой Тэрэсы. Дзякуй, Вітаўт. Сапраўды, медальёны з Маці Божай Вострабрамскай гэта быў сімвал паўстанцаў. Яны сапраўды ўсе мелі гэтыя медальёны. І як слушна Вітаўт заўважыў, падчас эксгумацыі парэшткаў былі знойдзеныя гэтыя медальёны. Ва ўсіх яны былі аднолькавыя, а у Кастуся Каліноўскі ён быў іншы. Ён быў складзены з двух частак, і ён расчыняўся. То бок гэта таксама была адна з прычынаў ідэнтыфікацыі парэшткаў, таму што ёсць сведчанні, што менавіта ў яго ён быў такі адмысловы. Ёсць адна з версіяў, што такі медальён, гэта была такая жаночая версія медальёна, мужчыны іх не насілі, і, магчыма, гэта Марыська падаравала яго свайму каханаму. Ну што ж, моц кахання, якая таксама перажыла спадарства стагоддзі, гэта таксама сведчанне таго, што любоў, каханне таксама куды больш магутныя за злосць і нянавісць. Любоў да блізкіх, любоў да бацькаўшчыны, як бы там ні было, яны перамогуць. Ну а мы вяртаемся, назіраем за ўрачыстай працэсіяй. Ну, вас чакаем, набліжаецца працэсія з трунамі паўстанцаў. Тут ужо ёсць таксама некаторыя беларусы, якія побач з намі. Добрый дзень. Добрый. А скажыце, калі ласка, адкуль вы прыехалі сюды ў Вільню? Мы приехали из Менска. З Менска. Чаму гэта вельмі важна быць менавіта сёння на гэтай цырымоніі? Потому что страна повинна ведать своих героев в лицо. А кім для вас быў Кастусь Каліноўскі? Национальным героем лечу. Ну, власна, узгадваючы пароль паўстанцаў, каго любіш? Люблю Беларусь. То ўзаемна. Дзякую. Усё бліжэй і бліжэй труны з парэшткамі паўстанцаў. Праходзім далей, шукаем. Маем тут таксама нашых суайчыннікаў сярод літоўцаў і палякаў. Ёсць таксама і беларусы. Добрый день. Добрый день, телеканал Белсат. Мы в прямом эфире. Власне, откуда вы приехали? Распорядите, коли ласка. Я приехал из Польши, я поляк. Ну и я приехал сюда, чтобы тоже посещать этот день, когда повстанцы были если я могу по-польски, то... Ведаеце што? Але вы паляк, атрымаеце беларускі сцяг. Гэта сведчыць пра еднасць народаў. Еднасць. Да, точно. Гэта уласна тое, чаго добіваліся таксама паўстанцы, уласна тое, як тады яны змагаліся. І літоўцы, і палякі, і беларусы. Усе побач. Дзякую.
Падыходзяць таксама яшчэ нашыя суайчыннікі, беларуская моладзь. Добрый дзень. Телеканал Белсат, мы ў прамым эфіры. Власна, падкажыце, адкуль вы прыехалі? З Гародні. Гародні. Гэта ж незвычайны каралеўскі горад і вельмі звязаны з Кастусём Каліноўскім. Дакладна. Ну, власна, і якія вашы ўражанні ад гэтай цырымоніі? Я не магу сфармаваць словы, таму што мяне вельмі гэта ўсё ўразіла. І гэта вельмі не магу казаць нічога. Вельмі ўразіла, што вялікая колькасць бела-чырвона-белых сцягоў сёння ў Вільні. Гэта вельмі ўражвае. Мне падаецца, што мы можам нават казаць, што ў Вільні дэманстрацыя агульнанацыянальнага маштабу адбываецца. Канешне, і гэта тое, што адбываецца, яно абагульніла ўсіх беларусаў разам. Дякую вам. І узгадваючы пароль паўстанцаў, каго любіш? Люблю Беларусь. То ўзаемна. Дякую. Звоняць званы, людзі урачыста шыхтуюцца з літоўскімі, польскімі сцягамі. Бачым тут таксама моладзь з Польшчы, у іх напісана, што яны прыехалі з Мінску Мазавецкага, з цёскі нашай беларускай сталіцы. А вось таксама ідзе беларус, бацька з дачкою. Добрый дзень! Телеканал Белсат. Мы зараз вось у прамым эфіры. Вельмі прыемна вас бачыць з нашым сцягам. А скажыце, калі ласка, адкуль вы прыехалі на ўрачыстасці? Брэст. З Берасця. Досыць далёка, як да Вільні. А чаму? Чаму гэта так важна выбрацца ў такое марознае надвор'е сюды? Ну, гэта вельмі хвалючая падзея. Мы беларусы, мы павінны ведаць свае карані. Поэтому мы вырашылі прыехаць разам з дачкой, жонкай, сынам. Усёй сям'ёю? Так. А ці вы адчуваеце, вось ёсць такое пачуццё, што вось нясуць гэтыя труны паўстанцаў, сярод іх таксама Кастусь Каліноўскі, што вось мы павінны ім удзячнасць, павінны гэтую падзяку гэтым нашым героям за тое, што маем сваю краіну? Так, канешне. 100%. Власна, а калі казаць, вось ці ўразіла вас колькасць, колькі нашых суайчыннікаў сёння ў Вільні? Вельмі прыемна, што шмат прыехала беларусаў, шмат сцягоў. Гэта вельмі добрае. Дякую вам. І давайте таксама узгадаем, як больш як 150 гадоў таму пароль паўстанцаў. Каго любіш? Беларусь. Да ўзаемна. Дзякую вам сардэчна. Усё бліжэй і бліжэй картэж і урачыстая працэсія з парэшткамі паўстанцаў. Мы ўжо бачым у далечыні крыж, які нясуць літоўскія вайскоўцы у ганаровай варце, а за імі труны паўстанцаў, знойдзеных на гары Гедзіміна. Марудна, павольна, з годнасцю набліжаюцца чальцы ганаровай варты літоўскага войска з дзяржаўным сцягам Літвы, а таксама са штандаром з пагоняй. Набліжаюцца да вострай брамы. Брама, пры якой не раз былі бітвы за горад Вільню. Брама, якая калісьці як частка муру была канцом гораду. Некалі, калі людзі выязджалі з Вільні, менавіта вострая брама, гэта быў апошні іхні пункт. Пры вострай браме урачыстая працэсія затрымаецца. І мы пачуем спевы, выкананыя на 3 мовах: на літоўскай, беларускай і польскай. Беларускія спевы будзе выконваць хор са сталічнага касцёлу святых Сымона і Алены, таксама вядомага як Чырвоны касцёл, голас душы.
Малітоўныя спевы ўжо гучаць, а ганаровая варта ўжо амаль дасягнула вострай брамы. Першы жаўнер нясе крыж, а за ім жаўнеры літоўскага і польскага войска нясуць жалобныя памятныя вянкі ад прэзідэнта Літвы і прэзідэнта Польшчы. Таксама за імі маем вянок ад ураду Беларусі, Латвіі ды Украіны. У ганаровай варце прымаюць удзел таксама польскія вайскоўцы. На вялікі жаль, Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь так і не прыслала ганаровую варту ад нашай краіны. Ганаровай варты войска польскага з варшаўскай камендатуры, а таксама вайскоўцаў ваеннага флоту Польшчы. Жаўнеры ўжо падышлі пад вострую браму. З капліцы з Маці Божай Вастрыбрамскай гучаць рэлігійныя спевы. Адразу за жаўнерамі ідзе духавенства. Маем тут святароў як з Літвы, гэтак і з Беларусі і з Польшчы. Каталіцкіх святароў абодвух абрадаў лацінскага і грэцкага, а таксама святароў беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. Прысутнічае архімандрыт Сергей Гаек, кіраўнік беларускіх грэка-каталікоў, і арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, мітрапаліт Менска-Магілёўскі, які падчас святой імшы казаў казанне па-беларуску, прамовіў напрыканцы набажэнства да беларускага народу. А вось і мы бачым парэшткі паўстанцаў, якіх вязуць на ваеннай тэхніцы. На пачатку парэшткі Кастуся Каліноўскага і Зыгмунта Серакоўскага. За імі ідуць прадстаўнікі дзяржаўных уладаў Польшчы і Літвы. Нагадаю, ад Польшчы прыехаў прэзідэнт Анджэй Дуда. Літву таксама прадстаўляе прэзідэнт. Мноства ўрадоўцаў, мноства высокіх чыноўнікаў з Літвы і Польшчы. Ад Беларусі віцэ-прэм'ер Ігор Петрышэнка. Ад Польшчы трэба заўважыць, што прыехаў таксама як прэзідэнт Анджэй Дуда, гэтак і кіраўнік выканаўчай ураду прэм'ер Матэвуш Маравецкі. Нашыя заходнія суседзі прадстаўленыя тут на найвышэйшым узроўні. Акурат зараз у асысце ганаровай варты Літвы прыязджаюць катафалкі з парэшткамі паўстанцаў, знойдзеных на гары Гезіміна. І акурат зараз мы можам пачуць з вострай брамы спеў па-польску «Тваёй абароне аддаемся». А за катафалкамі відаць мноства, адсюль выглядае як быццам бы нейкае проста мора нашых нацыянальных беларускіх сцягоў. І акурат чуем малітву па-беларуску.
бачым, што калону з парэшткамі паўстанцаў няспынна суправаджаюць беларускія сцягі. Сярод іх таксама сустракаем, безумоўна, літоўскія і польскія, бо гэта наша супольная спадчына. У паўстанні 1863-1864 гадоў прымалі ўдзел як беларусы, гэтак і літоўцы і палякі. Мы былі разам у тым паўстанні і разам змагаліся за свабоду сваіх краінаў. Пакуль што ганаровая варта разам з парэшткамі паўстанцаў затрымалася ля вострай брамы. Брамай, якая некалі вывозіла людзей з гораду. Брама, якая памятае не адно змаганне за айчыну. Брама, у якой свеціць абраз Маці Божай Вастрабрамскай, сапраўднай рэліквіі для трох народаў. Парэшткі паўстанцаў праходзяць праз вострую браму, а за катафалкамі, якіх суправаджае ганаровая варта, ідуць тысячы людзей. І сярод гэтых тысячаў можна сказаць, што абсалютная большасць гэта нашыя суайчыннікі. Власна, гэта натоўп сёння амаль што ўвесь бел-чырвона-белы. І хацеў бы таксама даць слова нашым суайчыннікам. Вітаю сардэчна. Калі ласка, прадстаўцеся, адкуль вы прыехалі? Шчыра вітаю вас. Мы прыехалі з Беларусі. Я ў данным выпадку з Маладзечынскага раёна Мінскай вобласці. А чаму гэта важна для вас было? Чаму вы сюды прыехалі ў Вільню? Гэта не толькі таму, што я настаўнік па адукацыю, я першую чаргу грамадзянін Беларусі і чалавек, які для мяне з'яўляецца прыкладам грамадзяніна, чалавека, патрыёта, якога я заўсёды ставіў амаль на першае месца як настаўнік гісторыі. Гэта быў Кастусь Каліноўскі. На жаль, яго імя забываецца ў нас у краіне спецыяльна, а для мяне ён жывы, ён аўтарытэт, ён бацька беларускай нацыі, можна сказаць, братбіт. І таму я не мог у свае гады высядзець дома і спецыяльна паехаў сюды прыехаў, каб пакланіцца, ушанаваць. І тое, што бачу сёння, я вельмі удзячны літоўскаму народу, беларускім грамадзянам, кіраўнікам дзяржавы, якія тут былі, і ўсім шчырым людзям, якія сёння робяць такое духоўнае, душэўнае, добрае свята ачышчэння і любові да бацькаўшчыны. Ці адчуваеце вы, што сёння ў Вільні па сутнасці вось гэта ўсё мора нашых беларускіх сцягоў? Гэта нешта такое неверагоднае, гэта дэманстрацыя агульнанацыянальнага маштабу. Я толькі казаў зараз свайму сябру Віктару, што гэта сотая доля адсотак невялікі людзей, якія прыехалі, бо мелі магчымасць. А за намі стаяць тысячу людзей, якія пакуль што не маюць візаў, яны душой з намі, і такіх людзей мора. Я разумею, чаму у пачатку 90-х ішлі на Курапаты тысячы і тысячу людзей. Гэта адродзіцца абавязкова. Гэта як думаю так. І узгадваючы таксама пароль паўстанцаў. Каго любіш? Люблю Беларусь. Што ўзаемна. Дзякую вам сардэчна. Дзякую. Людзі праходзяць праз вострую браму.
Мноства людзей праходзіць цяпер праз вострую браму. Разам суправаджаючы ў апошнім шляху парэшткі паўстанцаў, знойдзеных з гары Гедзіміна. І побач са мной таксама мноства беларусаў. Давайте з імі паразмаўляем. Добрый дзень. Скажите, калі ласка, адкуль вы прыехалі на гэтай урачыстасці? З Беларусі. З Беларусі. А чаму так гэта істотна? Чаму столькі людзей прыехала? Маем такую дэманстрацыю проста неверагодную беларускага духу. Адказ на гэта пытанне адкрыты і зразумелы. Здаецца, што асоба Каліноўскага, яна цалкам не супярэчная на наша. І таму яна з'яднала, уласна, ўсіх беларусаў, і афіцыйных, і неафіцыйных. І гэта для мяне гэта вельмі важная і ганаровая падзея, тое, што я маю магчымасць тут удзельнічаць, а таксама для майго сына. Вы прыехалі таксама сыну, каб паказаць яму, што гэта вельмі істотна, што гэта акурат дзякуючы Каліноўскаму мы маем сваю дзяржаву. Ну, фактычна так. Канешне, для яго тыя там гістарычныя асаблівасці, якіх удзельнічаў Каліноўскі, это яму яшчэ рана, канешне, ведаць. Але я спадзяюся, што гэта пакіне знак у ягоным жыцці назаўсёды. Ён пра гэта і расказвае сваім нашчадкам. Ну і кіравацца гэтым у жыцці, тым, што ён тут бачыць. Дзякую сардэчна. І узгадваючы пароль паўстанцаў. Каго любіш? Люблю Беларусь. То ўзаемна. Бывайце здаровы. Няспынная плынь людзей праходзіць цяпер праз вострую браму вузкімі вуліцамі Вільні, каб з гонарам і годнасцю правадзіць у апошні шлях паўстанцаў. Працэсія выходзіць пакрысе на іншы бок вострай брамы, на іншы бок Вільні. Менавіта з гэтага боку вострай брамы знаходзіцца пагоня, якую апісваў у сваім знакамітым вершы наш вялікі паэт Максім Богданович. Добрый дзень, а падкажыце, калі ласка, адкуль вы прыехалі? З Менску. А чаму гэта так істотна? Чаму такія натоўпы тут проста у Вільні беларускія? Ну, напэўна, таму што Кастусь Каліноўскі гэта наш нацыянальны герой. Вось, ну і ўсё. Уражвае вас гэтае мора беларускае сёння? Ну, насамрэч, я думаю, беларусаў будзе меней, чым прыехала. Таму так і уражвае. Трэба прызнаць, што такія дэманстрацыі нават і ў Беларусі не часта маем такую колькасць нацыянальных сцягоў, як тут. Ну, так. Гэта сапраўды так. Узгадваючы пароль паўстанцаў, каго любіш? Люблю Беларусь. То ўзаемна. З-пад вострай брамы вывозяць велізарны штандар з пагоняй, з дзяржаўным гербам Літвы, нацыянальным гербам Беларусі. Пагоня, дзяржаўны герб Вялікага княства Літоўскага, нашай агульнай дзяржавы. Добрый дзень. Власна, вы прыехалі на перапахаванне паўстанцаў. А хто для вас Кастусь Каліноўскі? Все правильно. Кастусь Каліноўскі для мяне асабіста нацыянальны герой, у прынцыпе, можна так казаць. Хаця людзі любяць спрачацца і казаць, што гэта быццам бы ён не толькі нас тычыцца, не толькі нашай краіны, і у прамове таксама наша афіцыйная асоба казала. Але для мяне гэта наш нацыянальны герой, нездарма, каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна. А скажыце, калі ласка, як вы думаеце, вось чаму
у прамове ад дзяржаўнага чыноўніка ад Беларусі гучалі такія пэўныя неадназначнасці. Ну, уласна, што нельга выкарыстоўваць Кастуся Каліноўскага ў палітычных мэтах і што, уласна, можа быць, ён і сапраўды не такі ўжо і наш герой. Насамрэч, да яго і не трэба выкарыстоўваць у палітычных мэтах. Просто давайте даваць яму правільную адзнаку гістарычную. Ну, просто, на жаль, мы все разумеем, я думаю, і вы, і я, і нашы гледачы большасць разумеюць, чаму гэтыя вось такія няўпэўненасць нейкая гучала ў гэтых словах. Мне ўсё зразумела, не трэба ніякай палітыкі, гэта гісторыя. Гэта наша гісторыя, гэтым трэба ганарыцца, аб гэтым трэба казаць. Трэба казаць, што беларусы здольныя змагацца за сваю незалежнасць, за сваю волю, што ім гэта трэба, што для іх гэта важна, што беларусы гэта не фабрыка гародніны, што зараз уяўляе сабой большасць, скажем так, нашага насельніцтва, а сапраўды нацыя з гістарычным мінулым, з усім, чым трэба ганарыцца. Гэта трэба ўзгадваць, гэта трэба ведаць, гэта трэба распавядаць у нашых школах, а не цурацца вось гэтых сцягаў бела-чырвона-белых. Таму гэта важна, таму што калі забываць вось такія фундаментальныя рэчы, як вось гэтае паўстанне, то я не ведаю ўжо, што тады. Ну, у прынцыпе, калі ўжо так развіваць гэтую тэму, то яны і забываюцца, на жаль. Але тым не менш, давайте узгадаем пароль паўстання. Каго любіш? Люблю Беларусь. То ўзаемна. І дзякуй вам сардэчна за гэты каментар. А тут мы маем таксама, шаноўныя гледачы, рэканструкцыю паўстанцаў, касінераў. Рэканструкцыйная група з Польшчы. І цэлае мноства літоўскіх і беларускіх сцягоў. Вось бачым чалавека, які нясе плакат з удзячнасцю да яшкі гаспадара з-пад Вільні. Менавіта так Кастусь Каліноўскі падпісваў лісты з-пад Шыбеніцы. Добрый дзень. Добрый дзень. А адкуль вы прыехалі, скажыце? З Мядзела. І, уласна, я так разумею, вы хочаце падзякаваць Кастусю Каліноўскаму за ягонае жыццё, за ягоны подзвіг, які ён зрабіў для нашага народу. Жыццё Кастуся – гэта той прыклад самахвярнасці, гэта той прыклад служэння айчыне, якая яшчэ тады, можа, і не адбылася ў той форме, пра якую ён марыў. Гэта прыклад мужнасці, гэта прыклад еўрапейскасці, еўрапейскага падыходу да паняцця нацыі, да панятку айчыны, да панятку сваёй роднай зямлі. І гэта цешыць, гэта надае сілы і сёння у не менш складаных умовах, чым у Кастуся, жыць самому, ладзіць тую справу, якую ён распачаў, прымаць ад яго эстафету і перадаваць гэту эстафету наступным пакаленням. Уласна, мы сёння чулі ў прамовах, у прыватнасці ў прамове прэзідэнта Польшчы Анджэя Дуды, што вось нашыя народы, прадстаўнікі нашых нацыяў змагаліся за свае дзяржавы, а сёння мы маем суверэнныя, свабодныя дзяржавы. Але ўсё ж у Беларусі сітуацыя спецыфічная ў адрозненні ад Літвы ці Польшчы. Яна не толькі спецыфічная ў плане Літвы і Польшчы, яна наогул спецыфічная ў адрозненні ад, можна сказаць, і шмат якіх іншых народаў. І яна дзесьці нават не паддаецца логіцы, скажам, хаця б тая саюзная дзяржава. Гэта амаль што падобна на самазабойства. Я баюся памыліцца, адзін з сродкаў самавыжывання. Ну, я оптимист. Я веру, что раз у нас есть держава, у той форме, якой она повинна быть, мы, думаю, что здольны яе захаваць. І сведчаннем гэтаму вось тое, што зараз адбываецца тут. Каго любіш? Люблю Беларусь. То взаемна. Дякую. Труны з парэшткамі паўстанцаў ужо далёка наперадзе, а людзі ўсё яшчэ працягваюць выходзіць з вострай брамы. Людзі нясуць беларускія сцягі. І нягледзячы на тое, што сёння такі трохі жалобны дзень, бо маем усё ж такі пахаванне паўстанцаў.
У людзей бачна на тварах радасць і пэўны энтузіязм, надзея на лепшае. Вы как раз где-то вот тут вот в Украине. Абсолютно незвычайнае пачуццё нацыянальнай салідарнасці, пачуццё нацыянальнай годнасці. Напэўна, у кожнага, хто глядзіць вось гэтыя кадры. Добрый день, телеканал Белсат. Хотели бы вас запытаться, власне, адкуль вы приехали вось на гэтую працэсію? Менска. І ці ўразіла вас тое, што тут адбываецца? Безумоўна, вельмі прыемна бачыць столькі сваіх людзей. Ці дае гэта надзею ўсё ж такі на тое, што і ў нас нешта зменіцца, і вось тыя ідэалы, якія Кастусь Каліноўскі прапаведаваў для нашых людзей, што яны будуць проста ў нашым жыцці. Я вельмі на гэта спадзяюся. Бо як бачым, людзей быццам бы шмат. Але калі даходзіць да справы, на жаль, у нас у Беларусі менш. Або людзі баяцца, або не хочуць гуртавацца, я не ведаю. Спадзяемся, што такі страх ён усё ж такі пройдзе і ўзгадаем пароль паўстанцаў з гэтай нагоды. Безумоўна. Каго любіш? Люблю Беларусь. То ўзаемна. Дзякуй. Няспынная плынь беларускіх сцягоў выходзіць з вострай брамы, людзі кіруюцца на могілкі росы. Добрый день, хотел бы таксама паразмаўляць з вами спадар Мікола Баўсюк, адзін з ветэранаў барацьбы за незалежнасць Беларусі з Гарадзеншчыны. Уласна, Гарадзеншчына асаблівым чынам звязаная з паўстаннем Кастуся Каліноўскага. Памятаем, што праз пэўны час Кастусь Каліноўскі ўзначальваў паўстанне менавіта ў гарадзенскім ваяводстве. Я так разумею, што там гэтая памяць асабліва захоўваецца. Так, на Гарадзеншчыне вельмі захоўваецца памяць Каліноўскага. Мы кожны год успамінаем яго па месцы жыхарства, там, дзе быў іх маёнтак. І трэба памятаць словы Каліноўскага, што улада для народа, а не народ для ўлады. Памятайце, людзі беларусы. Ну і власна, трэба прызнаць, што гэтыя словы актуальныя дагэтуль. Нават здавалася 155 гадоў пасля смерці Кастуся Каліноўскага. Вельмі актуальныя. Мы можам рабіць вынік па гэтых выбарах так званых, бо гэта ніякія не выбары. Власна, але спадар Мікола, ці вас натхняе тое, што тут столькі людзей, столькі нашых суайчыннікаў усё ж такі знайшлі час, прыехалі і гэтак годна, сапраўды годна ўшаноўваюць памяць паўстанцаў? Беларусы, которые не вельмі много зарабляюць, змаглі за свае грошы купіць квіткі і сюды даехаць. Паглядзіце, колькі сцягоў, колькі тут беларусаў. Болей за ўсіх тут беларусаў. Дзякую сардэчна. Яшчэ давайся на канец нашай размовы ўзгадаем пароль паўстанцаў. Каго любіш? Беларусь. То ўзаемна. Працягваецца працэсія на могілкі росы. Бясконцы натоўп людзей, здаецца, ідзе з вострай брамы услед за трунамі з парэшткамі паўстанцаў. Працягваем гэтае жалобнае шэсце у цішыні, з веліччу, гонарам і ў моры, проста ў сапраўдным моры нашых нацыянальных сцягоў. Напэўна, наш горад, напэўна, і Вільня столькі не памятае сцягоў, ужо невядома колькі гадоў, каб столькі беларусаў прыязджала ў гэтую старажытную сталіцу. Добрый день. А адкуль вы приехали? Я приехал с Морозовки, это Литчина. И я просто счастливый, что доконулся до такой подеи историчного кшталту.
Лічына таксама, вось я размаўляў з чалавекам з Гарадзеншчыны нядаўна, Лічына таксама частка Гарадзеншчыны, але і на Лічыне асаблівым чынам дзейнічалі паўстанцы. Безумоўна, безумоўна. І тое, што частка тых людзей, якіх мы сёння урачыста ушаноўваем, былі з лідскага павету, гэта сведчыць менавіта аб гэтым. Ці ўражвае вас уласна тое, што нягледзячы на розныя меркаванні і гэтак далей, былі спрэчкі, дзе хаваць Каліноўскага, а вось менавіта ў Вільні, падаецца, атрымалася найбольш годным чынам і найбольш па-беларуску. Я з вами згодны, будучыня пакажа, што як трэба па-сапраўднаму ушанаваць гэтых людзей, але зараз, на мой погляд, гэта самае лепшае. І, наконец, каго любіш? Люблю Беларусь. То взаемно. Працягваецца працэсія перапахавання парэшткаў паўстанцаў Кастуся Каліноўскага. І вось у гэтым бясконцым натоўпе сярод мора беларускіх сцягоў я сустрэў таксама вядомага беларускага мастака Алексея Марачкіна. Добрый дзень вам, спадар Алексей. Добрый дзень. Сёння гістарычная падзея. Гэта не перахаванне Каліноўскага і яго паплечнікаў, а гэта пахаванне годнае, сапраўднае. Это нас натхняе, што Беларусь жыве, Беларусь мацуецца, што мы ганаруем наших выдатных нацыянальных герояў. Спадар Алексей, ці чакалі вы, што ажно столькі беларусаў? Вось мы тут стаім каля вострай брамы і сочым, напэўна, некалькі тысячаў, можна нават смела так сказаць, удзельнічае ў гэтай апошняй працэсіі. Безумоўна, таму што тут, у Вільні, тут ёсць свабода, ёсць воля, і гэта сігнал таго, што у Менску такое цяжка зрабіць і немагчыма пры гэтым рэжыме, пры дыктатуры. Поэтому вот моя такая думка, что Вільня застаецца маім і ў сэрцах беларусаў вольная выспа, выспа свабоды, бо нас єднає пагоня, сімвол, як на наших гістарычных сцягах, так і на іх дзяржаўным. Сапраўды так, але трэба прызнаць, спадар Алексей, што ўсё ж такі прадстаўнік Рэспублікі Беларусь сёння быў. І напрыканцы святой імшы пасля прэзідэнтаў Польшчы, Літвы ён выступіў, але хоць і выступаў па-беларуску, але пэўная такая няўпэўненасць у яго голасе была, і ўвогуле людзі адрэагавалі па-рознаму на гэты выступ. Я з вами згоден, тому що я уважліва слухаю, наприклад, выступлення президента Польщі, і його виступ некілька разів перервався «Живе Білорусь» становче, узнесла і моцно. А, на жаль, представник Білорусі, коли закончив свою промову цитатою, якби попереджував, якби взято гэта з президентського выступлення, что не спекулировать и не уживать имя Каліновского у неких политичных мэтах. Это ганьба, конечно. И народ, и люди кричали ганьба. Ось так і пачулі мы. Жыве Беларусь, але чулі таксама і ганьба, на ягоныя словы. Спадар Алексей, дзякую вам сардэчна за гэты каментар і разам узгадаем пароль паўстанцаў. Жыве Беларусь, каго любіш, люблю Беларусь. То ўзаемна. Взаемна. Дзякую сардэчна. Шановное гаспадарства, жалобная працэсія да могілак Росы працягваецца. За намі мноства людзей з беларускімі сцягамі, з светлымі тварамі і сапраўды з такой надзеяй на тое, што ўсё ж такі словы Кастуся Каліноўскага, вечныя словы, якія ён у мужыцкай праўдзе і ў лістах з-пад шыбеніцы зафіксаваў, яны ўсё ж такі здзейсняцца, і Беларусь будзе вольнай, свабоднай краінай, дзе не народ для ўраду, а ўрад для народу.
Дзякуй вялікі. Вітаўт ва ўрачыстай працэсіі з-пад вострай брамы крочыў Вітаўт Сіўчык. І неверагодна тое, што працэсія ўжо набліжаецца да росаў, але ўсцяж яшчэ праходзіць праз вострую браму. Гэта сведчыць пра тое, колькі людзей сабралося. А я выбачаюся, хацеў звярнуць момант. Шмат гаварылася пра палітыку, палітычны момант і адсутнасць на адпаведным узроўні уладаў Беларусі. Але тут усё вельмі проста спадарства. Ніхто не скажа, да прыкладу, што адсутнічаў беларускі народ. Ён быў, ён ёсць зараз у Вільні, гаворыць па-беларуску, нясе нашыя сцягі. Напэўна, тут і адказ, калі ўвогуле з'явіцца такая магчымасць, каб былі і ўлады Беларусі тут. Напэўна, яны павінны стаць беларускімі, без усялякіх агаворак, без усялякіх нюансаў. Адпаведна, і вайскоўцы беларускія тады з'явяцца тут, ды на іншых урачыстасцях даўняй Рэчы Паспалітай, калі войска беларускае будзе сапраўды беларускім, калі не будзе ў нас вучэльняў тых, хто душыў нашыя вызвольныя паўстанні, накшталт Суворава, накшталт Мураўёва, калі не будзе іх партрэтаў у вайсковых вучэльнях, калі нашыя сцягі будуць узнятыя, а не сцягі, якія нам навязалі акупанты, якія прыйшлі і душылі нас, беларусаў. Вось тады, напэўна, беларусы будуць паўсюль прадстаўленыя на годным узроўні, гэтак, як сёння прадстаўлены ў Вільні беларускі народ. І спадарства гэтага народу ўсё больш і больш. Калі вы звярнулі ўвагу, некаторыя маладыя людзі, бачна, што не ўмеючы выгаворвалі свае першыя словы. Гэтак спадарства і нараджаецца народ. А на росах ужо знаходзіцца Павал Мажэйка, які распавядзе нам, што ў дадзены момант адбываецца. Пахавальная працэсія якраз наблізілася да знакамітых віленскіх могілак росы, дзе і знойдуць сваё апошняе вайсковае прызначэнне 20 герояў паўстання. Вось якраз побач з намі праязджае працэсія, на якой знаходзяцца парэшткі Зігмунта Серакоўскага і Кастуся Каліноўскага. Адразу за імі яшчэ 18 трунаў паўстанцаў. Віленскія могілкі роса – знакавае месца для беларусаў. Гэта старыя могілкі, дзе ўжо больш за 50 год не адбываюцца пахаванні, адбываюцца толькі ў такіх выключных выпадках, як вось сённяшняя падзея. Тут пахаваныя таксама і Іван Луцкевіч, і Лявон Луцкевіч, і Уладзіслаў Саракомля, шэраг шмат іншых беларусаў, але сёння вся увага тут да паўстанцаў 1863 года. Паводле рашэння літоўскага ўрада паўстанцы будуць пахаваныя ў калумбарыі цэнтральнай капліцы, якая была адрэстаўравана менавіта да гэтай падзеі. У адмыслова зробленых нішах знойдуць свой спачын паўстанцы, аздобленыя гэтыя нішы будуць сцягамі Рэчы Паспалітай, якраз зацверджанай у часе сцягам, зацверджанай у часе паўстання, на якім ёсць выявы белага арла, святога Міхала Архангела і таксама пагоні. Вольга, Валерый. Вось могілкі росы – гэта таксама такі сімвал, насамрэч, яднання народаў таксама, таму што росы – гэта вялікі сімвал для беларусаў і месца, куды трэба абавязкова прыйсці, калі ты знаходзішся ў Вільні, але тое ж самае гэта тычыцца палякаў, бо там знаходзіцца сэрца Пілсудскага, і таксама для літувісаў. Павал, якая атмасфера зараз? Ведаем, што першая частка развітальная, яна будзе ў закрытым рэжыме. Ці падыходзяць людзі, як вось гэты момант выглядае, калі ласка, табе слова? На дадзены момант афіцыйныя дэлегацыі ўжо знаходзяцца на ўваходзе да цэнтральнага ўваходу на могілкі, і паступова набліжаецца вся пахавальная працэсія. Вось побач з намі якраз вы можаце бачыць, што яшчэ праязджаюць лаветы з трунамі паўстанцаў.
І наколькі вядома, самая асноўная частка з удзелам афіцыйных дэлегацый прэзідэнтаў Літвы і Польшчы, яна будзе зачыненая для наведвання, і толькі пасля заканчэння, пасля прамоваў прэзідэнтаў, пасля заканчэння афіцыйнай часткі все ахвотныя, у тым ліку беларусы, якія прыехалі з Беларусі сюды ў Вільню, змогуць наведаць пахаванне. Можете бачыць всю цырымонію, набліжаюцца людзі, якія прайшлі ўсім шляхам ад катедры якраз сюды, мінаючы вострую браму, в адрозненні якраз ад той атмасферы, якая была каля катедры. Тут больш, конечно, натуральна такі больш сумны настрой, таму што гэта могілкі, адпаведна, само заканчэнне працэдуры пахавання, цырымоніі пахавання. Зараз мы паспрабуем запытаць людзей, якія падыходзяць. Як вас зваць? Добрый день, Максим Чернявский. Скажите, будь ласка, які у вас емоції, враження, менавіта ви пройшлися так само від катедрального пляцу сюди на могилки? Так. Які у вас враження, емоції від того, що ви бачили, почули? Неверагодне враження, і я розумію, що, на жаль, у Білорусі це було б немагчыма. Такая працэсія, і я цешуся, што пахаванне Каліновскага адбудзецца тут, дзе куды менш верагоднасць, што яго могілкі проста разаб'юць нейкія вандалы. Вось, і для мяне гэта некая такая падзея, якая азначае, гэта вельмі важны рух у народовай свядомасці, што мы павінны зразумець, што штось у краіне трэба змяняць. Дзякуй. Што бы вы хацелі перадаць беларусам, якія па нейкіх прычынах не змаглі прыехаць сюды, і перадайце, калі ласка, некалькі слоў. Я хочу перадаць ім, каб яны глядзелі гэты рэпартаж, разумелі, што тут адбываецца, бо нават на відэа можна зразумець, наколькі гэта важная падзея для нас, для Беларусі, для нашага народа, і што мы павінны змагацца, што мы павінны не забываць, што мы вольныя, што мы прыгнечаны, што наша ўлада гэта акупацыйная ўлада, з якой мы не павінны мірыцца. Дзякуй. Давайте ще раз нагадаем гэты пароль паўстанцаў. Каго любіш? Беларусь. То ўзаемна. Зараз спыніліся этой лаветы на плечы вайскоўцаў з літоўскай вайсковай акадэміі. Якраз яны панесуць на сваіх плечах панесуць труны якраз да уваходу на могілкі. Людзей далей не пускаюць. Так як я сказаў, што толькі пасля заканчэння афіцыйнай часткі можна будзе прайсці да капліцы, ускласці кветкі, аддаць даніну павагі. Але мы бачым эту карцінку, і толькі для гледачоў Белсата мы паказваем, што адбываецца внутры. Давайте просто паназіраем і паслухаем гэтую цырымонію. Гаспадарства, самае Росы унікальнае месца, і унікальнае яшчэ і тым, што вывучаць тых, хто там пахаваны, абсалютна розныя народы могуць прыходзіць і пакланіцца сваім знакамітым продкам, у тым ліку беларусы, багата, абсалютна цэлыя даведнікі складваюцца пра беларускую частку росаў, штогод адбываюцца цэлыя экскурсіі. Гэта такая міні-метафара, можна сказаць, да ўсяе нашай спадчыны. Бо здавалася б, у агульных рысах штосьці дзесьці чулі, магчыма, прозвішча адно-два чулі, а што падрабязней,
гэта трэба вывучаць гаспадарства. І тут ад кожнага з нас, напэўна, вымагаецца пэўная праца над самімі сабой. Это праца па вяртанні гэтай памяці, бо немагчымая памяць агульная, немагчымая мы без асэнсаванага я. Дакладна, і Павал прасіў перадаць штосьці тым беларусам, якія не здолелі сёння тут прысутнічаць з розных прычынаў. І мяне вельмі цешыць, што можна ім сказаць тое, што можна будзе прыехаць у Вільню цяпер заўжды у любы момант і прыйсці на магілы паўстанцам. Яшчэ адна вельмі важная нагода, хаця, канешне, сюды варта прыязджаць заўсёды. Гэта цудоўны, неверагодны горад, які вось сваёй магутнасцю на мяжы містычнасці прыцягвае розныя народы, у тым ліку і беларусаў. Хаця не толькі беларусаў, мы бачылі сёння шматлікія сцягі, не толькі польскія, не толькі літоўскія, беларускія, але вось у прыватнасці я заўважыў нават сцяг Ізраілю, бо гэта жыдоўская частка культуры Вялікае княства, Рэчы Паспалітай таксама была вельмі важная.
troškusi Dievo, gyvojo Dievo. Vai, kada nukeliausiu ir Dievo veidą išvysiu. Mano siela ištroškusi Dievo, gyvojo Dievo. Širdis mano alpsta, kaip man su minia tekdavo eiti, žygiuoti į Dievo buveinę. Džiaugsmo ir liaupsių balsams aplinkui atsiųsk man savo šviesą ir tiesą, tegu man jos vadovauja. Ir mane veda į tavo šventąjį kalną.
pas savo linksmybės ir džiugesio Dievą. Ten tave šlovinsiu kankliais, o kaip ištroškusi elnė uodžia upelio, taip mano širdis tavęs ilgisi, Dieve. Mano siela ištroškusi Dievo gyvojo Pone karaliau, Dieve Abraomo, dovanok mums griekų atleidimą ir dvasią šventos apšvietimą, idant pažintų žmonės tave, jog tu esi viešpats Dievas mūsų. Susimylėk ant sutvėrimo tavo, kurį atpirkai brangiu krauju savo. Pone karaliau, Dieve Abraomo, dovanok mums pakajų ir atolinkaras, idant pažintų žmonės tave, jog tu esi viešpats Dievas mūsų. Susimylėk
Melskimės. Dieve, tavo įsakymus paniekusiam žmogui tu paskyrei mirtį, bet savo gailestingumu taip pat jam parodė atgailos ir Помолимся. приsikėlimo kelią į Боже, Ты gyvenimą. присудил до смерти человека, який порушив Твоє заповіти. Але своєю милостю так само показав йому відпущення гріхов і шлях у воскресіння до життя. Батьку обраного народу Абраму Ти обіцяв могилу на землі обіцяної, а праведного Йозефа натхнив на думку подрихтувати могилу для поховання тіла Господа Ісуса Христа. Щиро просим Тебе, милостиво погляди на гэтыя могилы, готовые принять парэшткі наших братоў памерлых. Няхай спачуваюць гэтыя парэшткі тут, а ў нябёсах няхай узрадуюцца іх душы. Просим праз Христа, Господа нашага. Амінь. O sėdintysis soste tarė, štai aš visą darau naują. Ir sako, rašyk, nes šitie žodžiai patikimi ir tikri. Ir jis man atsakė, įvyko, aš esu alfa ir omega, pradžia ir pabaiga, trokštančiam aš duosiu dovanai gerti iš gyvojo vandens šaltinio. Tai paveldės nugalėtojas. Ir aš būsiu jam Dievas, o jis bus man sūnus. Amžinasis Dieve, tu esi nemirusiųjų, bet gyvųjų Dievas, nes besilsintieji kapuose yra gyvi tavyje. Tavyje yra gyvi visi, kurie žuvo, gindami savo tėvų žemę, kurie pasitikėdami tavimi nugalėjo baimę ir mirtį. Šiandieną lenkiame galvas prieš tavo apvaizdą ir atiduodame savo mirusiuosius į tėviškas tavo rankas. Владиславу Николаю, Вечный Отец, Ты Бог не померлых, але живых, бо спашили на могилках живые у Тебе. У Тебе живые усе, які загинули, обороняючи землю батьков, які, довіраючи Тебе, перемогли страх і смерть. Сьогодні ми схиляємо голови перед Твоїм провідом і віддаємо своїх померлих у Твої батьківські руки. За всю зроблену добриню даруй Владиславу Ніколяю і усім, хто тут ляжить, свой притулок спокою і дай їм побачити свою хвалу, а нас самих твердо вядзі своїми шляхами, каб ми дайшлі туди, де больш не пагражае ні смерть, ні боль, ні расстання. Молим праз Ісуса Христа, Твоего Сына, Господа нашага, які живе і володарить з Тобой, и святым Твоим Духом. Один и Бог, теперь и на веки вечные. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Аминь. Mes atlydėjom šiuos karius į jų amžinojo poilsio vietą čia žemėje. Tačiau, kuo jie alsavo Однак, покуль вони дихали у земним житті, на небі будуть протягувати свою боротьбу. Вони заступяться за свою родину. Вони замовлять слово за всіх нас, які імкнуться до свободи. А ми не забудьмо їх у своїх молитвах. І гэтыя зносіны вернікаў няхай нас злучаюць і вядуць нас усіх на нашу небесную бацькаўшчыну. Памольмася, як Господь Ісус Христос нас навучыў. Ойче наш,
teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Vėliavas, lankstyk. Atros, marš. Stój. Viešpaties angelas apreiškė Marijai, tu pradėsi iš šventosios dvasios. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų.
Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Štai aš viešpaties tarnaitė, teesie man pagal tavo žodį. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Ir žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Amžinai atilsį duok mirusiems viešpatie ir amžinoji šviesa jiems tešviečia. Amžinai atilsį duok mirusiems viešpatie ir amžinoji šviesa jiems tešviečia. Amžinai atilsį duok mirusiems viešpatie ir amžinoji šviesa jiems tešviečia. Tegul ilsisi ramybėje. Amen. Jūsų ekscelencijos, gerbėmieji, oficialios laidotuvių dalies pabaigoje У конце официальной церемонии похования 1864 metų sukilimo vadų ir dalyvių проводоров и удельников повстания 1863-64 годов, и у пашанов их, и у всех тех, кто загинув для свободи, провучать залпи, які будуть виконані ротами почесних каравулів польського і литовського війська.
Альберт-группе, Гимплаже, мир. Еще мир. Гимпла, мир. Гимплауштейн, си. Салют, мир. Гимплауштейн, си. Салют, мир. Гимплауштейн, си. Салют, мир. Гимплаже, мир. Гайре. Гимплаже, мир. Oddział, chodź! Na ramię, chodź! Do nogi, chodź! Oddział, chodź! Do salwy honorowej, trzeba! Chodź! Salwo! Chodź! Salwo! Chodź! Salwo! Chodź! Oddział, chodź! Oddział, chodź! Na ramię, chodź! Prezentuj, chodź! Na prawo, chodź! Oddział, chodź! Na ramię, chodź! Do nogi, chodź! Oddział, chodź! I się mir!
Соня. Наверное, вот это красное. Вот отсюда они. Чую. А что за каскады на самом деле? Да не Я тебе чую. Так. Сергей, давай, может быть, уже без это самое, добре, бо тут... Гаспадарства, зараз мы з вами назіралі закрытую афіцыйную частку пахавання паўстанцаў на росах. Афіцыйнай дэлегацыі пакідаюць могілкі, і зараз капліца будзе адкрытая для ўсіх астатніх ахвотнікаў аддаць сваю пашану паўстанцам. І Белсад працягвае сачыць за ўрачыстасцямі. Трэба дадаць, што капліца будзе адчыненая не толькі сёння, але агулам яна будзе адчыненая для наведнікаў. Да нас далучыўся гісторык, даследчык, аўтар кнігі пра Кастуся Каліноўскага Васіль Герасімчык. Вітаем, Васіль. Вітаю. Васіль, скажы, калі ласка, што новага мы можам прачытаць у тваёй кнігі пра Кастуся Каліноўскага, і ў прынцыпе, ці штосьці новае пасля 155 гадоў ад паўстання можна яшчэ даведацца? Вельмі шмат можна новага. Я думаю, што гэтая падзея, якая адбылася сёння, 22 лістапада, стане чарговым важным важкім этапам на шляху даследавання таго паўстання і нашага слыннага нацыянальнага героя Кастуся Каліноўскага. То бок паўстанне яшчэ не даследавана. З чаго гэта вынікае? Паўстанне даследавана. Даследавалі яго фактычна з часу яго заканчэння да сённяшняга, але акцэнты, аспекты, увага людзей розная была. І сёння ў час, калі фактычна з Беларусю адбываецца тое, што 155 гадоў таму назад здарылася з нашым нацыянальным героем, мы разумеем, што падзеі тыя могуць па-новаму загучаць у людзей. І бачым водгук сёння, калі ласка, нягледзячы на надвор'е, нягледзячы на тое, што невыходны дзень, нягледзячы на розныя перашкоды, тысячы беларусаў наведалі нашу Мекку, наш Іерусалім, наше месца мары для таго, каб суправадзіць у апошні шлях нашага героя. І неважна, хто нам будзе ўказваць, што гэта наш чалавек ці не наш. Сапраўдныя беларусы ведаюць, што гэта наш герой. І для гэтага не трэба чытаць кніжак. Гэта проста адчуваецца ўнутрана. Калі ты беларус, калі ты адчуваеш у сабе гэтую энергетыку нашай зямлі, нягледзячы на ўсе тыя цяжкасці, з якімі сутыкаецца наш народ, наша краіна, ты зразумееш, што наша гісторыя – гэта наш асаблівы шлях, які паказвае, што нягледзячы на ўсе страты, дзякуючы такім асобам, як Кастусь Каліноўскі, Беларусь будзе жыць. Васіль, беларусы прысутныя на пахаванні, калі ў них запытвалі, хто такі Кастусь Каліноўскі, таксама беларусы, якія знаходзяцца ў Беларусі, усе тыя, хто ведаў, хто ён такі, казалі, што ён герой Беларусі. Ці Каліноўскі сапраўды такі бясспрэчны герой, ці гэта герой, які можа нас усіх аб'ядноўваць? Не так даўно я скончыў чытанне цікавай кнігі, напісанай даволі даўно, спадара Кэмпбела, пад назвай «Герой з тысячай твараў». І вось, чытаючы гэты твор, я у думках увесь час звяртаўся да асобы Каліноўскай. Не толькі таму, што яе даследаваў, але таму, што ў гэтай асобе насамрэч вельмі шмат усяго, што можа аб'яднаць. Гэта асоба, якая насамрэч нас не дзеліць, а
гартуе вакол ідэі Беларусі. Таму што той, у каго запытаць, каго любіш, і ён унутрана адчувае, што люблю Беларусь, яму заўсёды адкажуць так взаемна. І Каліноўскі, нягледзячы на тое, што таксама выхоўваўся ў цяжкіх умовах, калі беларуская мова, беларуская культура толькі выходзіла на новы шлях станаўлення мадэрнай нацыі, Каліноўскі спрычыніўся да яе паўставання і развіцця. Дзякуючы гэтаму шляху мы сёння маем сваю краіну, Рэспубліку Беларусь. Нягледзячы на тое, што большасць пакуль успрымае яе, магчыма, праз грамадзянскую нейкую сувязь, але хапае і з кожным годам павялічваецца тых, хто ўспрымае сябе як беларусы. Васіля, скажы, калі ласка, як вярталася памяць пра Каліноўскага? Таму што ў такіх ранейшых крыніцах гісторыі Беларусі, напрыклад, у Ластоўскага фактычна Каліноўскі не ўзгадваецца. І ёсць такі міф, што Каліноўскага узгадалі фактычна ўжо ў савецкія часы, таму што ён ідэалагічна пасаваў. Ці гэта сапраўды так? І як вось вярталася памяць? Ці яна перадавалася нейкім чынам з пакалення на пакаленне, якім чынам беларусы ўзгадалі, што ў них ёсць такі герой? Па-першае, асоба Кастуся Каліноўскага ўжо падчас паўстання замацоўвалася ў свядомасці у творах палякаў і рускіх. Напрыклад, ужо Агатон Гіллер, які ведаў асабіста Кастуся Каліноўскага, у творы, прысвечаным паўстанню, змаганню, выдае запавет Каліноўскага пад назваю «Да люду беларускага» і дадае тое, што мы сёння ведаем. Лісты з-пад шыбеніцы Кастуся Каліноўскага. Прычым Агатон Гіллер у 1860-х годах ужо называе Кастуся Каліноўскага стваральнікам беларускага перыядычнага друку. Іншы ўдзельнік паўстання Янкоўскі, который уваходзіў у кіраўніцтва нацыянальнага цэнтра фактычна ў Варшаве, польскага кіраўніцтва паўстання, называе Каліноўскага апосталам беларускага народа. Зразумела, што ўспрыманне на той час было зусім іншае гэтай ідэі Беларусі, але яна набывала сэнс, каб сёння атрымаць тое, што мы маем. Плюс, заўсёды звяртаецца, часам чуеш Ластоўскага, што 1916-м быццам ён, як ён апісвае гэта, ствараючы таксама важны груасткі міф пра тое, што знайшоў недзе паперы. Але у 1869 годзе з'явілася кніга «Крававы пуф», Всеволод Крестовскі выдаў, дзе антаганістам, фактычна з праціўнікам галоўнага героя, называе Канстанціна Каліноўскага. То есть гэта было. Васіль, вось прапаганда расійскай імперыі, дарэчы, можна сказаць, што падчас паўстання былі выкарыстаныя метады першай такой інфармацыйнай вайны, таму што распаўсюджваліся царскімі войскамі улёткі, інфармацыя пра тое сялянам, перадусім, што паўстанне хоча вярнуць назад прыгоннае права, і гэта, безумоўна, паўплывала на хаду паўстання, але таксама прапагандаваліся тады інфармацыя пра самого Кастуся Каліноўскага, ён называлі дыктатарам паўстання, і узгадваліся нейкія там крывавыя дзеянні, чыны і гэтак далей. Ці гэта сапраўды выключна прапаганда, і вось менавіта таксама, ці як бы ёсць што закінуць, улічваючы, што мы ведаем, што Каліноўскі у паўстанні, у баях ён не ўдзельнічаў, так? Ну, насамрэч, ці ўдзельнічаў Каліноўскі ў баях, это все крыніцы. Магчыма, з цягам часу стануць дакладна вядома, што ён быў у партызанскіх атрадах, паўстанцкіх атрадах ва Аўгустоўскай губерні, Мелавіцкім лагеры. Магчыма, той прамежак часу, і калі яго адхілілі ад улады, ён якраз далучыўся да партызанскага атрада Віславуха, узгадка пра якое нават ёсць яго паказаннях, калі ён казаў, што ён вітажэнец, які змагаўся в Аўгустоўскай губерні. Сітуацыя іншая, наконт дыктатара. Дыктатар сёння і дыктатар падчас паўстання зусім іншыя рэчы. Дыктатар, разумелася, падчас паўстання гэта асоба, якая прымае на сябе адказнасць за дзеянні, якія творыць. То есть дыктатар паўстання в Літве і Беларусі, як пісаў, напрыклад, Васіль Радж, Гагель гэта ўзгадвае,
такой трактоўцы пераходзіць пазнейшыя працы Брянцева і так далей. Насамрэч просто зусім іншае напаўненне. Зразумела, любая ўлада выкарыстоўвае розныя, стварае розныя міты. Інфармацыйная вайна яшчэ задоўга да паўстання. Царская сістэма ўлады была ўжо добра дасведчаная наконт таго, як душыць падобнае выступленне на перыферыі расійскай імперыі. Мы былі не першыя. Нашыя змагары за нашу і вашу свабоду удзельнічалі, спрабавалі дапамагчы народам Каўказа яшчэ напрыканцы 1850-х, пачатку 60-х гадоў. Яны змагаліся і пазней, і да гэтага хапала выхадцаў з тэрыторыі Беларусі, Літовы, Польшы, Украіны, якія змагаліся і для якіх гэтыя словы за нашу і вашу свабоду былі не проста нейкай ідэалагемай. Імперыя гэта разумела. Самаўладная сістэма, якая існавала, царызм гэта разумела. І не трэба забываць, што далеку тых народаў, якому несла, намагалася несці вызваленне паўстання, быў і народ, з якім мы сёння маем саюз, саюзную дзяржаву, гэта рускі народ. І не трэба пра гэта забываць. Тут таксама сапраўды вельмі важна падкрэсліць, што Кастусь Каліноўскі, калі часта ўзгадвае, што ён быў антырасійскім, гэта тут дакладна трэба адрозніць урад, тады гэта царызм, гэта проста палітычная сістэма і народ, таму што ён вучыўся ў Санкт-Петербургу і да расейцаў ставіўся вельмі пазітыўна, так нават мужыцкую праўду распаўсюджвалі разам з колакалам, то бок тут безумоўна нельга сказаць, што ён быў антырасійскім. І, Оля, трэба памятаць пра тое, што друкарскі станок, на якім друкавалі мужыцкую праўду з Вільні, калі стала разуменне, што могуць выкрыць друкарню, было накіравана не куды-небудзь, а ў Санкт-Петербург. Але жандармы ўжо выявілі кола зямлі і волі, арганізацыя, якая рыхтавала паўстанне на тэрыторыі расійскай імперіі, і гэтая друкарня в адным з вагонаў проста доўгі час знаходзілася, і выпадкова жандармы яе знайшлі. Былі вельмі моцна здзіўленыя. Трэба памятаць пра гэта. Проста для нават у маніфесце пачатку паўстання, студзенскім маніфесце 1863 годзе сказана цэлы абзац, прысвечаны праву маскоўскага народа далучыцца да супольнага змагання супраць нашага і іхняга супольнага ворага. І гэты вораг самаўластва і царызм, які разбурае і выступае супраць волі чалавека, які ганьбіць чалавека, ператварае яго ў раба. Такога нельга было дапусціць, і паўстанцы, якія мыслілі катэгорыямі, для сёння часам мы гэта не можам уцяміць і ўсвядоміць, яны думалі пра вольнасць, якая павінна апанаваць всю Еўропу. Як сёння модна казаць там, ад Лісабона да Владзівастока. Гэта ідэі да сёння жывыя, але, скажам, тыя сістэмы ўлады, якія пануюць на тэрыторыях, яны на сёння значна мацней. Але дух паўстанскі, які жыве і ў нашым народзе, не перамагчы, і сёння шэсце аб тым засведчыў. Васіль, мы хутка зможам таксама пайсці на росы і развітацца з паўстанцамі, але напрыканцы скажы, калі ласка, што для цябе асабіста, што вось ты сёння перажыў, што для цябе асабіста азначае гэты сённяшні дзень, і як для даследчыка, і як для беларуса? Асоба Кастуся Каліноўскага стала для мяне той персонай, дзякуючы якому я фактычна ўсвядоміў сябе як беларус. Навучаючыся ў Маскве, навучаючыся ў Торуне, я быў перакананы, калі пачынаў даследаванне асобы Каліноўскага, што гэта асоба не нашая. Гэта быццам, як было на той час модна казаць, паляк, які скарыстаўся дурнымі мужикамі беларусамі. І выкарыстаў таксама беларускую мову дзеля Канешне, сваёй толькі прапаганды. зразумела для гэтага, як быццам прапаганда. Але калі ты працуеш з крыніцамі, калі ты бачыш, як
развівалася самаўспрыманне гэтай постаці, асобы, што яна значыла для многіх людзей, якія сталі на шлях да беларушчыны. І чытаючы, менавіта знаёмячыся з яго творамі, з яго дзейнасцю, ты ўнутрана адчуваеш, што гэта зусім не так. Гэта мана, гэта фактычна махляры, так кажуць, якія грэбуюць ідэі Беларусі. Яны самі глыбока перакананыя ў тым, што мы, беларусы, не маем права на вольнасць і можам быць толькі камусьці і дзесьці падпарадкаваныя быццам людзьмі другога сорту. А як сведчыў Каліноўскі, чаго дамагалася гэта паўстанне? Што мы павінны людзьмі звацца. І гэтыя словы актуальны да сёння. Нездарма было напісана не народ для ўраду, а ўрад для народу. Можа не сёння, можа заўтра, можа паслязаўтра, можа калісьці мы не толькі ўнутрана дойдзем да гэтага ўспрымання, а дойдзем і знешне ў тых інстытуцыях, якія маем у сваёй краіне. Але самае галоўнае, што трэба памятаць. Каліноўскі, магчыма, ён і нарадзіўся з усведамленнем і выхоўваючыся ў польскай культуры, пад уплывам тых розных момантаў, якія панавалі ў той час, вельмі складаная сітуацыя ў нашым рэгіёне. Гэта мы толькі як мазаіка, розныя факты можам чапляцца і чапляцца в ідэалагічных мэтах. Але ён выхоўваўся ў расійскім універсітэце. Шмат яго брат зрабіў для яго усведамлення выхавання менавіта на шляху да беларушчыны. І гэта той чалавек, які меў шмат розных магчымасцяў з'ехаць падчас паўстання, пакінуць, як многія, якія пазней пісалі, што быццам такія Каліноўскі пачвары вінаваты ў тым, што гэтае паўстанне пацярпела паразу. Там, у Парыжы, добра было гэта пісаць. А Каліноўскі не здрадзіў дакладна да канца ні сабе, ні тым поглядам, ні таму народу, у імя якога служыў. І нездарма яго апошнія словы напісаныя на нашай мове. Напісаныя на той мове, якую ён унутрана адчуваў, што гэта яго. І нездарма гэтае слово адрасавана не толькі яго народу, нам, сёння жывучым, але яго любай, каханай жанчыне. Думаю, любым мужчына, які зараз мяне слухае, зразумее, што в розныя моманты ты будзеш казаць на той мове, якую адчуваеш, і ўнутрана гэта так. Васіль, дзякуй вялікі табе за размову. Нашым госцем быў гісторык, даследчык біяграфіі Кастуся Каліноўскага, аўтар кнігі Васіль Герасімчык. Валер, мы завяршаем. Гэта быў надзвычайны дзень. І ты ведаеш, надзвычайны дзень поўны папросту нейкай містыкі. Цягам нашага эфіру прыходзілі ў галаву вобразы папросту нерэальныя. І столькі новых паралеляў, нават калі згадваць апошнюю зараз размову з Васілём, як калісьці Кастусь Каліноўскі прыйшоў да ўсведамлення сябе беларусам. Гэтак і Васіль усвядоміў беларусам Кастуся Каліноўскага. І гэта таксама спадарства поўная містыка. Кожны з нас, кожны з беларусаў праходзіць гэты шлях, і мы чулі таксама ў размовах з тымі, хто сёння вырашыўся, прыехаў сюды, і яны не да канца ведалі, напрыклад, пароль паўстанцаў, які мы вельмі часта выкарыстоўвалі сёння. Аднак гэта таксама вось тая эвалюцыя, якая адбываецца. І гэта тыя зярняткі, якія прарастаюць у сцяж у нас, у беларусаў. Ты ведаеш, вось яшчэ вельмі важны момант, падкрэсліваўся ён сёння. Усё беларускае, што сёння адбывалася ў Вільні, дасягнута сіламі выключна беларускай грамадскасці, што таксама засведчыла нашу спадарства беларускую народную сілу. Мы вельмі дзякуем вам, што мы маглі правесці разам з намі гэтыя 7 гадзінаў, нават болей нашага наўпроставага эфіру. Гэта быў сапраўды надзвычайны, узнёслы, урачысты дзень. Я спадзяюся, у вашых сэрцах ён пакіне шмат. І напрыканцы, канешне ж, наш агульны пароль. Каго любіш? Люблю Беларусь. То ўзаемна. Усяго вам добрага.
калі ідуць на абардаж і поўніць полымя прасцяг. Даверху мачты экіпаж цвікамі прыбівае сцяг. Даўно здалася нават сталь, і толькі зараз мы памром пад сцягам, што ў прадольні хваль знікае разам з караблём.